Літаратура ў гукавым фармаце. Кампанія Белтон Медыя прадстаўляе аўдыёкнігі. Класіка, сучасная літаратура, казкі, скарбы нацыянальнай літаратуры, найлепшыя замежныя аўтары. Аўдыёкнігі ад кампаніі Белтон Медыя. Прыемна слухаць. Христос прызямліўся ў гародні. Евангелле ад Іуды. Роман Владимира Караткевича. Слова двух сведкаў. І на пачатку панавання таго ж Гімонта першога быў нейкі, который з лёгкасці якой умысліў, або рачэй з роспачы, імя і зверхнасць Христа Господа собе припісаў і прывлашчыў. Кроніка Белай Русі, каноніка жмойскага Мацея Стрыкоўскага. Будучы на схіле дзён, рыхтуючыся да агульнай чашы чалавечай, яе ж ніхто не прамяне, ведаючы, што за крэсам не сустрэнемся зноў, бо веры мы рознай, а магчыма і за крэсам ляжыць, можа быць, ці ўвогуле нішто. Вырашылі мы, адзін пісьменны, а другі памятлівы, распавясці вам, людзі, аб Юрасі братчыку, якога царква назвала лжэхрыстом. І лжа, і мана. Многіх яны так білі каменнямі, а потым кананізавалі. Гэтага наўрад. Абы лгалі і забылі пісьменныя, абы лгалі багатыя, абы лгалі кніжнікі прадажныя, імя яго. І запісалі аб ім толькі Мацей Стрыкоўскі, ды Квангін Алесь летапісец, ды Варлам Аршанскі, ды Збароўская пісцовая кніга, ды Андронік Лагафіл па прозвішчу з буйнічаў магілёўскіх. Але першыя два кнігі свае ратуючы, дзеля страху іудзейска, аб гародні нібы не помняць. Рабунак цудатворнай з Вільні в Частагол адносяць. Злодзеем адным яго робяць, жартам шалберскім всё паказваюць, гісторыяй круцельскай. А астатнія, калі гавораць аб бунце вялікай гародзінскай разні, то, ведаючы мала радкамі двума аб адной літары чырвонай да другой, Христос той рачоны горад узяў і людзей пабіў, але потым, і яшчэ словы два сказаўшы, гавораць потым, як карова ў ратмана. На лёдзе нагу зламала, і што сена дужа ў гэтым годзе дарагое было. Патрэбнае хіба свінням непатрэбным сена. Як збіраюцца прылічваць кагосьці да ліку святых, спамінаюць, ці стварыў ён даскону хаця бы два цуды. І адвакат д'ябла тыя цуды пытае сумненнем, спрабуе давесці, што былі гэта не цуды, а якія ж чары, і гуслі, і блуд лотраўскі, і доказаў патрабуе, што дзівы гэтыя былі. У яго, у Ярася братчыка, цудаў было больш, і галоўнае цуда — мёртвыя ўсталі, калі прыйшоў ён. І таму аблудам гэтым чарнакніжнікам давялося б вырашаць і выракаць пытанне аб другім прышэсці Сына Божага на зямлю. А гэта цяжэй, чым кілька там дурняў святыя запісаць. Маўчаць яны, маўчаць і кнігачэі,
Хто ведае, той сказаць не можа ці не хоча. Хто можа сказаць, той не ведае. А мы можам, мы ведаем. Мы хадзілі з ім. І старыя мы ўжо. Няма чаго нам, як катуля гарачага сала, хадзіць. І сала нам не патрэбнае, і лазіна не страшная. Ды і раней мы пісалі. Толькі тое рукапісанне знікла, пакралі яго. І мы б з адвакатам д'ябла згодныя былі. Не было цудаў. І былі цуды, і не быў ён Бог, а быў чалавек. Але для нас, чалавекаў, нават для тых, што ведалі яго, быў ён Бог. І замыслілі мы пакінуць праўду. Можа, яна дойдзе, калі пачнуць кананізаваць не ў святыя, а ў людзі. То і хай будзе праўда. Аман. Раздзел 1. Падзенне агнявога змія. Раздзерлася напалам неба, і в агні з'явіўся ён. І быў ён выглядам чалавек, і ўвесь у агні, і такі непадобны да нас, што мы ў жаху уцяклі. Легенда Карычных астравоў. Будуць вялікія землятрусы па месцах, і глады, і пошасці, і жахлівыя з'явы, і вялікія знакі з неба. Лука, глава 21, старонка 11. Год той быў страшны год. І дурному было ясна, што абяцае ён сатанінскія вялікія беды. Па ўсёй зямлі беларускай чынілася такое, чаго ні раней, ні потым не бачылі нават відалыя людзі. З самага пачатку года і кожны вечар заранкі былі чырвоныя, як кроў, а ветру наступнага дня не было. І высокія аблокі ўначы свяціліся срэбрам, і слупы агнявыя ўзімку гулялі ў небе, нібы гэта ў самаецкіх праклятых землях, а не ў нас. Хто хадзіў з таварамі ў Любку, Брэмень ці Рыгу, а адтуль морам на Стыкольню, Хрысціянію, ангельскія землі і на поўдзень ад іх, як то ў заводзе было, казалі. Коннік на маці мора скача, як шалёны, і дзідай сваёй паказвае, ава Маісема туды і сюды, на захад і на поўдзень і на ўсход, абы толькі не назорны кол, як то належыць. Паразбівалася ў той год караблёў, Божа ты мой, як ніколі датуль. І ад жаху, а можа і па волі Божай, які ўсё гэта наслаў, людзі ў той год не дужалі. Над не піўшы, уставалі ўранні з галавою, як кадоўбец, з рукамі нібы бяскоснымі, і пацелі ўначы, і ў грудях іхніх ціснула і раўло, ў некаторых валасы лезлі. І на дзіва мала ў той год нарадзілася дзяцей, можа таму, што быў голад і пошасць, а можа па волі Божай, каб не пакутавалі бязвінныя. Не толькі людзям, а і звярам, і гадам, і пачварам падводным даводзілася ў той год цяжка. Якраз тады выдахлі у Сенненскіх азёрах цмокі, пра якіх пісаў яшчэ прападобны Амбражэй Коцяянскі, якіх цмокаў ён калісьці закляў і загнаў у возера, каб не палохалі людзей. Вальнадумцы і еретыкі казалі, што ўсё гэта байкі, бо ніхто тых цмокаў, акрамя п'янюх начных, не бачыў. Што ж, і п'янюхам трэба верыць. Які гэта цвярозы багабаязны чалавек палезе ўначы на лясное возера з дрэннаю славай?
Яшчэ казалі вальнадумцы, што каб цмокі былі, яны б народ хапалі, лапалі. І гэта ерась. Па-першае, прападобны Амбражэй тых цмокаў закляў, а па-другое, забылі яны, што ніколі ў тыя часы не аддавала Лепельскае возера трупаў. А ў той год і вальнадумцы ахнулі. Праўду казаў прападобны, за адну ноч на водмелях тых яшчураў, тых цмокаў знайшлі 40. Ды палова таго хісталася на фалях, як плаваючыя выспы. Ды другой раніцай знайшлі яшчэ трохі менш паловы таго, што выдахла ў першую ноч. А яшчэ праз ноч усплыў самы вялікі адзін. Смалянскі лекар з тамтэйшага замка літасцівай нашай каралевы Боны, дачуўшыся, паскакаў на тое возера, каб таго дзікага і страхавобразнага звера ўбачыць. Мала яму было, архіневернаму схізмату, што гаспадыня ягоная ледзь яго ўратавала ад вогнішча, бо ён трупы выкопваў і трыбушыў іх так, што і Пётр Апостал іх потым не пазнаў бы. І, магчыма, шмат людзей такім чынам у рай не трапілі. Мала відаць, калі ўсё ж паехаў і, нягледзячы на страшэнны смурод, звяроў цмокаў тых агледзеў ды запісаў, цешачы марную і бескарысную сваю цікаўнасць. Бо гэта толькі таму і трэба была, каб ведалі ўсе, якіх цмокаў закляў прападобны Амбражэй. І калі хто хоча ведаць, якіх, тым я на хвілінку ў лекарскія запісы заглянуўшы, цмока таго апішу, каб ведалі веліч нашай мудрай царквы, хай вечна будзе з ёю пан Бог. Выглядам той цмок быў як звер фока. Такі самы льсняны ў складках, толькі без поўсці. І шэры, як фока, але даўжэйшы за яго куды. Бо даўжыні ў ім было 7 з паловай лагожаскіх сажняў, а калі пацікавіцца немец, то 8,1 фадена, а калі можа ангелец, то 49 футаў і яшчэ 22 дюймы. Тулава мелі тыя цмокі шырокае і трохі пляскатае, і мелі яны плаўнікі, не такія, як у рыбы, а такія таксама, як у фокі, таўстамясыя, шырокія, але не дужа доўгія. Шыю мелі па тулаву дык тонкую і надта доўгую, а на шыі сядзела галава, адначасова падобная і на галаву змяі, і на галаву лані. І, даль Бог, смяялася тая галава. Мо проста зубы скаліла, а мо з нашых бедаў. І зубы былі велічынёй з конскія, але вострыя, многа іх было на такую галаву аж да нельга. Вочы вялізныя, як сподкі, каламутна-сінія ў зелень, аж клянелыя. І страшна было глядзець у тыя вочы, і мурашкі па спіне, нібы емінага змія убачыў, і непамысна неякі не быў чымсьці вінаваты. Лекару, вядома, страшна было глядзець, бо я, Андронік Лагафіл, што выпадкова тады перабываў у Смалянах, ля возера таго не быў. Лекару можна, а ў мяне такога абаронца, як у яго, няма. Ды не цікавіў мяне пракляты звер. Я ў веры цвёрды і цікаўнасці лішняй выракаюся. Няўхвальная яна дзеля хрысціяніна цікаўнасць. Потым толькі зведалі мы, з чаго смяяўся дохлы звер. Тады, калі рачоны Хрыстос у гародню зайшоў і людзей пабіў, і ксяндзоў з магнатамі пабіў, а з'явіўся ён за грахі каталіцкіх сыраяцаў і асабліва за грахі кардынала Лотра.
Вялізная ляжала на беразе і смярдзела, што д'ябал яго ведае, з якіх дапатопных часоў прыйшло, і вось па невядомай прычыне здохла. Можа, таму, што з'явіўся чалавек? Але гэта мудрагельствы пачаліся ўжо. А хрысціянін мудрагеліць не павінен, каб не падупала вера. І так заняпала яна в апошнія нашы часы. І было ў вачах ашклянелых, ва ўсім здыханні пачвары гэтай і ў смуродзе нейкае прароцтва. Але якое? Слабым мазгам чалавечым дагэтуль не ўдалося зразумець. І яшчэ было ў той год страшнае і незразумелае, толькі ўжо не на зямлі, а на небе. Узнікалі недзе далёка азёры і акіяны, і замкі плылі ў аблоках, і невядомыя ля іх дрэвы і чароды, што пасвяцца. Плылі ў небе караблі пад крывавымі ветразямі, і ўставалі ў небе гарады так буйна, што жыхароў можна было пазнаць у твар. І адзін пазнаў у гэтым д'ябальскім горадзе сябра, а за гэта яго звалаклі ў гарадскую цямніцу. Таму што калі ў цябе ўжо сябры ў такіх гарадах жывуць, ясна, што ты за птушка. А то было яшчэ тады у Мсціслаўлі. Выйшаў толькі дзень назад з горада шляхецкі полк на мяжу. І вось убачылі гэты полк жыхары, ідзе па небе. А праз некалькі дзён выразалі і выбілі гэты полк да апошняга чалавека. Ішлі Маскву біць, а замест гэтага Масква іх пабіла. Ішлі па небе, куды праз некалькі дзён і адправіліся. Гэта значыцца, Бог знак падаў. А з Менска ў той самы час убачылі ў небе 2 легіёны, якія, схапіўшыся, біліся так, што ясна было. Мала хто застанецца жывы. Можна было разгледзець дым, шаблі, коней, што гігаталі без гуку, і каноны. Ой, гора вялікая, ой, ярасць чалавечая! А потым выявілася, бачылі сечу нашых з татарамі, тымі, якіх яшчэ князь Васіль III на нас навёў. А біліся за Мазырам, а датуль ад Менска амаль 162 мінскіх вярсты, як птушцы ляцець. І ад жаху, голаду, сечаў і знакаў нябесных зразумела было, наступаюць апошнія часіны, смерць лютая людству і вымірання. Тыя часіны, калі, можа, не толькі на развод людзей не застанецца, але і аднаго, каб плакаць над трупамі. Тыя, калі застаецца толькі спадзявацца, што на вышэйшы розум. Думаю, байкі гэта. Ніхто нічога не ведае. І не ён гэта, пэўна, прыходзіў. Але тое, што на небе рабілася і што зрабілася ў тую ноч, гэта праўда. Гэта многія бачылі. І таму паверылі лёгка. А можа, і не таму, а проста роспач. Вясною той уначы абачылі тое жыхары з Мінска, з Нясвіжа, і Слуцака, і Слоніма, усіх тых мясцін, і весеў шыпам і свістам праўчаў па небе агнявы змій з доўгім зыркім хвастом. Бліжэй за ўсё бачылі яго мужыкі вёскі Ванячыя, што пад мірам. Праляцела зверху і ўніз і наўскос і чабарохнулася за акаёмам. Здрыганулася зямля, шуганула нешта нейкае агнём, а потым даляцеў глухі удар. Раніцай найбольш смелыя пайшлі ў той бок. Убачылі вялізную яму, 6
калі не больш хату лезе з бакамі аплаўленымі, нешта бліскучае на дне і размеценую вакол цёплую, як печка, зямлю. Яму тую разам з усім потым мірскі каплан загадаў, не гледзячы і не капаючыся, зямлёю засыпаць, каб спакусы не было і каб не дакранацца да рэчаў змеевых. Ва ўсім вядома, чыёй зброяю быў змій. Але гэта потым, на другі дзень. І тады ўбачылі мужыкі пад хмызам у тумане чалавека, які ляжаў, шырока раскінуўшы рукі, ніцма, як зрынуты, як ляжаў сатана, калі пан Бог звергнуў яго з нябёс. Ляжаў ён нерухома. Потым крыкі леляка ці то абудзілі яго, ці то варацілі да прытомнасці, і ён абапёрся на рукі, а потым павольна ўстаў і ўзняў з зямлі плашч. І тады ўсе ўбачылі, што ён у вопратцы шкаляра. І тады гукнулі і падышлі, а датуль баяліся. Спыталі, чаму ён тут, а ён сказаў, што ён вандроўны шкаляр і заблукаў і добра бачыў, як падае гэта з неба. І далёка ад яго, але як ён і надалей блукаў, то выпадкова выйшаў на гэта самае вось месца і тут убачыў, што зямля гарачая. А паколькі крэсіва ён згубіў, а сам дужа намерзся, то лёг на гарачую зямлю і праспаў, як на ляжанцы. А калі ў яго спыталі, а чаго гэта ў яго лоб разбіты, ён сказаў, што ўчора дарогаю пабіўся з вандроўным манахам у карчме. І тады ў яго спыталі, як гэта ён не пабаяўся так блізка ад д'яблавага месца спаць. А ён сказаў, што ніякіх д'яблаў на свеце ён не баіцца і з ахвотаю бы на гэты выгляд паглядзеў, ці нават выспаўся на адной печцы, бо яму гэта малаважна. Быў ён не такі ўжо і малады, год 35, але дужа моцны і на галаву вышэй за ўсіх. Твар нейкі не такі, як тыя людзі мне казалі, смешнаваты, бровы густыя і доўгія, зубы на дзіва белыя, ля пояса ў яго вісеў корт у бліскучых піхвах, бліскучых, але танных, бо гэта не было срэбра. І мужыкі тыя пусцілі яго ісці сваёй дарогай, а самі пайшлі да каплана, і шкаляр пайшоў. Хлор Мамантовіч, шляхцюк, потым казаў мне, што гэта ён першы аб усім здагадаўся. Бо, вяртаючыся з горада ў застенак і сустрэўшы гэтага аднаго па дарозе ў сваім плашчы, аж жахнуўся, палічыўшы яго за Хрыста. Нібы раптам і на хвіліну здагадаўся, аж ногі да зямлі прыкіпелі, і неба здалося з літоўскі кажух. Але тут здзіўляцца не трэба. Раніцай здалёк на гразкай дарозе чаго не прыкінецца. Ды і хлор, вядома, як заўсёды, быў на падпітку. Усе ведаюць, чаго ён так рана з горада ходзіць. А потым бачылі яго ўжо з 2 іншымі людзьмі. А пасля бачылі 6 чалавек, 10, потым было іх 13. І за імі цягнуўся крыты кужэляй фургон. Слова 2 сведкаў. Так лічылі людзі, але мы нічога такога не заўважалі, калі яно і было. Іначай, чаму б ён быў спачатку такі, як мы? Чаму нікуды не ўблытваўся і не лез? Чаму не дапамог людзям? Наблытаў тут бессаромна ў адзіным сваім запісе аб ім, аб чутках, якія хадзілі пра пачатак ягоны Андронік Лагафіл. І нічога болей не сказаў, спадзеючыся на іншых. Пра галоўнае не сказаў, а было не так. Было вось як.
Слухайте, люди. Раздел 2. Голод і пошасць і мор. У тыя дні, калі кіравалі суддзі, здарыўся голад на зямлі. Кніга Руф. Зямля была чорная. Вся ў сетцы трэшчын, у глыбокіх расколінах, сухая, як далонь земляроба і як порах. Рэдка, часам палое сажаня адзін ад аднаго варушыліся на ёй чэзлыя жытнія парасткі. Вецер часам уздыхаў сярод гарачыні, але нёс толькі яшчэ большую спёку без напаленай печкі. І тады полем блукалі карлікавыя смерчы. Яны неслі пыл, але такі чорны, што здавалася попел. І такі самы попел віўся з-пад капытоў паляўнічай кавалькады, якая імчала полем, а потым дарогай да недалёкага сяла. Людзі ехалі збольшага на чорных або мышастых злых мулах, і па гэтым можна было здагадацца, што едуць людзі духоўнага звання. Але каб не пурпурная кардынальская мантыя аднаго, каб не біскупскі плашч другога, каб не шэрая дамініканская і не ліловая праваслаўная расы двух іншых, любы наглядальнік мог бы ўзяць гэта пад сумненнем. З-пад рас выглядалі кальчужныя каўняры, пад плашчамі былі залачоныя латы з сонцам на грудях. У сонца ператварылася галава медузы гаргоны, якую любілі чаканіць на сваіх латах паганцы. Ператварылася таму, што, вядома, не да твару было хрысціянам насіць на грудях паганскі знак. І вось замест твара медузы гразіўся злат ярасны сонечны дыск, а замест змей хваліста разбягаліся праменні. Здаецца, супраць таго, што гэта папы, сведчыла і іншае. Тут не было ніводнага чалавека, пры боку і ў руках якога не было б зброі. Елянцовыя, палескія, цісавыя заходнія і страшныя беларускія лукі з двух змацаваных рагоў шэрага ляснога быка, калчаны тулы, пішчалі, гіганцкія ў чалавечы рост двухручныя мячы з хвалепадобным або прамым лязом, без піхваў, бо з іх немагчыма выцягнуць самому лязо такой даўжыні, мячы сярэдняй даўжыні і кароткія корды. Азіяцкія, прамыя, як меч шаблі, і шаблі булатныя, змеепадобныя, персідскія, вузкія, як аер, і вострыя, як джала, турэцкія ялманінь са сталю, якая ідзе блакітнымі зорачкамі, ятаганы, падобныя на сярпы, прызначаныя, як і сярпы, для ўдару вагнутым бокам, прыдняброўскія беларускія дзіды паўтарачнай даўжыні і таму прызначаныя для кідання нагой з пад'ёму ступака, і беларускія шіклы, кароткія мячы з лязом шырокім і тоўстым, як каровін язык, і даўжынёю 25 дзюймаў з месяцападобным канцом рукаяці для ўпору ў жывот або грудзі, калі кідаешся на ворага, і двума ўпорамі для рук, іклы, прызначаныя для смяротнай рукапашнай у цеснаце. І на ўсім гэтым рабізна залатых карбовак, эмалі, золата, рубінаў, ажурных накладак, а над усім гэтым пад шышакамі, арабскімі зерцаламі, кальчужнымі сеткамі і булатнымі шаломамі вочы, якія хвіліны не задумваюцца над тым, ужыць гэтую сталь або не ўжыць. Здзівіўся б такому толькі чужаземец. На працягу некалькіх стагоддзяў, асабліва ў той час, дажджом сыпаліся дэкрэты, у якіх забаранялася духоўным асобам насіць зброю ў мірны час, выхваляцца ёю, злоўжываць ёю. І аднак ніхто не звяртаў увагі на дэкрэты і на пагрозы, што былі ў іх.
У крайнім выпадку можна было спытаць нават і самога папу, дзе ён бачыў мір. І таму ўзброены былі ўсе, акрамя некаторых жанчын. Так, жанчын. Трэцяе, што магло б прымусіць усумніцца ў тым, што едуць людзі, надзеленыя духоўным санам, было тое, што з імі на асобных конях, а то і проста за спінамі, сядзелі кабеты. Размаляваныя, беленыя, з падплоенымі валасамі пад залатымі з алмазамі сеткамі, заголенымі амаль да саскоў грудзьмі, на якіх прыслужніцы майстэрскі вывелі танюткімі пэндзлікамі сетку блакітных жылак. Зубастыя, відавочна драпежныя, відавочна неакрэсленых паводзін. Всё адно, знатная гэта была дама ці жанчына з бессаромнай вуліцы. Некаторыя кабеты былі таксама ўзброены. У астатніх сядзелі на пальчатках сокалы. З гікам, выгукамі, рогатам імчаў конны паязд. Беглі на сворках гладкія ваўкарэзы і хортыя. Коннікі ўварваліся ў вёску, як арда. Замільгалі па баках шэрыя хаты, халупы, складзеныя з тарфяных цаглін і проста зямлянкі. Чалавек, што сядзеў ля дарогі на купе гною, працягнуў парэпаную, як зямля, руку. Той, што ехаў наперадзе, дастаў з-пад пурпурнай мантыі з вацка, прывешанага пад пахай, медную манету і кінуў. «Дарэмна вы гэта», – сказаў яму біскуп. «Для вас у мяне ёсць прозвішча, пан Камар». «Дарэмна вы гэта, пан Лотр». «Чаму?» «Хіба хопіць на ўсё гэта быдла? Працаваць не хочуць, руку цягнуць. І потым, каб гэта ўбачылі іншыя, яны б кінуліся несамавіта, маглі б і раздзерці. І ва ўсякім разе давялося б ужыць зброю. Лепей прыбавіць хады і цяпер». Кавалькада пагнала ў намёт. З-за купы гною з'явілася галава 4гадовай дзяўчынкі. «Што ён табе даў?» «2 боханы хлеба, доцю, чыстага хлеба. А хлеб смачны?» «Смачны». Дзяўчынка зачаравана глядзела ўслед паляванню. «Прыгожыя». «Вядома, прыгожыя. Гэта ж не мы, мужыкі. Заступніку перад панам Богам трэба быць прыгожым. Іначай яго пан Бог і ў палац да сябе не пусціць». Паязд зноў вырваўся ў палі, пакінуўшы за сабою хаты, падобныя на гнойныя сумёты, і гатычны спічасты касцёлік, падобны на гняздо горнага крышталю. Коні пайшлі павольнай ступою. «Тое, што і 20 год назад, калі я пакінуў гэтую зямлю», – сказаў Лотр. «Толькі тады тут было куды багацей. Багатая ж зямля». Камар, нахмурыўшы цяжкія бровы, глядзеў на Лотраў твар. «Выпрабоўвае, ці што?» Але гэты твар, усмешлівы, белы, румяны, высакародны, здавалася б, на самы неабазнаны позірк быў проста зычлівы і гожы. «Справа веры патрабуе ахвяр», – сказаў біскуп. «Вядома. І асабліва, калі ўлічыць, як цяжка хворы гэты край схізмаю. Кіньце, унь тая схізма. Мітрапаліт Балванович скача за намі. Неблагі чалавек. У гэтага неблагога чалавека адабралі за апошні час 2 царквы. Вось так. І не таму, што ён кепскі, а таму, што гэта чужы ўплыў на землі, якія яшчэ не сталі нашымі. Вы разбіраецеся, пан Камар? Дарэчы, дзякуй вам за вашу былую пасомую». Ён адкінуў галаву назад, быццам паказваючы патыліцай на жанчыну, што сядзела за ягонай спіною, усміхнуўся. «Такім чынам вы для мяне па сутнасці тое, што для міран цесць. Ну, калі можна ўявіць сабе цесця, які...» Грубы рэзкі твар Камара скрывіўся лёгкаю усмешкай.
Жанчына глядзела на яго з чаканнем і дакорам. А гожая? Спытаў камар. Гожая. І в Італіі паўсюль я не бачыў такіх. Кабета была сапраўды гожая. Непамерныя чорныя вочы, доўгія як стрэлы веі, вішнёвы малы раток, снежнай белі і пяшчотнасці скура аблічча і дзіцячых рук, гнутка як змея, з высокімі невялікімі грудзьмі, яна сядзела ў сваёй нязручнай паставе грацыёзна, гнутка, мякка трымаючыся ручкай за лотраў плячук. То вось і старайся, сказаў ёй камар. Служы новаму свайму пану, як належыць служыць такому высокаму госцю. Калі можна лічыць госцем чалавека, які прыехаў на год і долей, сказаў лотр. Мы гасціннасць не на дні мераем. Ведаю, сам адсюль. Ну вось, і таму, дзеўка, служы без наракання і глупстваў. Чуеш, Марына? Чырвань з'явілася на абліччы кабеты, а потым надзея, з якой яна глядзела на біскупа, згасла. Згасла і цеплыня, а вочы глядзелі цяпер сухім бляскам. Ды толькі сумнае нешта, сказаў лотр. Пасумуе і кіне. Яна прыхілістая, паня, адданая і да любасці схільная. Гаварылі яны так, нібы яе зусім не было з імі. А калі будзе кіслым тварам настрой вам псаваць, пакарайце, сказаў камар. Не праміну скарыстацца парадай, усміхнуўся кардынал. Вось толькі вернемся дамоў. Жанчына нават не ўздыхнула, толькі апусціла галаву і павярнула яе прэч ад біскупа. З таго боку не ехаў ніхто, а каб ехаў, то заўважыў бы ў жаночых вачах адчай абражанага гонару і адрынутай прывязанасці, бяссільны гнеў і сухую нянавісць. Дарэчы, сказаў лотр, паклічце мне гэтага дамініканца, як жа яго, Фларыян Басяцкім. Мніх каплан касцёла псоў пана Бога. Вось-вось. Загадваеце вярнуцца з ім? Ну што, не можам жа мы кінуць адных без прыемнай бяседы айца Балвановіча і гэтага з ім пана Цыкмуна Жабу. Ён войт горада? Войт. І, здаецца, не вызначаецца талентам субяседніка. Ён і розумам не вызначаецца. Ну вось. Пакуль будзем гаварыць, падкіньце ім свайго. Дарэчы, дзяўчына надзейная? Можаце гаварыць аб усім. Сам запэўніўся. Урэшце, ведаеце, што бывае? Яна ведае, што бывае за парушэнне нашай таямніцы. А пра важлівае можна і на лаціне. З Богам, пан камар. Біскуп паскакаў да астатніх коннікаў, што далёка адсталі ад іх. Лотр павярнуў галаву да кабеты. Як цябе? Марына Крывіц. У жаночых вачах ужо не было роспачы і гневу. Было асуджанае амаль спакойнае прымірэнне. Лотр і павярнуўся толькі таму, што яна, быццам зразумеўшы, што нічога не зможа зрабіць, мацней абняла ягонае плячо. Ты не бойся, дзяўчынка. Табе будзе добра са мной. Мне з усімі было добра. І з ім? І з ім. З апошнім. Ну-ну, не з першым і не з апошнім. Мне абрыдла гэта ваша правялебнасць. Ты будзеш клікаць мяне правялебнасцю і ў дома? Перавёў размову на іншыя нунцый. Кінь. Што, табе абрыдла багацце, вядомасць, сіла? Лепей было б са смярдзючым кажамякам за мужа? Ты досыць легкаважнае дзяўчо, ты хочаш жыць, як то належыць, так? Так, усміхнулася яна.
Ён закінуў руку назад і пагладзіў яе клуб. А цяпер усміхайся, вось скача каплан. Дамініканец асадзіў ля іх ашчэранага каня, худы, падборысты, з пранізлівым розумам у шэрых вачах. Ён быў нават прыемны гэтымі вачыма і змяістай ледзь улоўнай усмешкай. Хітрая старая ліса з пачцівасцю паглядзеў на жанчыну, зразумеўшы, што ўсё вырашана, ухіліўся лотру. Вам нязручна з ёю, прывілебнасць? Сваё я прывык адчуваць целам, а не бачыць яго на другім кані. Мне прыемна, і гэтага досыць. Ваша праўда, сказаў дамініканец. У маўчанні ехалі яны дарогай, манах толькі аднойчы кінуў на кардынала дапытлівы позірк, а потым ехаў моўчкі, вонкава безуважны, разумеючы, што субяседнік скажа, калі захоча сказаць. Слава Ісусу, раптам сказаў лотр. Я не разумею вас, зычлівай спакойнай усмешкай сказаў каплан. Марыце хутчэй скінуць расу? І тут сэнс сказанага вамі цёмны для вушэй маіх. Вы вучыліся ў саламанцы, перайшоў на лаціну кардынал. Доктар Ганорыс Кауза, таксама па-лацінску адказаў каплан. Прывітанне ад сябра. Якога? Ігнацыя Лайолы. Каго? Хопіць. Вось знак. І ён працягнуў манаху далонь, а на ёй медальён са змяёю, што абвіла падножжа крыжа. Змяя ляжала ў пагрозлівай паставе, баронячы крыж. Унутры таксама ўсё, што трэба. Я не разумею толькі аднаго, сказаў манах. Адкуль я ведаю? Але адкуль вы ведаеце, калі ідэя брацтва Езуса толькі зарадзілася ў галаве? Калі ідэя гэтая 2000 чалавек, здатных на ўсё. Вы гэта ведаеце? Ведаю. Такое нешматлікае кола, сказаў каплан. Гэтае кола скора будзе самым магутным ордэнам на зямлі. Самым магутным, бо самым нябачным. Не трэба аб гэтым. Папа яшчэ нічога не ведае і не зацвердзіў. Ён скора зацвердзіць. Мы паклапаціліся аб гэтым, здаецца, ён схільны. Божа, такі нечаканы поспех. Чаму нечаканы? Усміхнуўся лотр. Чаканы і заслужаны. 300 год існуюць францысканны мінарыты. Жабрацтва здабывае ім людскую любоў, жыццё сярод людзей, веданне іх і ўплыў на іх. Але яны адметныя хаця б вопраткай. І 300 год існуе твой дамініканскі ордэн. Ён грызе ворагаў Бога, як пёс. Пачынаючы ад вальдэнцаў і катараў, вы знішчаеце ерасі, вы кіруеце інквізіцыяй, але вы таксама на вачах. Натуральна было б стварыць братэрства, якое жыло б сярод усіх, як мінарыты, і ведала б людзей, як яны, але адначасова рвала б еретыкоў, як псы гасподні. Не грубай сякерай, вядома, пакінем яе вашаму цяперашняму ордэну, а больш тонкай зброяй. Пагайдаў медальёнам. Хаця б вось такой. І гэты ордэн павінен быць нябачным і ўсё пранікальным, як смерць. Ведаць усё і ўся, нават тое, што вораг пабаяўся падумаць. Тайны, магутны, розны па вопратцы, з магнатам магнат і з хлопам хлоп, з вальнадумцам вальнадумец, праваслаўным праваслаўным, але заўсёды атрута самога Бога ў целе ворага. Нябачнае войска ў кожнай краіне, якое вядзе войны,
рыхтуе вайну забойствам моцных і выхаваннем малых дзяцей і ўсім, што стварыў д'ябал і што мы павінны зрабіць зброяй у абарону Господа. Нашто грэбаваць нечым? А грахі нашы замоляць, каб вас не было, вас варта было б выдумаць. І шчасце, што вы знайшліся. А Лайола, такі яшчэ малады, зразумеў, што ён патрэбны, адкрыўся нам. Вы льеце бальсам на маю душу, як я здагадваюся, аб якім яшчэ сваім знаёмым вы хочаце сказаць. Бог даў вялікаму Томасу доўгі век, 78 год, пэўна, дзеля таго, каб даць яму нацешыцца перад вечнымі пакутамі пекла, куды ён несумненна трапіў. Ён? Ён. Таму што ён сек з пляча 10 000 спаленых, выгнаныя з Іспаніі марыскія іудеі, рамеснікі, гандляры, упартыя земляробы і ткачы шаўкоў. Дзе яны? І галоўнае, дзе іхнія багацці? Яны ў Афрыцы, заклятыя цяпер нашы ворагі. Рана ці позна яны зробяць нейкую такую інтрыгу. Адных грошай, якія ён выдаткаў на дровы дзеля гэтай ілюмінацыі і касцюмы дзеля гэтай камедыі, хапіла б, каб зрабіць з гэтых людзей або хаця б з іхніх дзяцей, такіх самых, як і ён. Я не супраць вогнішчаў, але да іх не трэба звыкаць, як да штодзённага абеду, сядзення на гаршку або штодзённай шлюхі ў тваім ложку. Гэта не пра цябе, дзіця. Імі трэба захапляць. Маўры, еўрэі, еретыкі таксама людзі. Што вы кажаце? Не ведаючы, выпрабоўвае субяседнік або гаворыць шчыра, абурыўся манах. І з іх зрабіць мярзотнікаў. І апошнюю навалач, і багоў, і воінаў веры, і забойцаў, і катаў ніколькі не цяжэй, чым з усіх астатніх двуногіх. Христос быў іудзей, і да пары еретык, і Паўла, і Лютар, а цяпер на іх моліцца большая ці меншая колькасць людзей. Еретыкі толькі датуль еретыкі, пакуль яны слабыя, і кожнаму такому нельга дазваляць зрабіцца моцным. Вы разумееце мяне? Здаецца, зразумеў. Гэта думкі Ігнацыя, толькі завостраныя да небяспечнасці. А я і не кажу, што прыдумаў бы такое сам. Я ведаю, на што здатная моя галава, і у гэтым моя сіла. То што? Паколькі былая ерась Хрыста, а цяпер яго вера ёсць наша вера, нам не патрэбна існаванне іншых ерасяў, якія таксама могуць зрабіцца верамі і тым саслабіць нашу веру і нас. Всё адносна. І сённяшнія цары, заўтра дзярмо, а сённяшняе дзярмо, заўтра цар. Так, усміхнуўся Лотар. І таму ваюй за сваё, асабліва супраць самай страшнай ерасі, чалавечага самамнення і жадання думаць. Ваюй супраць самай страшнай ерасі, якую в Італіі завуць гуманізмам, таму што гэта рошчына вечнага неспакою, таму што гэта адзіная ерасць, якая не стане верай і догмай, але калі стане, нам усім і да веку прыйдзе канец. Ого, сказаў Лотар. Ён глядзеў на гэтага сённяшняга дамініканца, а заўтрашняга езуіта жахам і амаль з захапленнем. І адначасова з болем адчуваў, што сам ён толькі пераносчык чужых думак, што ён ніколі не здолее да канца развіць іх і рабіць з іх такія далёкія канчатковыя высновы, што ён твар царквы, але ніяк не сэрца, не розум,
не зброя яе. І таму, калі мы не хочам памерці, пляча не сячым, бо ў гідры адрастаюць галовы. А адсекшы, атруткай прымаш, ваюй брудам за чыстую Божую справу, плёткамі да агаворамі за праўду, нашу праўду. А лепей забяры дзяцей. Іх прымусь з самага пачатку думаць па-свойму. Забій ерась гуманізму яшчэ ў калысцы, няхай сабе і самай вялікай хлуснёй. Тады і мячы не спатрэбяцца. Бо нашто ж сваіх біць? Это толькі вар'ят сярод тысяч дурняў рабіць можа. Правільна, уздыхнуў Лотар. І таму рыхтуйся. Можаш касцёл дамінікана ўжо цяпер у думках зваць езуіцкім, а калегіум пры ім езуіцкім калегіумам. Па часе скінеш гэтую расу, каб не насіць ніякай. Вы будете моцныя, мацнейшыя за ўсіх. Магістр ваш будзе не магістр, а шэры папа. Не розумам шэры, а непрыкметнасцю і ўсё пранікальнасцю, таму што шэрая паўсюль. Рыхтуй дзяцей. Колькі ў цябе зараз тваіх людзей? Больш 1000. Будзе 10 000. Войска Езуса. Пашырай яго, пашырай уладанні свае на ўсю зямлю, палюй за ерасямі і за гэтымі італьянскімі трызненнямі. З людзьмі можна зрабіць, што хочаш. І трэба прышчапіць усім ім свой мозг. І рабіць гэта хутчэй, бо вось яны выдалі сваю Біблію. І цяпер пачнуць чытаць самі. Бо вось 30 год не мінула, як Калумб адкрыў Індыю, а свет ужо не схаваеш у крыштальную скрыню Казьмы Індыкаплова. І трэба, каб уся зямля, колькі не ёсць, была ў новай, нябачнай скрыні, скрыні нашага духу і нашай веры. Зробім веру паўсюль вытравіць назаўжды, каб забылі назаўжды, каб па ўсёй светавай імперыі забылі, што яны цары натуры, мыслителі, тыя, што самі думаюць і самі шукаюць, а помнілі і ведалі толькі адно, што яны рабы Бога, адэпты нашага вучэння, што яны не сумняваюцца ні ў чым і думаюць, як усе. І ні на гран больш за нас. Езуіт схіліў галаву. Задаволеныя адзін адным, яны з палёгкаю дыхнулі. І тут здарылася дзіўнае і небывалае. Хто паверыць, той малайчына, а хто не паверыць, таму няма чаго і слухаць далей. І няхай кіне. Таму што калі яны ўздыхнулі, дзве невялікія істоты, нібы вызваленыя гэтымі ўздыхамі, вылецелі ў іх з ратоў. Былі яны, як малюнкі душы на некаторых іконах, кропля ў кроплю падобныя да сваіх гаспадароў. Хто ніколі не бачыў такіх ікон, хай паедзе ў Кіеў і там ля ўвахода ў лаўрскія пячоры агледзець ікону аб блуканні па пакутах душы святой. Халера яго ведае, якой святой, забыўся. Але душа падобная на паменшаную ўтрая копію сваёй гаспадыні. Вось гаспадыня памерла і душа ў празрыстым хітончыку стаіць побач, вылезла. Вось душу вядуць за ручку па пекле, вось д'яблы смажаць кагосьці, вось вісяць грэшнікі, падвешаныя менавіта за тыя часткі цела, якімі грашылі пры жыцці, хабарнікі за рукі, паклёпнікі за язык, і гэтак далей. А вось і душу прыводзяць
у рай. Істоты, якія непрыкметна для ўсіх вылецелі з ратоў кардынала дамініканца, у рай вайсці бадай што не здолелі б. Таму што не былі яны белыя, і празрыстых хітончыкаў на іх не было. Былі яны зусім голыя, як Ева ў касцюме Адама, сабою цёмныя, з зубкамі, як часнык, і хвосцікам, як памялцо, па словах неўміручай народнай песні пра смерць качмара Лейбы. Яны вылецелі, пакруціліся над галовамі гаспадароў і, шчапіўшыся хвастамі, весела ўзляцелі угору. І адразу тыя двое, што гаварылі такія мерзотна разумныя і страшныя рэчы, забыліся на іх, забыліся нават на тыя мудрагелістыя словы, якія толькі што так лёгка вымаўлялі іхнія вусны. Нібы замкнула ім рот. Бо гэта пакінулі іхняе цела душы той справы, якую все яны рабілі. Засталася яе закасцянелая абалонка. Можа быць, што прыродны балван, які нават ніколі не чуў, скажам, аб Платоне, аб'ектыўна служыць папоўшчыне менавіта таму, што ён балван. Можа, самаўпэўненае быдла, што ніколі не чула аб Ніцшэ, аб'ектыўна быць ніцшэанцам менавіта дзякуючы сваёй непісьменнай маніі велічы. Можа, дурань, які скончыў 2 класы царкоўна-парафіяльнай школы і палічыў, што з яго досыць і што ён усё ведае, вучыць фізіка, як яму сепарыраваць плазму, і паэта, як яму карыстацца дольнікам і цэзурай. Можа. І хіба такім чынам, не ведаючы гэтага, ён не будзе служыць страшнай ідэі цемры? Будзе. Будуць. Яны не ведалі такіх слоў, як ідэя, абсалютны дух, чалавечнасць. Але ўсё сваё існаванне, усе свае ідэі яны паставілі на служэнне гэтаму абсалютнаму духу ў яго барацьбе з чалавечнасцю. Цёмныя і брудныя, нават фізічныя, яны не думалі, што плаванне Калумба і выданне з карынам Бібліі на зразумелай мове ёсць 2 ўдары серыі смяротных удараў, якія наносіць іхняй догме новы чалавек. Але інстынктыўна яны адчувалі, што гэта варожа, што гэта баламуціць, непакоіць, што гэта асвятляе бязлітасным і смертаносным святлом тую тульную, цёмную, гнойную жышку, якой яны кішэлі. І таму яны змагаліся. То бок аб'ектыўна дзейнічалі, так як быццам іхнія цёмныя мазгі разумелі і ведалі ўсё. Магло б здацца, бо гэтая іхняя дзейнасць была паслядоўнай, што яны ўсё разумеюць, што яны нясцерпна разумныя чорным сваім розумам, што яны свядомыя воіны цемры. А яны былі проста людзі свайго саслоўя, якія баранілі сваю ўладу і веліч, свой мяккі кавалак. Яны былі проста дзеці свайго часу, няшчаснага, хворага, гнойнага, сагнутага, калі чалавек быў амаль жывёла і толькі сям-там выбіваўся наверх парасткі скарлючанага, але ўпартага і моцнага жыцця. Яны былі гной, але няма такога гною, які не лічыў бы, што ён вышэйшая субстанцыя і не лічыў бы з'яўленне на ім зялёных парасткаў з'явы ніжэйшага парадку. І супраць гэтага жыцця яны змагаліся на смерць, мала разумеючы, чаго змагаюцца і ведаючы толькі, што трэба. А трэба, якое клікала іх да нянавісці, была догма, гнюсная і даўно састарэлая, як усе догмы і панацэі, ідэя всесветнай ваяўнічай царквы. І страшныя, і разумныя, і шкодныя. Яны былі толькі ў агульнай сваёй дзейнасці,
увогуле, все разам. І ў гэтым быў знак, што яны аджылі. Супраць іх біліся цяпер адзінкі. І справа гэтых чалавекаў была мацнейшая за тупое функцыяніраванне гэтай сіфанафоры. Па заслужэннем сваёй страшнай ідэі яны былі людзі свайго часу, неразумнейшыя, не дурнейшыя за ўсіх людзей. Рабавалі, разважалі аб тым, колькі анёлаў можа змясціцца на вастры іголкі, і што было ў Бога спачатку. Слова або дзея, баяліся падкопаў нячыстага, судзілі мышэй, і таму, паказаўшы праз д'яблаў, што вылецелі ў іх з ратоў аб'ектыўны сэнс іхняй ідэі і іхняй дзейнасці, я цяпер стану паказваць іх такімі, якія яны былі. А калі здарыцца ім сказаць нешта такое, што вышэй за іх саміх на 4 галавы, ведайце, што гэта паказвае свае рожкі бес, які зноў потайкам забраўся ў іхнія душы. Бесы ўсё яшчэ віселі над галовамі коннікаў, чакалі. Лотр ехаў і гідліва глядзеў па баках. «Мне здаецца, вы вывезлі мяне паляваць на мышэй», – сказаў ён. «Чаму?» «Глядзіце». І кардынал запусціў доўгія белыя пальцы ў падплоеныя валасы. На чорнай, як вугаль зямлі, варушылася жывое. Сотні мышэй сноўдалі ад аднаго квёлага парастка да другога, падточваючы іх. «Шэрыя!» – віскнула жанчына. Лотр паказаў белыя зубы. «Калі гэта тонкі намёк на адзенне нашага спадарожніка, ягоны ордэн», Басяцкі засмяяўся. «Тонка, ваша правілебнасць, але гэта проста мышы. Бачыце, бягуць адусюль у гародню, як апошняя Божая кара. Чуюць, што там хлеб. Нічога, да мураваных складаў і свірнаў ім не дабрацца. А ўвогуле дрэнна, у горадзе іх з кожным днём прыбывае, спасу няма. Нават з царкоўных скарбонак вылазяць мышы. Занадта старанна і дбайна ачышчаеце тыя скарбонкі?» «Не, проста ў мяшчан ужо таксама амаль няма хлеба». «То кіньце ім шчодрай рукой», – сказаў Лотр. «Божы хлеб? А яны няробы зноў будуць лайдачыць? Ну, глядзіце. Але тады вам давядзецца рабіць нешта іншае. Яны прыйдуць прасіць ад царквы цуда і абароны. Глядзіце». І яны заўважылі. Дарога варушылася і плыла, як рака. Тысячы, сотні тысяч мышэй запаланілі яе ўсю. Ішло некуды засяроджанае, упартае ў сваім тупым і вечным руху наперад мышынае войска. Коні, выкатваючы ў смяротным жаху вочы, заткавалі ад яго прэч. «Бачыце?» – спытаў Лотр. «Што ж, давядзецца ў бліжэйшыя дні ўчыніць над імі імем царквы. Суд Божы. Няхай потым нам не кажуць, што мы засталіся безуважныя да пакутаў народных». Наколькі сягае вока, плыла ўся дарога. Легіёны грызуноў ішлі наперад на гародню. Раздзел 3. Суд. І суд быў верны, як пятля, і хуткі без цемры нажы. І чым даўжэйшы твой кашель, тым долей табе пражыць. Кіплінг. Людзі так да іх прывыклі, што перасталі заўважаць іхнія злачынствы. Таму мы не палюем
за буйнымі разбойнікамі, але затое вашаму брату спуску не даём. Рабле. Стары Вітаўтаў яшчэ гродзенскі замак быў страшны. Пабудаваны менш чым 1,5 века назад, ён, нягледзячы на гэта, заняпаў і не толькі стаў рабіцца лядашчым, але сям-там пачаў і руйнавацца. Сваіх майстроў вялікага князя не было, а беларускія ці былі пабітыя пры ўзяцці горада, ці разбегліся. А хто застаўся, той будаваў, прама скажам, дрэнна. Ведаў, што на ягоны век хопіць, а там хай бы і трава не расла. Дзеля каго было будаваць? Ён, князь, вядома, герой, дык лёгка ж быць героем на трупах пакораных. Спачатку гінулі ў войнах з ім, потым гінулі ў войнах за яго. Да яшчэ, каб бярог старыя звычаі ды веру, а то з лаціннікамі спеўся, то гары яно ўсё ясным гарам. Такая ў той час абыякавасць напала на людзей. Ды і майстэрства падупала, як заўсёды пры вечнай вайне. І вось з 1,5 сажнёвых муроў выпадалі і каціліся ў нёман камяніскі, трушчыліся пад цяжарам валунных слаёў слаі цэглы, муры былі як слоены пірог. Слой каменных брылаў, слой цэглы, вежы 4 квадратныя, адна круглая, па імю Зафея, былі запушчаныя, выраслі на іх малыя бярозкі, лебяда і іншая дрэнь. Сачылі, відаць, больш за замкавым палацам, чым за мурамі. І ўсё ж цытадэль была страшная. Стральчатыя гатычныя вокны палаца, грыфельныя муры, вострыя дахі са свінцовай чарапіцы, зялёная і смярдзючая вада бяздонных равоў, вузкія, як шчыліны, байніцы верхняга і ніжняга бою, ля саляной вежы, камяністы касталомны зрыў да ракі. Але яе ўзгорак, вышэйшая кропка замчышча, гародзенская Галгофа. Там зараз кружляла груганнё. Зноў, відаць, кагосьці выкінулі на пажыву. Людзі на старым рынку, прыціснутым летні да самых равоў, не звярталі на птушак ніякай увагі, дарма што крупкачы ляталі не толькі над зітхальным гарбом, а і над вежамі. Звыклі. Чаго не даводзілася бачыць за апошні час. Трэба было жыць. Хаця трохі падаражэй прадаць сваё летне апошняе, хаця трохі падзешавей купіць збожжа. Мала народу варушылася ў той дзень на чатырохкутнай плошчы. Крамы данцыгскіх ды крулявецкіх купцоў былі шырока адчынены, але што ў іх рабіць простаму чалавеку? Збожжа там не прадаюць, збожжа там купляюць. Купляюць і футру, але якія футры ўлетку. Купляюць, вядома, і лён, і пяньку, ды толькі мераю іхняй куплі не мужыцкая жменя, а цэлы панскі абоз, варшаўскія, торуньскія, крымскія купцы. Часам прамільгне бы з цёмнага дрэва рэзаны венецэец, гарбаносы нарвег ці нават валох, або нават зябкі маўр. Ведаюць, тут спакойна, тут у горадзе гарадоў ніхто іх не зачэпіць, бо ўсё тут, што датычыць гандлю ў руках купца і для купца. Купец не дасць магнату пакрыўдзіць і абабраць, рада не дасць царкве накласці на ўсё нясытую лапу. І не ведаюць яны, што, нягледзячы на самаўпраўленне, ўсёй гэтай раскошы прыходзіць канец. Прыйшоў ужо канец. І нічога не зробіць рада ні з замкам, ні з царквою, ні з магнатамі, ні з іхнімі шляхецкімі атрадамі, слугамі і прыгоннымі. Толькі і засталося радзе, што ўладарыць над рамеснікамі, падмайстрамі ды плебеямі.
І над табою всялякі суд ёсць, а ты, бурмістр, вы, радцы ды лаўнікі, толькі і можаце, што спрэчкі аб маёмасці разбіраць радзецкім судом, ды забойства іншае такое судом лаўнічым. І дрэмля за акном ратушы мардаты лаўнік, чакае, калі нейкага злодзея спаймаюць ды прывядуць. А побач у вялізным заезжым доме гасцінным думаюць багемскія, нямецкія і іншыя купцы, як бы гародню на чарговым кірмашы абабраць. Ідзе варта в чашуйчатых латах, падалей ад яе, падалей ад багатых крам. Вось на гэтым баку плошчы лепей. Тут хочаш бэркаўцам купляй, хочаш меней. На дзвярыма рыбных радоў рыба кіт глытае іёну. Над хлебнымі радамі волат хлебаед жарэ каравай велічынёй з царкву, таксама пуката выразаны, пафарбаваны. А над дзвярыма піўнога рада анёлак пускае струмень. А што, сапраўды, як іначай паказаць, што такое піва і што яно робіць з людзьмі? Хлебнік і рыбнік, гаспадары дзвюх вялікіх суседскіх крам і шматлікіх пры іх складаў сядзелі ля дзвярэй у цяньку на каменных лавах ды лянотна гаманілі аб сім тым. Балела з пахмелля галава. Учора добра памаліліся Богу борцу, якому па вёсках і дагэтуль ставяць у ахвяру ля свепетаў бярозавік і разведзены вадою мёд. Імя якога пры айцах духоўных вымавіць: «Ой, злітуйся і ўратуй нас, пан Езус». Худы рыбнік скроб пальцамі ў рудых валасах. Хлебнік увесь нібыта са сваіх хлябоў складзены, збіты, каламутна глядзеў на свет, віцаю крэсліў на зямлі нешта незразумелае. Чого ты чухаешся? Блохі адолелі ці што? Рыбнік нібыта абурыўся, адказаў старым, як свет жартам: «Ха-ха, блохі, што это, сабака ці што? Вошы! Просто, братка, голова баліць. Увесь сяння, як гарэлачная пляшка. Ну, вось. Сяння, як пляшка, учора ў поперак канавы ляжаў, як грэбля. І вада цераз цябе верхам цурчала, як у дрэннага млынара. Ладно, ну, што зазвычай прыпамінаць з учарашняга ўсё самае непрыемнае? Ну, не буду. Як там у цябе хаця гандаль, рыбны кардынал? Не нюхаў доказнай інквізіцыі? Хай жыве царква святая. То як? Аман, дзярмова, запасаў няма. У абодвух у нас тых запасаў няма. Ні ў каго няма. А ну, дай слухаць, нешта там юроды загарлалі, ды мяшчанота наша туды пабегла. Там, дзе адзін з бакоў плошчы летні абрываўся ў роў, непадалёку ад замкавага моста, сапраўды ў захапы і наперабой, аж напіналіся на лбах і шыях жылы, лямантавалі два чалавекі. Юрод, падобны на цюк анучніка, калматы, худы, як віца, і здаравенны звераваты чалавечына ў шкурах і ў скураным поясе на палову жывата з голымі рукамі і нагамі. Грыва валасоў, шалёныя вочы, сківіцы, што маглі праструшчыць і камень. Растрыга ад спаса іконапраабражэння, а цяперашні гарадскі прарок Іллюк. Уздымаў лапы, падобныя на звязкі тоўстых карэнняў. І прыйдзе са мною, праява мне была нехта, як за Яном Ксцителем. Езекіля ведаеце? Не, то яму, як і мне, сказано было: па грахах ваших і па маўзліваму юрадейству тужыць па вас нябесны Иерусалим. Воды ваши горкие, бо гарэлка, што выпілі вы. Тут Растрыга заплюшчыў вочы і правёў далонню па пузе. Пайшла па жылах зямных. І сказаў мне з Езекіля: еш ячменныя праснакі, пячы іх на чалавечым кале. Бабы вакол плакалі. Мяшчане і рамеснікі змрочна глядзелі ў адверстую пашчу,
А тут яшчэ паддаваў жару юрод, крычаў аб зямлі, якая згарэла, аб коршаках, якія судзяць мышэй, аб небе, што вось-вось саўецца ў світак. Тужліва было слухаць яго хоч ты плач, і адначасова трохі памысна, бо ўсё ж абяцаў і ён нейкае прасвятленне. Але прыйдзе муж нейкі вызваліць вас, блізка, блізка, блізка. Рыбнік сплюнуў пахмельную сліну. Што это там дурань пра суд крычаў? А судзяць сёння сіх тых у замку царкоўным судом. Што, можа, тых, што псот упускалі? Ад каго голад? Голад ад Бога. З самага заканчэння пабудовы старога замка суд часцей за ўсё засядаў у вялікай суднай зале. У малой зале замкавы суд збіраўся толькі на асабліва патаемныя працэсы. Аддавалі вялікую залу і царкоўнаму суду, калі гэты апошні не баяўся вынесці смецце са сваёй хаты. Таўныя ж допыты ён праводзіў звычайна в сутарэннях дамініканскай капліцы, калі судзілі католікі. А калі судзілі праваслаўныя, то ў падземнай турме ля трохкупальнай Ганны або в адным з мітрапалічных дамоў камяніц, тых, што ля каложы. Сёння дастаслаўны Сінедрыён поседам сядзеў у вялікай суднай. Адпачыўшы пасля палявання, добра такі выпіўшы напярэдадні, а лотр яшчэ і разгавеўшыся, айцы непасрэдна прыступілі да важлівай справы, дзеля якой жылі ў гэтай зямной юдолі і насілі манты і расы рознага колеру, у залежнасці ад таго, як каму пашанцавала. Зала была, уласна, верхняй паловай усходняга нефа. Замкавы палац быў пабудаваны ў выглядзе базілікі, як царква, і меў 6 нефаў, з якіх сярэдні быў толькі трохі вышэйшы за астатнія. Да яго прылягала па 2 бакавых нефы з кожнага боку і 1 папярочны трансепт. Сярэдні неф быў ва ўсю вышыню будынка і служыў залай для тронных прыёмаў. У трансепце былі пакоі вялікага князя, а потым караля і іхніх двароў, цяпер даволі запушчаныя. Бакавыя і папярочны нефы былі пасля паходу Вітаўта на Пскоў падзелены на 2 паверхі. У ніжнім паверсе заходняга нефа жыла варта, у другім прывілеяваныя воіны. Другі заходні неф служыў жыллём для замкавых жыхароў, і там былі скарбніца і падземны ход за гараднічанку. У першым усходнім нефе на абодвух паверхах былі жытло для шаноўных гасцей і вялізная дварцовая капліца. І ўрэшце ў першым паверсе крайняга усходняга нефа былі цямніцы для радавітых і склады зброі. На другім паверсе большую частку памяшкання займала вялікая судная зала. Малая была ў трансепце пад бокам у караля, а меншую, аддзеленую ад яе прывітаў ці ж мурам у 3 цагліны, катоўня. З катоўні скрыты ход у сцяне вёў праз усе паверхі пад зямлю, дзе былі сутарэнні для вязняў. А яшчэ глыбей каменныя мяхі, у якіх губляўся назаўсёды след чалавечы, і адкуль за стагоддзя з лішнім не выйшаў, здаецца, ніхто, нават на могілкі. Аб іхніх жыхарах проста забывалі. І калі спушчаны ўніз гарлач з вадою праз 3 дні поўны вяртаўся назад, закрывалі дзірку ў столі мяшка каменем, бы запячатвалі збан з віном. А праз паўгода, калі пераставала смярдзець, спускалі туды ж на вяроўцы новага вязня. З-за таго, што судная зала была у верхняй частцы нефа, вострыя гатычныя скляпенні з пукатымі рэбрамі нервюраў
віселі ледь не над самай галавою, папярочна-паласатыя ў чырвоную і белую палосы. Вузкія, як шчыліны верхнія часткі вокон былі ля самай падлогі, і таму святло падала на твары членаў суда ненатуральна, асвятляючы толькі ніжнюю частку падбароддзя, там, дзе яно пераходзіць у шыю, лапік пад ніжняй губой, ноздры, верхнюю частку верхніх павек з бровамі. Насы кідалі шырокую паласу ценю на лоб, непрасвяцімая цемра ляжала ў вачніцах, і твары суддзяў здаваліся таму злавеснымі, незвычайнымі, такімі, якіх не бывае ў людзей. Суддзі сядзелі на ўзвышэнні ля самага ўвахода ў катоўню, за сталом, што быў завалены скруткамі паперы, фаліянтамі спраў, пер'ямі, акрамя басяцкага, камара і лотра. Сёння, як на ўсіх працэсах, што былі царкоўнымі па юрысдыкцыі, але датычыліся ўсяго горада, сядзелі ў суднай зале войт горада Цыкмун Жаба, шырокі брухам, грудьмі і ўсім іншым магнат, апрануты ў залататканную чугу і з пячаткаю неверагоднай тупасці і такога ж неверагоднага самаўзвышэння на твары. Бурмістр горада Юстын, якога ўжо трэці год выбіралі на гадавы тэрмін, мяшчане таму, што быў адносна справядлівы, купцы таму, што быў багаты, а царква, хаця і не выбірала, але не пярэчыла, бо толькі яны адны ведалі, колькі ўсяго рознага ўдалося ім і магнацтву выдраць ад Юстына, рады і горада за гэтыя 3 гады. Сядзеў акрамя іх схізмат, дармо што гародня тады была пераважна праваслаўнай, правялебны Рыгор Гародзінскі, а ў міры Гіляр Балванович, а для непачцівых і цяпер проста Грынь, рыхлы, сонны, з маленькімі мядзведжымі вочкамі. Адны толькі гараджане ведалі, што калі даводзіцца разбараняць у бойках гарадскія канцы, гэтая млявасць правялебнага можа цалкам нечакана, як у кракадзіла, перайсці ў бліскавічныя хуткасці спрыт. Акрамя іх было яшчэ некалькі духоўных за судзейскім сталом. А ў другім канцы залы вяшчальнікі, якія за пачаткам суда выйдуць за муры і абвесцяць аб усім гораду, і дзесяткі 3 цікаўных са шляхты і іхніх кабет. Ды яшчэ ля сцен стаяла варта, а сярод іх вызначаліся 2: паўсотнік Пархвер, сапраўдны гігант у сажань, і 6 дзюймаў ростам, і адпаведны ў плячах і грудях, і сотнік Карніла, змрочнага выгляду, нізкалобы і каржакаваты, як корч воін. На Пархвера на вулках глядзеў натоўп. У Кракаве па ім вар'яцелі прыдворныя разбэшчаныя жонкі, таму што быў ён не проста хваравіты гігант, якога і вецер пераломіць, а сапраўдны, прапарцыянальна складзены волат, першы на кані, першы на мячах, першы за сталом, з рукамі таўшчынёй, як сярэдні чалавек у поясе, вагою трохі цяжкаваты, і прытым не бык. Твар спакойны, вочы вялікія сінія, нават з задумлівасцю, валасы залатыя. Чорт яго ведае, як яго такога ўмудрыліся выпусціць на свет. Карніла здаваўся перад ім проста малым, хаця быў сярэдняга росту. Чырвоны, трохі больш грузны, чым трэба, падстрыжаны пад гаршчок, падобны ў сваіх латах на самавар, нічога асаблівага. Млелі па ім пры двары, дзе ён таксама бываў войтавай свіце, куды меней. І ўсё ж, хаця жанчыны і тут рабілі палітыку ў большай ступені, чым гэта хацелі і чым аб гэтым думалі мужчыны. Карніла ішоў да вайсковай верхнасці хутчэй за ўсіх. І ўсе ведалі, менавіта яму дадуць тысячніка, калі з выпадку вайны трохі павялічыцца гародзінскае войска. Таму што Карніла вызначаўся дзіўнай, амаль нечалавечай спраўнасцю, вернасцю і дысцыплінай. А ў Пархвера, хаця і разумнейшы быў, здараліся прыпадкі ярасці, гневу і
баявой лютасці, такой, калі чалавек ужо не зважае ні на што, ні на ворага, ні на сваіх начальнікаў. Калі яшчэ дадаць, што з прыадчыненых дзвярэй катоўні вырывалася і скакала па скляпеннях і нервюрах зарыва, што адтуль часам выглядаў кат, перад намі будзе поўная карціна таго, што адбывалася в суднай зале тым летнім днём. Цыпрыян Лотр сядзеў сёння як старэйшы на месцы старшыні суда. Неўхвальна паглядаў, як фіскал Ян Камар дрэмля, нахмурыўшы грозныя бровы. Ну што за дрэнны звычай спаць на ўсіх прэнях, а? Бярэ занадта чалавек. І спіць мала ўначы, але ж вось не дрэмля басяцкі за сваім асобным адвакацкім столікам. Шамаціць сувоямі паперы і пергаментнымі аркушамі з-пад аксамітістага чорнага капюшона глядзяць жывыя вочы. А ты не дрэмля, хаця таксама не спіць начамі, хай сабе зусім з другой прычыны, чым Камар. Па-першае, тайныя справы, доўга яшчэ быць тайнымі, хай не спадзяецца і добра, калі год праз 80 можна будзе ўзняць забрала і адкрыта назваць дамініканскую капліцу езуіцкай, якой яна фактычна вось-вось будзе. Або ні на каго не зважаючы ўзвесці вялізны новы касцёл. Па-другое, думаю аб тым, як акрамя невялічкай сваёй дамініканскай школкі прыбраць у рукі, хай сабе і непрыкметна, парафіяльную ды царкоўную школу. Па-трэцяе, іншыя начныя справы. Это ён тут толькі адвакат. А вось што ён па начах у сутарэннях дамініканскай капліцы? Кардынал устаў. Імя маці нашай рымскай царквы вінавацяцца сёння ў страшных злачынствах супраць Бога і чалавецтва, гэтыя брыдкі адроддзі пекла, зграя сатаны, прынясіце схопленых. Карніла прынёс з бакавой нішы і паставіў на стол клетку з мышамі. Сярод цікаўных завішчала нейкая пані. Пачаўся Божы суд. Хай палохаюцца падсудныя суда Божага. Кардынал нават сам адчуваў, як сыходзіць высакародствам ягонае аблічча. Я нунцый яго свяцейшаства папы. Ён гаварыў і гаварыў, за салодаю адчуваючы, як лёгка плыве мова, як тонка зусім не па-кухоннаму гучыць залатая лаціна, як грацыёзна рухаюцца пальцы па краях скруткаў. І спісаўшы правіны іхнія, перадаю стырно суда фіскалу. Прачытайце абвінавачванне, фіскал. А? Толькі тут, прачнуўшыся, спытаў Камар. Возьмите на сябе шчыт веры, брат мой, каб адбіць усе распаленыя стрэлы крывадушніка. Біскуп устаў, міргаючы не толькі вачыма, але і цяжкімі бровамі, пашукаў пачатак прамовы сярод аркушаў, не знайшоў і раптам і рвануўся адразу на крык, нібы з берагаў кіпяцень. Шалберы, махляры, еретыкі ў сатанінскім юродзействе і зладзействе сваім аб'елі нашу квітнеючую краіну. Біскупавы пальцы быў латы, закутыя ў золата, хрызапразы, смарагды і бірузу торкалі ў клетку. Гноем павінныя гадавацца, хлеба яны ўсхацелі. Грубы рэзкі твар наліваўся бурай крывёю, пенныя заедзі накіпалі ў кутках вялізнага жорсткага рота. Радзіму нашу мілую, слаўны горад гародню, горад гарадоў, асірацілі яны. Жэрлі бы не ў сябе і апаганьвалі жыта наша і выводзілі ў ім гэткіх жа дзяцей граху, як самі. Імем царквы ваяўнічай, імем Бога і апостальскага намесніка яго на зямлі, імем вялікай дзяржавы нашае і прасветлага кроля Жыггімонта. Я вінавачу? Голас ягоны грымеў пад нізкімі скляпеннямі
як голас звона ў званічнай клетцы. Я вінавачу гэтае адроддзе ў беганіне ўначы пад падлогаю, у палоханні жонак і палюбоўніц. Лотр зразумеў, што камар трохі заманіўся, ужыў з разгону пасля слова жонак злучнік і не ведаў, што б такое назваць яшчэ, і па сваім вопыце ведаючы, што каханка ўсё ж менш ганебна, чым дзеці, ляпнуў каханку. І это ў той час, калі дзяцей мае кожны жыхар горада, атрымаць палюбоўніц рэч недазволеная, пражэрлівасці, смуродзе злашкодным, раскраданні чужога збожжа і іншым я патрабую каразна. Не, палюбоўніц, здаецца, ніхто не заўважыў, наадварот. Камар так узбухторыў народ, такі ён зараз выключна велічны, што цікаўныя адказваюць крыкамі, а пані істэрычным віскам. Пражэры, драпежнікі, шкоднікі. Другі вяшчальнік выходзіць, каб пракрычаць народу, чаго патрабаваў фіскал. Лотр успамінае ўсе такія працэсы. Што зробіш, Богу падпарадкоўваюцца і жывёлы. Хаця іхняя душа танюткая, зусім празрыста і не мае перад сабою вечнасці і бяссмерця. Судзілі год 100 назад у Рыме чорнага кота, алхіміка. Як бы ж яго, ўсё адно, павесілі. Судзілі разам з гаспадаром, лекарам Карнеліусам з Майнцы, ягонага барана, у якога ўсяліўся дэман. Судзілі год 50 таму ў Францыі Сулара і ягоную свінню. Яго спалілі, яе закапалі ў зямлю. Дэману, ворагу рода чалавечага, нельга патураць, нават калі ён знаходзіць сабе прыстанак у бесславеснай істоце. Судзілі ўжо і мышэй у Швейцарыі, і казлоў судзілі і палілі. Гэтых часцей за ўсё за схожасць з чортам. І аднак Лотр усміхаецца. Ён не ведае, аб чым думалі іншыя суддзі, ці верылі ў правіну суларавай свінні і лекаравага барана. Але ён, Лотр, не ўпэўнены, што зубамі мышэй дзейнічаў на гэты раз д'ябал. Ён ведае, што гэты суд нешта накшталт пластыра, які адцягвае гной, або п'явак, якія смокчуць лішнюю кроў, каб яна не кінулася ў галаву. Можна праявіць і міласэрнасць, якой славута Христова царква. І пад удар молата Лотр устае. Сціхае шалёны крык. Нашто ж так жорстка? Твар ягоны свеціцца. Бедныя, літасць царкоўная і на іх? Ці прызнаеце вы правіну сваю, малодшыя падманутыя браты нашы? Карніла нахіліўся да клеткі, але гэтага нават не трэба было рабіць. У раптоўнай мёртвай зацікаўленай цішыні ясна аддалося жаласнае папіскванне мышэй. Яны прызнаюць сябе віноўнымі, сказаў Карніла. А вы ім хвасты не прыціскалі? З тым жа светлым абліччам спытаў Лотр. Крый Божа, это ж не чалавек, я іх, скажам шчыра, баюся. Царква міласэрная. Дык вось, брат мой Фларыян, скажу в абарону аблудных гэтых. Прыкрыўшы вочы рукою, Лотр сеў. І адразу ўстаў айцец Фларыян. Усмешка на хвіліну прамільгнула па вуснах. Шэрыя вочы змежыліся, быў яшчаркі на сонцы. Яны прызналіся
в раскраданні хлеба. Чаму вучылі мяне ў такіх выпадках у Саламанскім універсітэце? Вучылі таму, што галоўнае ў суднай справе прызнанне абвінавачанага ці абвінавачанай. Нават калі іншых доказаў няма, яно сведчыць аб жаданні жывой істоты быць чыстым перад Богам і царквою. Тут мы, на шчасце, маем досыць доказаў. Хітрая, разумная, чымсьці нават прыемная усмешка зноў прабегла па вуснах патаемнага езуіта. Маем мы і прызнанне. Значыць, пераконваць у неабходнасці прызнання нікога не даводзіцца, і кніга праўды, якую запаветалі нам найчысцейшыя дбайнікі веры Шпрэнгер і Інстыторыс, сёння застанецца закрытай. «Разгарніце яе, разгарніце!» – залямантавала нейкая жанчына на лавах. «Я ведаю яе на памяць», – сказаў дамініканец. І я не задумваўся б ужыць яе, каб для гэтага былі прычыны. Пакаранне мы знойдзем і без молата ведзьмаў. Помніце, яны прызналіся. Зрэшты, паколькі справа аб хлебе датычыцца перш за ўсё не сыноў царквы, якія дбаюць больш аб хлебе духоўным, а міран, я хачу спытаць, што думае аб гэтым славуты сваім найвенкшым багаццем, розумам і сілай, ды яшчэ і адукацыяй, магнат ілюстрысіме Цыкмун Жаба. Жаба перабіраў тоўстымі пальцамі вясёлкавы шалевы пояс, які ляжаў у яго не на жываце, а пад грудьмі. Тлустыя касіцы чорных валасоў падалі на вочы, адкашляўся. Твар стаў такі, што хаця б і Карлу Вялікаму па паважнасці, толькі што дурны, як свіная левая шынка. Свядомасць важная справа. То бок прытомнасць, прызнанне. Это ого! Памятаю, выпівалі мы. Прызналіся яны тады. Зноў жа, і хто кажаш, хто ведае, гаворыць праўду, а слова лжасведкі, падман, мужыкі мае сведчылі, аб'елі іх мышы, а? Жаба тужыўся, нараджаючы ісціну. Это, як бы это ў калегіуме казалі, голас народа, голас арбітра элегантнасці. Памятаю, закусвалі мы. Скажыце пра мышэй, збожжа. Збожжа трэплюць. Водзяць па ім малатарныя колы з канямі іхнімі, і это адбываецца ад пана Бога. Вялікая прамудрасць ягоная. Дзякуй. Басяцкі убачыў, што лотру хоць праз зямлю праваліся. Добра яму, а што прабіў ён, каб даводзілася жыць побач з такім? Войт не проста ідыёт, а ідыёт дзейны, ды яшчэ і п'яны, і ўпэўнены ў сваіх велічы і розуме. Крыўдуе, калі хоць па самаму дробнаму пытанню не спытаюць ягонай думкі, а ён войт, значыць, ад караля. Ён гаспадар горада, ён багаты, як халера, і моцны, як чума. У яго войска, і паглядзеў бы я, як ты, кардынал, пасварыўся б з мячом горада. Але ён добра валодаў сабою. І таму расчулена паківаў галавой, сказаў з класічным аратарскім жэстам: «Я заклікаю гэты раз быць міласэрнымі. Не ведаюць, бо што вытвараюць. Улічыце, гэтыя шэранькія стварэнні могуць прыносіць і карысць. Яны паядаюць лічынкі, насякомых, чарвякоў. Аблічча ягонае было, а аблічча самай уседаравальнай літасці. Яны елі? Так. Але ж і яны павінны падтрымліваць тляннае цела, калі ўжо Бог наш уклаў яго душу.
Лотар хітаў галавою, быццам яго ўмашчалі нартам. Нарэшце галоўны мой козыр, довад. Мышам невядомыя запаветы Майсея, што забараняюць прысвойваць чужую ўласнасць. Я скончыў. Суд ідзе на думу і на раду, сказаў Лотар. У дзень вялікага суда над мышамі вольны мужык прыгараднай вёскі Занямоння Зянон з'явіўся ў гародню, каб купіць хаця трэць бязмена збожжа. У Занямонні, як і паўсюль, было дужа цяжка, і, напрыклад, сам Зянон з жонкай ужо 4 дні не елі ні хлеба, ні кашы. Згарэла нават лебяда. Удавалася, што, праўда, лавіць рыбу. Ды што рыба? Рыбаю тою кішаць рэдкі. Удавалася нават з вялікай асцярогай лавіць сілом зайцоў. І быў аднойчы выпадак лань. Мяса і рыба былі, гэта праўда. Але дарослыя ўжо цэлы год дасыта не елі хлеба. Часам месяцамі не бачылі яго. Мяса заўсёды толькі мяса дзікіх жывёл, ды яшчэ і забароненых верай, як заяц, або магнатам, як лань. Сёння спаймаў аж 3, а потым за тыдзень нічога. А солі, каб зберагчы, таксама не было. Дзецям бацькі ўсё ж давалі патроху хлеба, і то малыя пакутавалі жыватом. А самім даводзілася дрэнна. Ад заўсёднага мяса без солі аж вараціла, і ўвесь час думалася, а што будзе зімою, калі нёман укрыецца лёдам, калі звяры адкачуюць у нечапаныя пушчы, а сляды будуць заставацца на снезе. Значыць, у кожны момант цябе могуць спаймаць панскія паюкі. Што будзе тады? Зянон гнаў ад сябе гэтыя думкі. Всё адно нічога не зробіш. Ён прайшоў зарэчную частку з дамамі багатай замкавай шляхты і замкавых рамеснікаў, прайшоў драўляны мост і стаў падымацца па ўзвозе. Увесь час яго абганялі вазы з ільняным насеннем, соладам, хмелем, бочкамі піва, вапнай, футрамі ў звязках, жалезнымі паробкамі і, галоўнае, хлебам. І мужык не мог не думаць, чаму гэта так, што вось у яго няма і бязмена хлеба, як амаль ва ўсіх, а вазы цягнуцца, і ўсіх іх хутка паглыне нясытая зяпа старога рынку, а потым замежныя землі. Нешта тут усё было не тое. Вялікі горад, 1000 людзей, моцныя муры, крамы, замак, з 10 цэркваў, ды яшчэ манастыры, ды капліцы, ды унь званіца куры і гляне шапка валіцца, ды унь будуюць вялізны касцёл бернардынаў з кляштарам, а унь узвышаецца святая Ганна, а там далёка ўлева зіхаціць, як вясёлка, каложа у імя Барыса і Глеба. На ўсё хапае, а ў мужикоў няма хлеба. Ды і ў мяшчан не лепей, колькі іх. Унь вуліца Кавальская, Мечная, Піўная, Калёсная, вуліца Стрыхалёў, вуліца Адвеса, Утарфінавая, вуліца Абадранага Бабра, Страменная, Багамазная, Разьбярны кут, ды яшчэ і яшчэ 27 вялізных вуліц, не лічачы завулкаў, тупікоў ды асобных выселкаў, слабодак і хат. І ўсе гэтыя магершчыкі, кацельшчыкі, маляры, саладоўнікі, сталяры сядзяць і не маюць да чаго прыкласці рукі, і тымі ж вачыма, што і ён Зянон, праводзяць кожны хлебны воз.
Ад нязвыклага гарадскога шуму ў мужыка дурэла галава. Спакойнымі, глыбока пасаджанымі шэрымі вачыма ён глядзеў, як круцяцца колы берагавых млыноў, Нёманава плынь адводзілася на іх плятнямі, як паўзуць па блоках у верхнія паверхі складаў тюкі з таварам, чуў, як гарлаюць гандляры, як вухае васкабойка, як звіняць малаточкамі па сталі чаканшчыкі ў мечных майстэрнях, пахла шкурамі, гноем, невядомымі нетутэйшымі пахамі, гарэлкай, мёдам, сенам, салёнай рыбай, дзёгцем, хмелем, рыбаю свежай, каноплямі і іншым незнаёмым Зянону. Трапляліся насустрач воіны ў медзі і сталі, магнаты ў золаце, парчы і галандскім сукне, гаспадыні ў шаўках, і Зянон збочваў сваімі скуранымі поршнямі ў пыл. Не таму, што баяўся, ён быў вольны, а проста, каб не запэцкаць гэтага дарагога хараства. Это ж падумаць толькі, на якія каштоўныя рэчы ўзбіліся людзі. На старым рынку ён падышоў да крамы хлебніка. Выручы. Хлебнік, нібы складзены са сваіх уласных хлябоў, агледзеў здаравеннага, трохі нехлямяжнага мужыка ў вышыванай кашулі з сякеркай, кляўцом за поясам, вольны, белавалосага, хударлявага. Чаго табе? Хлеба. Хлебнік зірнуў на рудога суседа. Замест адказу спытаў: «Дзяцей у цябе многа?» «Хопіць. Ну вось, каб у мяне так зернеяк было. А чаго ты да каго з паноў не пойдзеш, ды купу не возьмеш?» Рука Зянонава показала на клявец. «Это ўсё адно, што вось адразу гэта аддаць. Это ўсё адно, што вось зараз яго табе аддаць ды пайсці. Гэтую цацку. Это табе яно, цацка. Бач, горды. Няма ў мяне хлеба». Зянон уздыхнуў, зразумеўшы, што пазычыць не выйдзе. Была ў яго ў хаце шкура срэбнай лісіцы, яшчэ зімовая, ды ўсё бярог, і вось толькі учора, жадаючы прадаць даражэй, заквасіў апошнюю жменю мукі ды намазаў шкуру з мяздранага боку. Не выпадала аддаваць апошнюю манету. Мала што можа здарыцца за 2 тыдні, пакуль не прадасць лісіцу. Мог прыехаць, напрыклад, поп, і тады не абярэшся лаянкі, а можа і горшага. Ды што зробіш? Ён выцягнуў манету з-за шчакі, лінуў на яе вадою з цэбра, што стаяў на зрубе. Чаго мыеш? Я то здаровы, а бываюць розныя, пракажоныя хаця б. Хоць усё гэта і ад Бога, а ў рукі браць брыдка. Гэта як каму, усміхнуўся хлебнік. То дасі? Хлебнік пачухаў галаву. Дынарый кесара. Любы ты мой чалавек. Чалавек ты ўжо дужа харошы, а? Горды. Ну, можа, наскрабу. І манета знікла, нібы яе не было. Зянон стаяў і чакаў, праехаў паўз яго воз сенам да брамы бернардынаў. Побач ішоў здаровы дурыла манах, калматы сялянскі конік пацягнуўся быў да воза, манах ударыў яго па храпе. Конік звыкла, нібы заўсёды так было паложана, апусціў галаву са слёзнымі вачыма. І тут Зянон убачыў, як на пярэймы возу ідзе знаёмы каваль, кірык вястун, боўдзіла, можа, толькі на галаву ніжэйшы за славутага пархвера. Твар адмыў, а рукі, чорт ты іх нават за тыдзень адмыеш. Смяецца, зубы прадае. Жоўты пшанічны колас, як агонь у ягонай кузні, вочы ястрабіныя. Скураны фартух цераз плячо, в адной руцэ молат, а з ім ідзе яшчэ адзін здаравіла. Ух, здаровы ж гародзінскія мяшчане, ды і паўсюль па белай Русі не горшыя. Толькі што худзейшы, ды валасы занадта доўгія. Гэты
у бялюткай, як снег світцы і ў данельга заляпаных гразёю поршнях. Цераз плячо казіныя мяхі вялізнай дуды. Дудар глянуў на сцэну з конікам, пайшоў да воза і скубануў адтуль вялікі ахапак сена. Манах сунуўся быў да яго, але тут павольна падышоў вястун. «Чаго табе? Чаго?» – спытаў нявінным голасам. Дудар ужо кінуў сена коніку. «Еш, Божая худоба!» і трапануў яго па грыўцы, што звісла на вочы. Жывёла прагна пацягнулася да сена. «Сена шкадуеш, куражэр?» – спытаў Кірык. «От так табе чэрці ў пекле халоднай вады пашкадуюць». «Сам у пекле будзеш, дысідэнт», – сказаў бернардынец. «За што? За тое, што не так жагнаюся? Патрэбна гэта пану Богу, як тваё мінулагодняе дзярмо. Блюзнер!» – круцячы вачыма, як баран перад пратэста, прахрыпеў маймніх. «Скубі яшчэ ахапак!» – скамандаваў Кірык. Валыншчык марудзіў, бо манах пацягнуўся да корда. І тады каваль узяў яго за руку з кордам, хвіліну павагаўся, адольваючы немалое супраціўленне, і павёў руку з кордам да мніхава лба. «А вось я цябе навучу, як схізматы хрысцяцца, хаця раз ды саграшы!» Каб не параніцца, бернардынец расціснуў кулак, корд змейкаю бліснуў пыля, дудар падумаў, зняў яго, з сілаю шпурнуў студню. Там гулькнула, ён паправіў дуду і пайшоў да воза. «Ось так!» Вястун з сілаю прыпячатаў мніха ў кулак да ягонага лба. «І вось так!» Мніх сагнуўся ад штуршка ў жывот. «А цяпер правы плячук». «Куды ты, куды? Не левы, а правы! А вось цяпер левы!» І сілаю адкінуў мніха ад сябе. «Блюзнерства гэта, Кірык», – няўхвальна сказаў дудар. «Рэзаванне». «Кінь!» – плюнуў каваль. «Унь кляонік, каталік. Што я, прымушаў яго па-нашаму жагнацца? Да я яго кулаком абмахаў, а не 5 пальцамі. Кінь, дудар, сам хвігаю, жагнаешся». Конік удзячна хітаў галавою. І тут сёй той на плошчы Зянон, і нават сам каваль свіснулі. З абскубенага воза тырчалі жаночыя ногі, падціскаліся. Мніх з бліскавічнай хуткасцю сунуў на іх сена, пабег побач з коньмі, падганяючы іх. Брамнік з грукатам адчыніў перад возам браму, усміхнуўся з разуменнем справы. Воз знік, ляснулі палавіны брамы. «Бачыў?» – з рогатам спытаў Кірык. «Вось табе і скубанулі». «Вачам не веру!» – палез у патыліцу дудар. Сябры з рогатам рушылі вуліцы, стараючыся заняць як мага больш месца. «Трэба будзе з кавалём пагаварыць», – падумаў Зянон. Хлебнік ужо выйшаў з невялічкім хатульком, гледзячы ў спіны сябрам, шапянуў: «Еретыкі! Цяпер вядома, адкуль такія лісткі падмётныя, вабныя з'яўляюцца, ад якіх такіх братэрстваў». Зянон убачыў клуначак. «Ты што? Пабойся Бога, хлебнік! Уздаражэла збожжа», – пазяхнуў той. «Ну і потым табе ўсё адно праз тыдзень прыходзіць, то астачу столькі ж тады возьмеш. Каб не навальваўся адразу, каб далей хапіла, я цябе шкадую». А збожжа тым часам яшчэ ўздаражае. «Шкадуй пасля гэтага людзей», – сказаў рыбнік. «Слухай, ты, – засіпеў хлебнік, – мала ў мяне хлеба, зусім амаль няма. І мог бы я табе і праз тыдзень нічога не даць, і ўвогуле не даць». «Тихон Вус, твой сябар?»
Ну, мой. Не ведаеш закону? Між сяброў кругавая парука. Вус мне двойчы пастолькі вінен. Ідзі, і калі хочаш, каб увесь горад цябе па языках трапаў, каб усе ў цябе пальцамі торкалі і казалі: «Вось кіпаць, мужик прагны, сябра чулень як шкадуе, як выручыць не згадзіўся. Калі хочаш прытчай і наруганнем агульным быць, тады прыходзь праз тыдзень за другой паловай». Зянон стаяў бледны. Ён ведаў, яго толькі што бессаромна падманулі. І што цяпер даваць дзецям? Але ён ведаў і тое, што ні праз тыдзень і ніколі не прыйдзе па астатняе збожжа. Звычай ёсць звычай, ніхто не дапаможа, усе будуць паказваць пальцамі на чалавека, які не заплаціў доўг за бліжэйшага друга, не дапамог яму. Акруціў навалач хлебнік. Заграбаючы поршнямі пыл, Зянон рушыў да крам. Што ж цяпер рабіць? Што будуць есці дзеці? Рука ягоная трымала клунак, зусім не адчуваючы яго небыватнымі пальцамі. Усё больш разгіналіся яны, ён не заўважаў, глядзеў невідушчымі вачыма перад сабой. Хатулёк выслізнуў у пыл і не завязаны, а проста сабраны, расхінуўся. Жыта пасыпалася ў пыл. Ён хацеў сагнуцца і падабраць хаця тое, што ляжала купкаю, але ў гэты момант са стрэх, з дахаў, са званіц касцёла бернардынцаў адусюль са свістам, разразаючы паветра, падаючы проста грудьмі, рынулі на яго соценныя чароды галубоў. Ежы ім апошнія месяцы не хапала. Ашалелыя ад голаду, забыўшыся на ўсялякае самазакаванне, яны біліся перад Зяноном у пылі, дзяўблі зямлю, і адзін аднаго суцэльным комам варушыліся перад ім. Вестуны Божага міру. Разумеючы, што ўсё прапала, сказаў мужик. Не даваць жа выспятка, не таптаць было святую птушку. Зянон махнуў рукою. «Разява!» – зарагатаў ля крамы рыбнік. «Рукі ў...» Зянон не пачуў. Ён доўга ішоў бязмэтна, а потым падумаў, што ўжо ўсё адно, што трэба ад няма чаго рабіць, хаця б знайсці вестуна, пагаварыць трохі, адцягнуць нясцерпнае вяртанне да хаты. Ён пайшоў у той бок, дзе зніклі Дудар і Вестун, не дайшоў. Насустрач яму ішлі яшчэ знаёмыя. Адзін шырокі ў касці, да сіняга чорны і добра такі сівы, падстаркаваты гараджанін цягнуў нібы звязку аеру ахапак адкутых мечных палосаў. Другі, малады, вельмі падобны на падстаркаватага, такі самы сухі тварам, гожы, праманосы, з добравыразным усмешлівым ротам, валок інструмент. Гэта былі мечнік Геў Турай і ягоны сын Марка. «Здаров, Зянон!» – сказаў Марка. «Дзень добры!» – сказаў Геў. «Здаров! Чого ты, ну нібы коня няўдала ўкраў?» – спытаў Марка. Зянон неахвотна расказаў усё. Геў свіснуў і раптам сказаў сыну: «А ну, пайшлі з ім, кідай справу. Чакай, кляоніка возьмем, да і цяжар там пакінем. Ну, давай». Яны пакрочылі да невялікай майстэрні ў суседнім разьбярным куце. «Вы, хлопцы, тихону вусу, толькі нічого не кажыце, сорам. Задражніць, скажуць, кіпаць». «Ты, дядька, маўчы», – сказаў Марка. Перад домікам разьбяра пылу не было, ўсю вулку тут засцілаў тоўсты слой стружак і габлюшак, і старых пацямнелых, і пахучых новых. Пад навесам, што апаясваў будыначак, стаялі загадзя зробленыя пад майстрамі балванкі, недаробленыя багі.
І вялікі, і сярэднія, і зусім малыя. Над нізкімі дзвярыма складзень з двума адкінутымі, як аканіцы, палавінамі, каб прыкрыць у дождь ці завіруху. У складні на немалую спакусу ўсім Маці Божая, як дзве кроплі вады, падобная на славутую зеляніўшчыцу з рыбнага рынку Фаўстыну, нават не каталічку. Фаўстына, склаўшы ручкі, схіліўшы усмешлівую чарцячую галоўку, з цікаўнасцю быз'яра на голых купальшчыкаў глядзела на людзей. «Клёнік, дружа!» – гукнуў Марка. Адчынілася слюдзяное акенца, выглянула, як на майстра, то і зусім саплівая, год па 30, галава, смяецца. А чого не смяяцца, як дагэтуль халасты, як усе цябе любяць, нават прыгажуня непараўнальная Фаўстына. Клёнік, вітаючы, узняў руку з разцом. Валасы, як залацістая хмара, цёмна-блакітныя вочы і великаваты рот смяюцца, і Марка засмяяўся яму ў адказ. Сябры! Усмешкі аднолькавыя, вельмі прыемныя, трохі лісіныя, але бяспечныя. Выходзь, Клёнік, справы. Чакай, вось толькі задніцу святой Інэсе дараблю, сказаў разьбяр. Як задніцу? Спытаў Геў. Замест адказу Клёнік паказаў у акно драўляную палову сажня статуэтку жанчыны, якая ўкленчыла перад кімсьці. У жанчыны былі доўгія да зямлі валасы, невядома, як гэта ўдалося разьбяру, але каштанавае дрэва гэтых валасоў было лёгкае нават на выгляд і здавалася празрыстае, а паколькі жанчына трохі схілілася, прыціскаючы гэтыя хвалі да грудзей, валасы ўпалі наперад, прыагаліўшы частку спіны. Дзіўнай прыгажосці была гэтая спіна, схопленая мастаком у лёгкім, амаль непрыкметным, але поўным грацыі выгіне. І нічога тут не было кепскага, але разьбяр нібы саромеўся трохі і гаварыў грубавата. А так, яна ж валасамі галізну прыкрыла у паганскай турме. Дзіва здарылася. Дык, пэўна, і спіну? Сказаў прыгаломшана Геў. А мне што? Все адно яна ў нішы стаяць будзе. Хто заўважыць? А мне практыкавацца трэба. Все святыя ў рызак, бы язык узвоне, а тут рэдкі выпадак. Некалькімі амаль нябачнымі пяшчотнымі рухамі ён падправіў статую, кінуў ёй на галаву фартух, прыкрыйся, і выйшаў да гасцей, падпёршы трэсачкаю дзверы. Вестуна Дудара і Зянонавага сябра Тихона Вуса знайшлі ля Тихонавай майстэрні ў Залатым Радзе. Тихон і сапраўды такі вусаты, што каштанавыя хвалі вусоў віселі да сярэдзіны грудзей. Выслухаўшы, скрывіўся. «Дурань ты, дружа!» – сказаў ён Зянону. «Я за той хлеб яму адрабіў. Пярсцёнак залаты з хрызапразам зрабіў ягонай, яшчэ ў мінулым лістападзе. Яна ў лістападзе нарадзілася, то хрызапраз ёй шчаслівы камень. Няўжо такая праца паловы бязмена збожжа не вартая? Я думаў, мы разлічыліся. І потым, калі галубы вінаватыя, ён павінен табе аддаць. Пляц, на якім ягоная крама стаіць, належыць Цыкмуну Жабе. І ён за яго ані шэлега Жабе не плоціць, а за гэта абавязаны галубоў з бернардынскай і янавай галубятні ўгадаваць. То ён, відаць, ад нясытасці не гадуе. Вочы ў яго шырэйшыя за пузы і прагныя, як ястрабава лё. Святых птушак да разбою прывучыў. Што ж рабіць? Кірык схаваў у кішэнь косці, якімі ад няма чаго рабіць мужыкі гулялі ўтрох, і ўстаў. А ну, хадзем. Куды яшчэ? Спытаў Зянон. Вечна ты, Марка, раззвоніш. Хадзем, падтрымалі каваля сябры. Тихон таксама ўстаў. У яго былі дзіўныя рукі, брудна-залатыя, аж вышэй кісцяў. Так за 10 год уеўся ў іх без важкі залацісты пылок, адзінае багацце майстра.
жылаватыя вялізныя рукі. І гэтыя залатыя рукі раптам сціснуліся ў кулакі. У суднай зале чыталі прысуд. Чытаў ларнік суда, нават па выгляду дурны, як левы бот. Вырачваў вочы, рабіў жэсты пагрозы, жэсты міратворня, жэсты ўрачыстыя. А слоў зразумець было амаль нельга. Быццам гарачую кашу варочаў у роце чалавек. «Ясней там!» – усміхнуўся Лотр. З гэтага сыходзячы, ларнік адкашляўся, як Пярун. Высокі наш суд загадвае сатанінскаму гэтаму адроддзю. Слухай. Ад Пяруна падобнага голасу мышы ў клетцы сталі на заднія лапкі. Ларнік навучальна і ўжо ад сябе сказаў ён: «Сказана, бо здаецца ў кнізе выйсця, Шма Ізраіль, гэта значит слухай, Ізраіль, вояк». У вас што, усе такія тут абдараваныя? – спытаў Лотр. Много, – сказаў дамініканец. Ларнік чытаў са скрутка далей. Загадвае высокі наш суд асудзіць тых на баніцыю, выгнаць тых мышэй за межы слаўнага княства і за межы слаўнага каралеўства да еретыкоў, няхай ведаюць, а паколькі яно высокае наша правасуддзе, выдаць ім ахоўную грамату ад катоў і варон. Вось яна. Карніла узяў у ларніка скрутак, пайшоў у кут, пачаў запіхваць яго ў мышыную нару. І раптам скрутак нібы сам сабою паехаў пад мосце, а яшчэ цераз хвіліну адтуль даляцеў радасны сатанінскі віск. То ж бо, – сказаў сотнік, – з моцным не судзіся. Волат Пархвер прыслухаўся. Яны, па-мойму, яго ядуць. У мяне слых тонкі. Іхняя справа, – буркнуў сотнік. У падмосці пачалася радасная валтузня. Бачыце, – сказаў змрочны камар. І яны прыйшлі. І гэтым цікава. Кардынал устаў. Думаю, не павінны мы забываць аб літасці, аб чалавечнасці, а ў гэтым выпадку аб анімалізме. Трэба даць 2 тыдні спакою маткам з малымі мышатамі. Нельга ж гэта, каб у 24 гадзіны. Розум добра, а дурасць – это дрэнна, як заўсёды, ні з пушчы, ні з поля, – сказаў жаба. І месяц тэрміну для цяжарных мышэй, – сказаў Басяцкі. Ларнік слухаў, што яму кажуць і шэпчуць, крэмзаў нешта пяром, потым устаў і агаласіў. У адваротным жа выпадку анафема! Сябры стаялі ля хлебнікавых дзвярэй. Хлебнік шныпарыў вачыма па суседзях крамніках, але тыя відавочна не хацелі звязвацца са здаравеннымі, як буйвалы, рамеснікамі. То што? – спытаў вуз. Пярсцёнка майго не лічыш. Чаму? – схаваў вочы хлебнік. Памыліўся, памылка, насыплю яму яшчэ вузлік. І той насып, – сказаў грак Турай. Это чаму? – узвіўся хлебнік. А таму, – сказаў Марка, – чыя справа голубоў гадаваць? Ціснешся, скупірака, з-пад сябе з'еў бы. Ты ўжо змоўч, шчанюк, – засычаў быў на яго хлебнік. А я вось табе дам вузлік, – заступіўся за сябра Клеонік. Ты чаго лезеш, ты, каталік, брат па веры? Брат, я табе на нашых могілках буду. Ты ля капліцый, я з краёчку, дарма, што я багоў рабіў, а ты іх рабаваў. Блюзнер, – кіпеў хлебнік. Змоўч, кажу, – усміхаўся Клеонік. А то я з цябе лішняе дрэва здыму, або зусім зраблю з цябе Яна Непамуцкага.
А вось табе і торба дзеля гэтага. Кірык кінуў да ног хлебніка мех. Гэта яшчэ на што? Пачырванеў той. Ён даў табе 10-ую частку талера. Гэта больш паловы вось гэтага меха. Зянону было хоць праз зямлю праваліся. Сам не здолеў лабіду, да то вось сябры за яго распінаюцца. Не, выдушыў хлебнік. Значыцца, не дасі жыта. Раджу, ці што? Так, падазрона спакойна сказаў Кірык. Духі святыя ўсё падзяўблі, мышы падсудныя. І ён раптоўна ўзяў хлебніка за грудзі. П'янюга, мачыморда, рабаўнік, ты ў мяне зараз Нёманаву ваду будзеш піць да страшнага суда. Дядька, дядуля, татуля, швагер! Ідзі, кінуў яго ў дзверы вястун. Хлебнік пабег у склад. Дзюрлі-бя-бя-бя-бя, непераймальна да самых нізкіх гукаў спускаючыся, праблеяла яму наўздагон дуда. Нібы вялізны дурны баран аддаваў пану Богу садухі. Трохі пазней сябры спусціліся ніжэй калоскай царквы да Нёмана. Шырокі, імкліва прыгожы, празрысты, ён ляцеў, як страла. Праменні сонца гулялі на плыні, на купалах каложы, на свінцовых пазалочаных рамах у яе вокнах, на аліўкава-зялёных, карычневых, вясёлкавых крыжах з маялікі, на дахах і крыжах Барысахлебскага манастыра. На недалёкай драўлянай званіцы аленя, пабудаванай коштам жонкі былога вялікага князя, блішчалі ахвяраваныя ёю званы. Шмат, 2. Некалькі маладых мніхаў-жывапісцаў з манастырскай школы сядзелі на сонейку, корпаліся з фарбамі ў драўляных лыжачках, у паловах яечных шкарлупак, у кубачках памерам з напарстак. Малявалі нешта на дошках, цюкалі чаканчыкамі па золату і срэбру. Таксама радыя цеплыні, сказаў дудар. Божаму сонейку. А яны што, не людзі? Усміхнуўся Клеонік. Дык вы ж адны адных не лічыце за людзей, буркнуў Турай. Каваль пакасіўся на яго. Яны людзі, сказаў Разьбяр, і страшэнна здольныя людзі. У мяне з імі больш братэрства, чым хаця б з тым капланам басяцкім. Непамысна мне, калі гляджу я ў ягоныя вочы. Ён нешта такое патаемнае, страшнае. Кінь, сказаў Марка, што ён ад веры можа нас адвесці. Мы вас не чапаем, а вы нас не чапаеце. Мы не чапаем. Яны могуць зачапіць. Яны? Усміхнуўся Марка. Слабыя? Колькі іх на гародню? А Ганну яны слабыя. Ужо адабралі ў вас? І пісар Богу ж са згоды караля на іхнюю карысць былым спаса іконапраабражэннем паступіўся. То ён жа табе лепей, мне ён не лепей. Мне ён будзе кепска, калі святую нашу раўнавагу яны парушаць. Калі ты за рэбры павіснеш, а я, каталік, за кампанію з табой. Як сябар. Чуў? Вяшчальнікі сёння што крычалі? Мышэй судзяць. А? Нібыта проба. А доказная інквізіцыя гуляць пайшла. Малады Бекеш быў у Італіі, у Рыме. Жах там робіцца. І нашыя не лепей, сказаў Турай. Правільна, але нашыя далёка, сказаў Вястун, а гэтыя бліжэй і бліжэй. То што там казаў Бекеш? А тое.
Страшныя ідуць часы. Царкву маю нібы ахапіў злы дух. Монахи і папы, гуляшчыя і прагныя, тысячамі паляць людзей. Цёмнае ідзе, хлопцы. Сказаў Зянон, дарэмна ў набат б'еш. Тут у нас свой закон. Нікога асабліва за веру не чапаюць. Ну, паступіўся Богу ж спасам. А чаму забываеш, што ён праваслаўны, што ён гэтаму вось манастыру чышчаўпляны падарыў, што нават вялікая княгіня яму манастыру званіцу пабудавала і сад пажалавала, што суседняе з намі панямунне яму кароль падарыў. Былы кароль, сказаў Вястун, былая каралева. Цяпер у нас каралева рымлянка. З тых месцаў, дзе людцаў тысячамі паляць. Так, сказаў Клёнік, дачка медіяланскага князя. Дай Богу ж ужо не той, казаў далей каваль. Хістаецца панства, хлопцы, войт у нас хто? Іншыя паны. Праўду кажа Клёнік, як бы нам сапраўды на коле не верашчаць, асабліва калі яны, як з мышамі спяюцца. Нашыя ды іхнія, а мы ж таксама для іх мышы. Страшныя ідуць часы. Яны адышлі далей, каб не перашкаджаць мастакам. І разваліліся на траўцы. Зянон, сядаючы на свой мех са збожжам, думаў. Дурні яны ці што? Урэшце спытаў ён. Мышэй судзяць? Не яны дурні, сказаў Дудар. Гэта мы дурныя, як дарога. Хіба маленькія могуць столькі з'есці? А камар іх судзіць. А камар хіба вялікі? Спытаў Клёнік. А з добрую такі свінню будзе, сказаў Вястун. Маўчалі. Ласкавае ля ракі сонца гладзіла твары. Хто ўсё ж гэты басяцкі? Спытаў Геў. Нейкі ён не такі, як усе дамінікане. Алейны нейкі, халера на яго. Па начах да яго людзі ходзяць. Сам ён, здаецца, всё і пра ўсіх ведае. Клёнік раптам крэкнуў. Добра, хлопцы. Все тут свае, можна трохі адкрыць. Чулі, з усіх амбонаў крычаць, што ерась галаву зняла. Табе ерась гусіцкая, тут табе лютарская. Наконт гусітаў нічого не скажу, хаця чашнікі і дзярмо. Забітых не судзяць, а астатнія такія самыя свінні, толькі што царква больш танная. Рым з імі, вядома, б'ецца не на жыццё, на смерці мячом і атрутай. Крыжакі. І вось, Бекеш казаў, ходзяць паўсюль страшныя чуткі. Нібы ёсць пад зямлёй у вялікай схове больш магутнае за папу. Ну, што замоўк? Спытаў вуз. Братэрства патаемнае, скончыў разьбяр. Тыя самыя крыжакі, што атрутай ваююць. Нібыта ніхто добра нічога не ведае, але ёсць. А я б такіх молатам вось гэтым, сказаў Вястун, каб галава ў жывот юкнула і праз пуп глядзела. І вось калі праўду кажуць, могуць яны забрацца не толькі сюды, а і у пекла. А калі сюды забраліся, неадменна басяцкі з іх. Ты зірні ў вочы. Плоскія, зялёныя. Змей! Так і чакаю, што адкрые рот, а адтуль замест языка травінка джала.
Можа быць, сказаў Марка. Всё можа быць. Ды нашто ім сюды? Спытаў Турай. Тут у нас ціха. Вус развёў залатымі рукамі. Маўчы ўжо, ціха, сказаў ён. Няма ў нас цішыні, хлопцы, сказаў Клявонік. Бязвер'е ў нас з'явілася. Гэта больш страшна для іх, чым цюрынінгскія бунтаўшчыкі. Тыя хаця ў Бога вераць. А ты верыш? З'едліва спытаў Турай. Мая справа. Як твая вера, твая, а ягоная яго. Ну, магу сказаць. Веру ў Бога духа, агульнага для ўсіх. Твары розныя, а ён адзін. І няма чаго за розныя лічыны Божыя спрачацца і рэзаць адзін аднаго. Ты ж каталік. Для мяне самая зручная вера. Я разьбяр. Ніхто іншы разблёных багоў не прызнае. І таму я каталік. Пакуль рэжуць жывых людзей з дрэва. І да таго часу, калі стануць, як дрэва, рэзаць жывых людзей. Яму было цяжка і страшна выказваць гэтыя свае новыя думкі. Турай кінуўся на калені. Еретык ты, а не каталік! А ну, сядай! Каваль паклаў руку на галаву мечніку і сілаю пасадзіў. Таксама яшчэ байце царквы. Не я лічу. Адзін Бог ва ўсіх. Як ты для мяне, Турай, дядька Турай, для Маркі ты бацька, для жонкі тваёй сяброй, Гіяў, змоўч. Сабораў нам тут не разводь, дай слухаць. Ды чаго ён? Змоўч, кажу, сказаў Каваль. Цікава. Судзіць чалавек тое, чаго дагэтуль ніхто не асмельваўся судзіць. Кажы далей, што там наконт бязверных? Ды што, сказаў разьбяр, з'явіліся пісаныя кніжачкі. Шмат. Княства Белай Русі і Літвы, суджанае праўдай вечнай. Там што? Прагна глядзеў ягоныя вочы вястун. Няма багоў, сказаў Клявонік, і не трэба тамлення і марэння духа па іх. Няма і не трэба аніякай улады Адамава сына над гэткім жа сынам Адамавым. Няма і не трэба лепшых і горшых у дзяржаве, царквей і касцёлей у багацці. Як гэта няма? Спытаў Вус. Не павінна быць. Не павінна быць розніцы ў законе, розніцы між каралём і народам, між тым, хто царуе, і тым, хто арэ, між плебеем і шляхціцам, а павінна быць всё для ўсіх, агульнае і роўна, і воля павінна быць і на зямлі, і на небе, а веруй як хто хоча. Лягло маўчанне. Потым Турай уздыхнуў. Праўда? Толькі наконт Бога і лжа. Ну, гэта табе сам Бог, калі памрэш, скажа, усміхнуўся Каваль. Сказана, веруй як хочаш. Сапраўды, суджанае вечнай праўдай. Праўда, сказаў Клявонік. І вось таму і страшна мне. Нешта такое, толькі з верай Божай, Гус сказаў і Пракоп. Як на іх накінуліся? Крывёй залілі. А цяпер, праўда, зноў сплыла. У нас цёплая. А на цёплае вужакі і змеі паўзуць. То няўжо, думаеце, на нас яны не кінуцца? І з мячом многія адкрыта кінуцца, і тыя падземныя з атрутай. Таму я і кажу, цёмнае ідзе, кроў ідзе, меч ідзе, атрута ідзе. Кінь, сказаў легкаважны Марка. Не папусціць Бог. Які? Твой? Мой? Іхні? Адзіны ёсць Бог.
Праўду кажаш, сказаў Вястун. Які? Наш. Мужыцкі. Ой, дужа ён вам з хлебам дапамог, сказаў Зянон. А ёсць жа хлеб. Ува ўсіх гэтых ёсць. А Богу нібыта і няма да нас нічога. Як вы мне памагалі, памаглі, то памог тады і ён. А мы яму паможам, засмяяўся Кірык. Чым? Сказаў Дудар. Чым ты іх трахнеш? Адным гэтым сваім молатам? Сапраўды разбалбаталіся аб тым, што калі яшчэ будзе. Лепей падумайце, як вы зіму пражывяце. Вось голад і закрычыць, сказаў Вястун. Хай сабе крычыць, сказаў Турай. Галавы ў яго няма, іконы ў яго няма, а нашы людцы звыкнулі з копам толькі за цудатворнай. Пане Божа, уздыхнуў Зянон, ну хаця б дрэнненькі, які абы наш мужыцкі Христос з'явіўся. Чакай, сказаў Клеонік. Яшчэ столькі чакай. То, можа, без яго? Спытаў Вястун. Людзі сядзелі моўчкі. Грубаватыя твары трохі маршчыніліся ад не вельмі звыклых думак. Нікому не хацелася першаму кінуць слова. Сказаў яго Зянон. Яму дагэтуль было нязручна. Сябры абаранілі яго, і горш за ўсё было тое, што яны могуць палічыць яго баязліўцам. І таму, хаця меха, на якім ён сядзеў, магло хапіць надоўга, няхай сабе і на зацірку, Зянон крэкнуў. Чаму ж? Без яго, дык без яго? Вястун са здзіўленнем глядзеў шэрыя, глыбока пасаджаныя Зянонавы вочы. Не чакаў ён ад яго гэтага спрыту. Бач, ты раніцай за сябе заступіцца не мог, а тут, ну, не трэба ж і яму, Кірыку, быць горшым за такога ціхоню. Ён устаў і, крутануўшы, кінуў свой молат угору па схіле. Молат апісаў вялізную дугу і ўпаў у траву і нізкі цярноўнік. І раптам адтуль са звонам падскочыла ў паветра і рассыпалася на пырскі шкляная суляя, а за ёй успуджаныя ўскінуліся манах і жанчына, кінуліся ўцякаць. Некаторы час сябры ашаломлена маўчалі. Потым пакаціўся рогат. Бач, як іх, сказаў Вястун. А ну, хадзем. Ты, Турай, з сынам на рыбны рынак, а я з Зяноном на стары. Ціхон на левы бераг, а ты, Клеонік, гані на слобады. Паспрабуем ліха на яго ўзняць канцы, ды трахнуць гэтых, што дужа хлебныя, ды заадно і замкавыя склады. Яны развіталіся ля моста. Кірык і Зянон рушылі ў гору зноў на рынак, але прыйшлі туды ў неспакойны час. Варта якраз заспела абаіх прарокаў за недазволенымі казаннямі. І вось Юрод кідаў воінаў прыгаршчамі каровінага гною, а зверападобны люк біў па руках, што адусюль цягнуліся да яго, і зверагласна крычаў: «Не чапай! Я Ілія, не чапай, кажу! З мяне ўжо галавы не здымуць, за мной Христос ідзе!» Растрыга страшна круціў вачыма. «На беззаконні! Язык мой звонам у роце! А вось мы табе зубы выб'ем!» — сказаў яму пархвер. «Тады языку твайму ў роце куды вальней боўтацца будзе!» Натоўп закрычаў: «Не руш! Не руш, кажу, прарока!» Наліваючыся крывёю, рыкаў знаёмы гаршчэшнік. «Хларэнт!» І тады Вястун сходу варваўся ў гульню. «А вось мы вашыя свірны памацаем!» «А чаго?» — узвыў натоўп. «Чаго, сапраўды? Давай!» Варта, разумеючы, што справы дрэнь, ашчацінілася была дзідамі.
І тады Хларэнт папляваў далоні і, паддаўшы плячом, перакуліў на іхнія галовы воз сваіх жа гаршкоў. Да тых, што засталіся цэлыя, пацягнуліся адразу сотні рук, пачалі кідаць ва ўзброеных. «Бі іх!» – крычаў Хларэнт. «Всё адно варыць няма чаго!» Гаршкі звонка разбіваліся аб шаломы, варта павольна адступала ад замка. «Людзі! Удобні!» – крычалі адусюль. «Мы іх зараз!» Гігаталі і ўставалі дыбам коні, а над усім полем пабоішча Юрот уздзяваў угору складзеныя знакам пальцы і крычаў: «Ідзе! Ужо ідзе Христос!» Раздзел 4. Лицадеі, скамарожкі, блазны несамавітыя. Але злы дух сказаў адказ: «Ісуса ведаю, і Паўла мне вядомы. А вы хто?» Дзеянні, глава 19, старонка 15. Вачыма намізаюць, і ў дуды равуць, і хары авечыя, і іншыя на вобразе Божым носяць, і беса цешуць, і плешчучы далоньмі клічуць: «Лада, лада!» Сірэч бес, і Бог бесаў ладон, а таму дуды іхняй жалейкі ламаць і паліць. Сярэдневяковы загад аб лицадзеях. Днём напярэдадні ў мястэчку Свіслач адбылася сумная і журботная гісторыя. Жыхары ўпершыню пазнаёміліся з лицадзеямі, а тыя з гасціннасцю мясцовых жыхароў. Яшчэ і дагэтуль існуюць нетэатральныя гарады, што ўжо казаць пра тыя часы. Але нават тады, калі толькі батлейка ды вандроўныя жанглёры неслі ў масы святло мастацтва, гэта мястэчка было самае нетэатральнае з усіх нетэатральных мястэчак. Рэдка-рэдка бараздзілі тады Белую Русь самотныя лицадзейскія фургоны. Рэдка-рэдка вырастала з іхніх барознаў што-небудзь вартае. Хадзілі часам з містэрыямі бурсакі-шкаляры, спевакі, цыркачы, часам трапляліся вечна галодныя акторы-прафесіяналы. На ўсіх іх, акрамя батлейшчыкаў, глядзелі з недаверам. Фокусы іхнія нагадвалі чарадзейства і не былі святой справай накшталт лерных спеваў. Ды потым занадта часта пасля іхняга адыходу знікалі з-пад стрэшша сыры і каўбасы, а з платоў кашулі і іншае. Таму, калі ў той дзень прыцягнуўся в Свіслач прадзёрты палатняны фургон, запрэжаны парай кляч, жыхары не чакалі ад яго нічога добрага. Не чакалі, але глядзець прыйшлі, бо палічылі фургон за нечувана вялікую батлейку. Містэрыя пачалася бліжэй да вечара пад вялізным абшчынным дубам. Дзве дошкі, пакладзеныя на задок фургона, вялі з яго на памост, з якога, бывала, чытаў казані вандроўны прапаведнік ці агалашаў аб'явы панскі паюк. Сядзеў на гэтым памосце і копны суд, калі прыязджаў у мястэчка. А цяпер гэта была сцэна, і кулісамі ў яе былі з аднаго боку фургон, з другога ствол старадаўняга дрэва. Мужыкі сядзелі на траве і вылуплівалі вочы на дзіўнае відовішча. Лялькі гэта не страшна, а тут жывыя людзі рабілі такое, ад чаго ратуй нас, пане Божа.
Людзей тых было 13. Відаць, па ўсім нездарма. І рабілі яны, на думку мужикоў і мяшчан, справу няправедную, рыхтаваліся распінаць Хрыста. Ніхто не бачыў, што праца гэтая людзям нязвыклая, што яны пакутліва стараюцца і што з гэтага нічога не выходзіць. Пілат у хламідзе з паперы стаяў слупам пасярэдзіне памоста і круціў вачыма так, што бабы абміралі ад жаху. На галіне дуба стаяў чалавек у вопратцы анёла, якому па ўсім, відаць, трэба было неўзабаве спусціцца на памост па душу распятага. Вельмі высокі і моцны, шыракаплечы, са смешным абліччам і густымі бровамі. Ён трымаў на грудях канцы блакітных крылаў, каб не зачапіліся, і шаптаў нешта чалавеку, які стаяў пад ім у ценю. Ну, які з Богдана Пілат, Іосія? Не варты Пілат. Хе, сказаў голас цемры. Пілат не варты быць не можа. Не прывязвайся да яго, Юрась. Ведай свае крылы і стой сабе, глядзі сабе, як шалфейчык добранька вісіць. Адзін з распятых ужо разбойнікаў, па тыпу Растрыга, па носу Запівоха, пакасіўся на іх і застагнаў, закаціўшы вочы. Пілат паказаў рукою на крыж і, выгнуўшы даволі значнае пуза, агаласіў: «А вось уліце яму воцату рот, каб не думаў пакутваць за чалавечы род. Прынясіце цвікі з асіны для сабачага сына». «Для чалавечага сына», – падказаў распяты шалфейчык. «Сам ведаю», – голасна сказаў Богдан Пілат. «Хам ты!» Гледачы, хто баяўся, а хто і шаптаў. Шапталі двух у адзеннях вандроўных гандляроў. Сядзелі яны збоку, адкуль відаць было анёла на дубе. «Ведаеш, што мне здаецца?» – спытаў адзін. «Ну?» «Гэты на дубе каплан з ванечы загадваў яго шукаць. Гэта, па-мойму, той, што на агнявым змеі зляцеў. Мы яшчэ яго перастрэлі ў пушчы, спаў на гарачай зямлі». «Быць не можа гэтага», – адказаў другі. «Я табе кажу, глядзі, твар які смешны. У людзей часта ты такія бачыў? Ха-ха, зноў жа крылы». «Не можаць гэтага быць». «Знакі нябесныя забыў. Чаго ён на праклятым месцы спаў? Чаго казаў, што ніякіх д'яблаў не баіцца? І запомні, і каплан і магнат наш яго шукаць загадалі. Паліць такіх трэба, сатана гэта». «Быць гэтага не можа». «Глядзі, глядзі, і корт той самы». «Гэтага не можа быць». У гэты час у натоўпе раздаўся ўздых жаху. На сцэну з фургона вываліліся два эфіопы. Адзін быў здаровы, як халера, другі тонкі, вельмі жанчынападобны, але абодва былі чорныя, як дзеці самога сатаны. Дошкі прагіналіся пад іхнімі нагамі, бо яны цягнулі пад рукі чалавека з пароды тых, пад якімі падаюць у непрытомнасці коні. На чалавеку быў залацісты парык, а з-пад яго глядзела тупая, але даволі дабрадушная морда. Натоўп узвыў ад жаху. «Чэрці!» – крычаў нехта. І тут з дуба раздаўся анёльскай прыгажосці голас. Быў ён мяккі, гучны і моцны. Гэта, схаваўшыся за ствол, каб не заўважылі, гаварыў чалавек з крыламі. «Ціха вы! Не чэрці гэта, эфіопы! Сажай яны намазаліся!» «Брашы!» – крыкнуў нехта. «Праўду кажу, зваць іх Сіла і ладысь гарнцы». «Хрыста на што крыжуеце?
І ён не Христос. Знарок ён гэта. Дрывасек ён былы, зваць яго Акіла Кіёвы. Ну, глядзі, трохі супакоіўся натоўп. Эфіопы цягнулі Акілу Хрыста да крыжа. Акіла пручаўся, і ясна было, што гарнцам не пад сілу весці яго. Чуў? Спытаў адзін гандляр у другога. Голас гэтага крылатага чуў? Ага, голас той самы. Не можа Праўда твоя, браце? Той самы голас. Натоўп весела рагатаў, сочачы, як лётаюць эфіопы вакол Хрыста. Дай ім! Дай! Акіла круціў рукамі, напінаўся, але ўсё ж ішоў наперад. Урэшце мурыны, скрыгочучы зубамі, звалаклі яго на крыж. А ну, прыбівайце, каб не сышоў, рыкаў Пілат. І толькі тут сёй той у натоўпе зразумеў, гэта табе не жартачкі. Крычалі, а тут, бач ты, Бога распінаюць. Хлопцы, спытаў легкаверны голас, гэта што ж? Бог амаль голы. А дзень не дзеляць. Анёл пачаў шаптаць таму, што стаяў ніжэй яго. Скажы Аўтуху і Лявону, хай не дзеляць. Салдаты не зважалі на шэпт. Дзялілі са смакам і з веданнем справы. Над натоўпам вісеў размераны, як па труне, грукат малатка. Акіла на крыжы закінуў галаву, закаціў вочы і выпусціў дух. Эфіопы адступілі, каб з выглядам мастакоў палюбавацца сваёй працай. І тут здарылася непапраўнае. Пад вагою Акілы крыж склаўся напалам. Так яго было зручней перавозіць у фургоне. Складны, з прыступачкай для ног, з надпісам «Іннырі», які толькі што так велічна аблямоўваў Акілаву галаву. Крыж склаўся, і пад ім, паказваючы небу зад, стаяў вялізнай перавернутай іжыцай Акіла Кіёвы, няўдалы Езус. Хлопцы, гэта што ж? Спытаў нехта. Што ж гэта? У Господа Бога нашага зад быў? А ну, спытаем у гэтых. Еретыкі! Ратуючы становішча, Юрай скочыў на лёгкіх крылах уніз, апусціўся на памост, і тут закрычаў адзін з вандроўных гандляроў. Гэты, ён на агнявым змеі спусціўся, хапаць яго загадана, гэта сатана. Паветра раздзёр свіст. Натоўп прыйшоў у рух і пачаў насоўвацца на памост. Анёл ліхаманкава аддзіраў ад памоста крыж, распяты разбойнік разам з крыжам кінуўся ў фургон, але ў паветры ўжо замільгалі гнілая рэпа, цыбуля і іншыя. Коні рванулі з месца, кінуўшы людзей. Яны ўцякалі палявой дарогаю з усіх сіл, таму што ззаду, не дужа даганяючы, але не адстаючы, з гікам беглі ганіцелі. Паперадзе ўсіх ляцеў легкакрылы анёл. Твар у яго быў адухоўлены, залацістыя свае валасы луналі па паветры, віўся хітон, адкрываючы голыя лыткі. За анёлам ляцеў звар'яцелы фургон, коні скідвалі ашчэраныя храпы, імкнуліся з усёй сілы і ўсё ж не маглі дагнаць братчыка.
У фургоне бразгала зброя і рэшткі рэквізіту. За фургонам лупіў на апошніх жылах ягоны гаспадар лысы Мірон Жарнакрут, а побач з ім задыхаўся пад цяжарам крыжа распяты разбойнік Шалфейчык. Ён адставаў, і разам з ім адставаў канвой два эфіопы. За імі ваўсю беглі астатнія лицадзеі ў разнастайных вопратках, і ўрэшце, наступаючы ім на пяткі рука да рукі, кільгалі два салдаты, магутны ў чэраве Пілат і Акіла Христос. Христос быў голы, таму што адзенне ягонае неслі салдаты. «Надай!» – крычаў той чалавек, якога анёл зваў Іосіем. Яны беглі, а за імі з галёканнем і свістам валіў натоўп раз'ятраных праследавацеляў. Хто хоча ўцячы, уцячэ, гэтыя ўцякалі і уцяклі. Всяго цераз якую гадзіну яны перасталі чуць галасы за спіною, а яшчэ хвілін праз 30 прыходзілі да прытомнасці на невялічкай палянцы. Цурчаў пад нагамі ручай, нібы гаварыў аб марнасці чалавечых намаганняў. Сядала за вязамі вялізнае чырвонае сонца, Жарнакрут гаротна войкаў у фургоне, спрабаваў скласці паламаныя дзіды. Пілат адсопваўся, надзімаў тоўстыя шчокі. «Абтрасём прах гэтага горада! Ух! Ад ног наших, хамы, это яны так, а? Беларуская двараіна? Ой, хай я не буду, Богдан Роскаш, хай я не ад Усяслава паходжу, ад свінні, ад гіены, ад малпы, калі я ім гэтага не папомню». Акіла Христос сядзеў над ручаінай, мацаў сіняк пад вокам, паліваў яго вадою. «Гэна, б'юцца як, а? Хай яно!» Яму тураваў, таксама мацаючы сінякі, Жарнакрут. «Сцеражыцеся ж людзей, бо яны будуць аддаваць вас у судзілішчы і ў сінагогах сваіх будуць біць вас». Адчэпленыя крылы адпачывалі побач з братчыкам. «Не так вы гэта», – раптам сказаў ён. «А як?» – спытаў лысы Жарнакрут. «Гэта я, лицадзей, я ведаю, як яно граць трэба, вы тут усе набраць. Вучыце тут мяне, а правал з-за вас мне ўсё паламалі, а гэта ўсё грошай каштуе». «Што ім у тваіх містэрыях? Яны людзі цёмныя. Это не тое, што прывычныя шкаляры. У нас бывала, Жарнакрут раптам устаў. «Слухай, Юрась, братчык, ведаем мы, што ты за шкаляр. Кажы, што гэта там крычалі пра агнявога змея? На кім гэта ты прызямліўся?» «Крычалі таму, што бедныя цёмныя людзі», – сказаў братчык. «Я шкаляр з Міра». Мірон Жарнакрут выбухнуў. «А білі? Білі нас за каго?» «Білі нас за тое, што мы кепска гралі. Яшчэ таму, што яны ніколі не бачылі такога. Што ім у тваіх містэрыях? Тут трэба, як у казцы пра асіну і распяцце. Цвікі не палезлі ў рукі, а асінавыя калкі палезлі. Яны, мужыкі, ведаюць, бо асінавы цвік і ў бервяно палезе». І тады распяты затросся і закляў асіну. «Каб жа ж ты всё жыццё так трэслася, як я зараз трасуся». Такое яны ведаюць, такому яны павераць. «А што?» – сказаў Роскаш. «Правда?
Праўда, перадражніў Жарнакрут. Мне лепей ведаць. Я гаспадар. А як гэта ты, гаспадар, адзін апынуўся на дарозе з фургонам цэлага пазорышча, у якім чалавек 15 было? Знайшоў дзе? Жарнакрут плямкнуў вуснамі, быццам скрыню зачыніў. Вось што, сказаў анёл. Махлярыць дык махлярыць. Што нам у гэтых бедных мястэчках? Хадзем адразу ў вялікі горад, у гародню, і зусім без розных там вяшчальнікаў пеапранёмся за мурамі, ды ў горад, і тавар лепшым бокам. У гародні людзей больш, сказаў, мацаючы сінякі Акіла. То што? Ты, Хрыста ў гародні, сам іграй, сказаў Юрасю Акіла. Я цяжкі на бягу. Для мяне гэта работа дужа шкодная. Раздзел 5. Анафема. Я сказаў яму, што няма чаго запасіць, саліць, сушыць лаянку там, дзе яе і так досыць. Нашто гэтая справа, калі і так свет трымаецца толькі на ёй і лаюцца ўсе, ад папы і да таго, хто ходзіць з чарпаком. І чым больш лаюцца, тым больш лаянка гарох у сценку. І потым, пры чым тут рыжы кот? Фарс аб анафеме рыжаму кату. Гаршком назаві, ды ў печку не стаў. Беларуская прымаўка. У той год Рым анафемстваваў Лютара. І ўсіх, хто з ім, успамінаў праклёнам Арыя, Вальдэнса, чарнакніжніка Агріпу, Гуса і Героніма Праскага, і іншых ересіярхаў. У той год Масква ўспамінала анафемай. Святаполка акаяннага і новгарадскіх жыдоўствуючых, якія адмаўлялі манастыры і царкоўнае землеўладанне і казалі, што Христос і без біскупа ёсць Христос, а біскуп без Христа. Тфу! І нашто ён тады ўвогуле? У той год гародня анафемствавала мышэй. Ніхто не кінуў горада. Ні цяжарныя, ні легкаважная моладзь. Нават калі і былі гэткія богабаязныя, то было іх так мала, што іхнія ўцёкі практычна не змянілі колькасці мышынага статка. Над гародняй білі званы, глуха бухаў дамініканскі касцёл, пагражаў бернардынскі, надрываліся званы каложы і манастыра Барыса і Глеба, трывожна гудзелі святая Ганна і набрамная Зафея, стагналі званы францысканцаў. І пагрозна раўлі, нібы адна адну праглынуць жадалі барадатыя праваслаўныя і босыя каталіцкія пашчы дыяканаў. І ў тэрмін належны не пайшлі, закон Божы пераступіўшы. Дык ідзі ж, грэшная душа. І затое хай будзе ім Іудзіна ўдушэнне, Лазарава гніенне, з глыбіні пекла Гезіева пракажэнне. Анафема, волхва імгненная смерть, анафема, анафема Маранафа, анафема, анафема. Гуд званоў быў жахлівы, рыканне бязмежных, як пячора глотак, яшчэ страшнейшае. А між тым мала хто звяртаў увагу
на анафемстваванне. Напярэдадні пасля вялікай бойкі на старым рынку людзі разышліся, але горад нібы застыў у чаканні нечага. Штосьці віравала пад вонкавым спакоем, мяшчане-рамеснікі шапталіся і глядзелі на варту з удаваным пакоем і патаемнай злараднасцю. Усю ноч з дома ў дом мільгалі нейкія цёмныя цені, і ледь толькі загулі званы ўвесь горад, і в адно імгненне устаў. Відаць, дамовіліся загадзя, што пачнуць з пачаткам анафемы. У вока мгнення высыпалі з двароў зброеныя хто чым людзі, хапалі самотных вартаўнікоў, цяклі завулкамі, зліваліся. Места валіла да старога рынку. Разбіваць хлебныя склады. Хай сабе там і мала чаго ёсць, потым можна пайсці на склады замкавыя. Немагчыма больш цярпець. Над вуліцай стаяў такі крык, што яго пачулі нават ліцадзеі за мурамі. Яны якраз апраналіся ў грубы кужэль і перапаясваліся вервіем, калі места пачало рыкаць. «Што это там?» – спытаў тонкі ладысь гарнец. Юрась ускладаў на галаву цярновы з тупымі шыпамі вянец. А чорт яго ведае. Горад! Відаць, нічога страшна. Бачыш, варта нават брамы не зачыняе. «Што рабіць будзем?» – спытаў жарнакрут. Братчык спакойна ўскінуў сабе на плечы вялізны лёгкі крыж, паправіў яго. «Хадзем!» і спакойна пайшоў да брамы. 12 чалавек у радне рушылі за ім. Следам пацягнуўся прадзёрты, брынклівы фургон. Горад крычаў страшна. Тое, што ў замку дагэтуль не ўзнялі гвалту, можна было растлумачыць толькі гулам замкавых званоў. Цэрквы былі блізка, вуліцы рамеснікаў наводдаль, замак маўчаў, але гарланне і крык каціліся ўсё бліжэй да яго. Людзей было мала, ледзь 1 з 5-10 выйшаў на вуліцы, але яны так напіналіся ў крыку, што ім здавалася, няма сілы, якая магла б стаць на іхняй дарозе. Не скало бы сотнік Карніла. Першы ўбачыў з кутняй вежы далёкі натоўп і, нягледзячы на тое, што быў цяжкадум, зразумеў, чым гэта пахне. Пыл стаяў ужо над старым рынкам. Відаць, купцы баранілі плошчу ад рамеснікаў. Не, рамеснікі з мяшчанамі яшчэ далёка. Дарогаю, пэўна, разбіваюць нечыя дамы. Чаму ж пыл над рынкам? І сотнік зразумеў. Гандляры бягуць за зброяй, збіраюцца. Будзе страшэнная бойка. Трэба разбараняць. Як? Мо бегчы па лотра? Д'ябла яго паслухаюцца. Што такое кардынал у пераважна праваслаўным горадзе? Карніла рынуўся з забрала і пабег. Шчасце, што Балвановіч тут, а не ва ўлюбённым Барысаглебскім манастыры. Балвановіч толькі што сытна з мёдам паснедаў і заваліўся адпачыць. Хай яны там задушацца са сваёй анафемай. Паўсюль бываць, здохнеш хутчэй. Замкавы мітрапалічы палац быў у 2 жылля з сутарэннямі, у 10 пакояў з каплічкай. Стаяў трохі наводдаль ад вітаўтавага палаца. Святліцы ў ім былі скляпенчатыя, нізкія, душныя, але затое вельмі цёплыя ўзімку, не тое, што агульны замкавы палац. Там, колькі ні палі, золь сабачая. Ад задухі маленькія вокны былі адчынены, відаць было, як віліся над вежамі ўспуджаныя перазвонам стрыжы.
Балванович ляжаў і соп. У яго на жываце ляжала вялізная, вельмі дарагая заморская кошка. Прывозілі такіх аж аднекуль з-за Індыі партугальцы. Прадавалі ў сябе, ў Гішпаніі, ў Рыме. Кошка была загадкава суровая, з изумруднымі вачыма, з аксамітнай карычнева-залатой шкурай. Цягнулася да пастырава аблічча, нібы цалавала, і потым вараціла морду. Ад мітрапаліта несла віном. І выпіў, казаў Балванович. Час такі, што зап'еш, і ты хочаш? Тады я побач з ложкам стаяў толькі што распячатаны глячок з мёдам і сподак суніц з вяршкамі. Грынь выпіваў чарку, мачаў палец у вяршкі і мазаў кошку па носе. Тая аблізвалася, спачатку нездаволена, потым нібы робячы ласку. Не п'еш? Як папа? Брэшаш, і ён п'е. Павінна была ведаць, калі цябе з карабля ў папскай вобласці купілі. О, шельма! Латрыга, шпіёнка ты моя папская! Чого морду варотіш? Не даспадобы? А мне думаеш, даспадобы, што лазутчыкі вакол? Самага вернага дыякана пасадзілі. А горад больш чым на 3/4 праваслаўны. Ось няхай самі ў ім і спраўляюцца. А я сам сябе пад хатні затвор пасаджу. Мне і тут няблага. І вып'ю сабе, і закужу. Цішыня, вакол, звон. І добра сабе. Ён не паварухнуў вухам, калі пачуў грукат. Нехта бег пераходамі, тупаў па сходах неяк жарабет, потым дзверы з гулам расчыніліся, і нібы нехта кінуў да ложка самавар, уляцеў у пакой, упаў ніцма Карніла. Блаславі, святы ойча! Гэта ты за блаславеннем так бег, прыхвасцень? Але брэшаш ты, святы ойча, і зыдзі, рука Ватыкана. Праваслаўны я, ойча, малаважна, такіх паўсюль паляць. 4 ты Сікст. Карніла пакрыдзіўся. Я ўжо і не ведаю, на што вы гэта намякаеце. Інквізітар ты, фараон, Саул. Лайцеся сабе, лайцеся, кідайце хульныя словы. А ў горадзе мяшчане бунтуюць, павалілі з доўбнямі, з друкамі на стары рынак. Няхай валяць. Мітрапаліт павараціўся да Карнілы задам. Дулеп ты, багамерзкі! Кошка ўскараскалася пярэднімі лапамі на Грыня ў бок і глядзела на Карнілу, нібы д'ябал з-за муроў пекла. Купец тваім насустрач кінулася з мячамі. Няхай сабе і так. Кроў прольецца. А нябесны наш айцец не проліваў крыві? Дык разбараняць трэба, з харугвамі ісці. Ось няхай Лотар з Басяцкім бяруць свае пратэсты сатанінскія, ды камара бяруць, ды ідуць. Пагляджу я. Праваслаўныя б'юцца. Малаважна. Ідолапаклоннік ты. Няхай б'юцца. Як збараняць, так я. А церквы у нас розныя там богушы адбіраюць, ды ім аддаюць. Лотар перадае вярнуць праваслаўную ніжнюю царкву. Пук ты! Рэдзька наскрэбеная, смярдзючая, якую ніжнюю?
тую руіну, што ў замку. Хай ён сам там служыць, ракам у алтар поўзае, ды спіной голай прастол ад дажджу закрывае. Філістимлянин. Там муры над зямлёю, яму да задніцы, немец ён, жаўтапузік такі, ды не тую ніжнюю, тую, што на падоле, пад балонню, і трохкупальную Ганны, сказаў Грынь. Пабойцеся Бога, і яшчэ былое спаса іконапрэабражэнне, што на гараднічанцы драўляную. Да важка. Добра, буркнуў сотнік. Толькі хутчэй мяшчане да складаў ірвуцца. Кардынал з іншымі пайшлі ўжо. Грынь Балванович раптам узвіўся так, як кошка, нібы падкінутая, пакацілася на падлогу. Да складаў? Што ж ты раней не казаў? Доўбуня ты неўтаропленая, доўгапят, ты стрыгольнік праваслаўем пракляты. Ужо я не ведаю, чаго вы мяне так бэсціце. Дарэмна вы гэта. Шатны! Адзеянні! Ух, каб ім другога прышэсця не дачакаць. Всё яшчэ гучала анафема, і раўлі валасатыя безвалосыя зяпы, а другое прышэсце падыходзіла да брамы места, уваходзіла ў яе. Не наперадзе ішоў прывязной барадзе і вусах. Адзіны, хто хоць трохі самавіты чалавек з усёй гэтай кампаніі. Ішоў і нёс на плячах вялізны крыж. Ішло за ім яшчэ 12. Усе ў радне, і на тварах іхніх было ўсё, што душа зажадае, толькі не святасць. Былі на гэтых тварах адбіткі галодных і халодных начэй пад дажджом і другіх начэй ля карчомнага агню і ў хаўрусе з глякам віна. Было жыццё, якое сяк так падтрымлівалася падманам. Ішоў, калі разабрацца, самы сапраўдны зброд. Аматары выпіць, пад'есці, пераначаваць у чужой адрыне, калі гаспадара няма дома. Ішлі камедыянты, махляры, круцялі, лабатрасы, дагоднікі свайму чэраву, гарэзнікі, насмешнікі. На тварах іхніх былі посныя, добрапрыстойныя, набожныя міны, і гэта было недарэчна і смешна. За імі грукатаў драны жалкі фургон, а перад імі ішоў чалавек з цярновым вянцом на лбе. Раздзел 6. Сысце ў пекла. Тых людзі разбараняць, бо ў запекласці сваёй бакі і галовы папрабіваць маглі, і іншыя члены папсаваць, і было б з таго шкода і псота вялікай іх мосці і верхнасці каралю. А людцы тыя біліся і дараносіцамі, і каўчэгамі, і з мостаў ваду, дзе на глыбокім адзін аднаго звяргалі, як тыя каты біліся, што засталіся ад абодвух адны хвасты. Сысце пана Езуса нават іх не разбараніла б і не суцішыла. Варлаамаў летапіс. Перад старым рынкам, аддзеленая ад яго будынкам ратушы, ляжала маленькая квадратная плошча Ростань. Крыжападобна ішлі ад яе 4 вулкі. Адна, самая кароткая, старая вулка, злучала Ростань са старым рынкам.
Суседняя з ёю вуліца, Малая Скідзельская, вяла на ўсход. Яна злівалася з Вялікай Скідзельскай і за брамай выходзіла на скідзельскі шлях, што вёў на Наваградак і Менск. Насупраць Малой Скідзельскай ляжала вулачка, што вялікай дугой ішла да заходняй брамы замка. Насупраць старой вуліца, што вяла да рамесніцкіх кварталаў. А поўдні таго дня на Ростані было непрытульна. Два натоўпы стаялі адзін супраць аднаго, збоку слабод напіралі мяшчане і рамеснікі з дручкамі, пожагамі, мечнымі палосамі, з другога боку, загаціўшы выхад з Ростані на старую, запоўніўшы ўвесь гэты кароткі завулак, калыхаўся натоўп гандляровы багатых мяшчан. Гэтыя былі ўзброены лепей, але ў бойку лезці не спяшаліся. Атлусцелі, спрыту не было ў членах, ахвоты не было ў душах. На чале натоўпу стаяў сам бурмістр Юстын у кальчузе і пры мячы. За ім шчацініліся дзідамі шэрагі багатых купцоў, цэхавых, у атачэнні асабістай варты стаялі ратманы і лаўнікі, чакалі. Але ведалі, без бойкі не абыдзецца. З варожай вуліцы ўвесь час ляцела грозная: «Хлеб, хлеб, хлеб!» Кірык Вястун не хацеў так дарэмна лезці на ражон. Паслаў абходцы раяццам 60 падмайстраў і маладых мяшчан пад рукою разбяра Клеоніка і Маркі Турая. Тыя нешта марудзілі. Проста перад сабою каваль бачыў вусы, разверстыя раты, налітыя крывёю вочы, зброю, мільганулі недзе сярод варожага натоўпу твары хлебніка і рыбнага кардынала. «Хлеб, хлеб, хлеб!» Кірык ведаў, не адаб'юць хлеба, не прымусяць падзяліцца, людзі неўзабаве пачнуць пухнуць. Вось гэтыя звычайныя людзі, сябры, гэты чорна-сівы Гео Турай і Ціхон Вус з залатымі вышэй кісці рукамі, і гэты дудар, чыя дуда зараз плача над імі, і гэты шыравокі мужык Зянон, і сотні іншых мяшчан і мужикоў. Нехта крануў яго за плячо: «Ты чаго тут, Марка? Выбраліся мы з шывальнай вуліцай на заходні абход, а там духавенства ідзе. Дарогу перарэзала, страшэнная сіла, безліч. Калі вакол замка бегчы не паспелі б, яны вось-вось тут будуць. Хрэсным ходам разбараняць ідуць». «Што рабіць?» – спытаў Клеонік. «Ісці на гэтых», – сказаў Кірык. «Прашчнікаў сюды». Народ павольна пачаў выціскацца з вуліцы на Ростань, расцякацца ў шэрагі. «Вус», – сказаў каваль, – «бяры дзесятак хлопцаў, ды запры выхад з заходняга абходу. Не пускай гэтых папоў нас разбараняць. Не хопіць мала нас, як напруць, то адступай сюды. А як яны між намі і імі разбараняць палезуць, бі па галовах», – гыркнуў Кірык. «Папоў? З розуму з'ехаў ці што? Папоў! Чаго яму мірскія справы шчаміцца? Мы ў цэрквы не ломімся». Шалёна зараўла над галовамі дуда, засвісталі над галовамі, заляскалі, пакуль тое пабруку, каб напалохаць каменні. «Хлеб, хлеб, хлеб!» Два натоўпы тыкнуліся якраз на мяжы Ростані і старой. Доўбні мільгалі рэдка, ды імі і нязручна было дзейнічаць у цеснаце. Спадзяваліся галоўным чынам на кулакі. Біліся з ярасцю, аж храбусцела. «Хлеб! Куды хлеб падзелі навалач?» Натоўпы веравалі. «Хлеб! Гной вам есці!» – крыкнуў хлебнік. Каваль навярнуў яму
Марка і Клеонік урезаліся ў рады багатых плячо да пляча. І тут Вястун убачыў, як з трэцяй вуліцы пачала выплываць залітая золатам іскрыстая маса. Над ёю клубамі віўся дым ладану. Ішоў хрэсны ход. Плылі праваслаўныя харугвы і каталіцкія пратэсты ў кранальнай еднасці. Нібыта ніколі не было і нават не магло быць іначай. Ах ты, ратуй, пане Божа, людзі твае, вылаяўся Турай. Людзі Ціхона-Вуса, хаця і вельмі павольна, але адступалі перад духавенствам. Ім нельга было біцца, яны стрымлівалі хрэсны ход дрэўцамі дзідаў, але вага тых, што ішлі, была нязмерна большая. Вястун ледь не застагнаў. Два натоўпы біліся ўпарта, чулася лясканне камянёў аб латы. З храбусценнем ламаліся дрэўцы дзід, мільгалі кулакі, лаянка, крык, праклёны стаялі над натоўпам. Але збіць гандляроў пакуль не ўдавалася. Яны стаялі на смерць, ведаючы, што калі адступяць са старой на рынак, рамеснікі кінуцца да крам і складаў, а самім ім давядзецца змагацца на мосце, а там, як гэта не раз ужо было, будуць звяргаць з вышыні ў ваду ў роў. Яны разумелі, што адступаючы можна страціць і тавар, і жыццё, і таму пасоўваліся назад вельмі павольна. Всё бліжэй плылі да месца бойкі рызы, пратэсты, крыжы, статуі на памостах, і вышэй за ўсё плыў над натоўпам убраны ў парчу і золата Хрыстос з усмешлівым васковым абліччам. «Прымірыцеся!» – закрычаў жаба. «Калі бракуе апекавання, падае народ, а пры шматлікіх дарадцах яшчэ горш падае», – зарагатаў Клеонік. «Працвітае, благаденствуе. Ну, што вам трэба? Рай жа ў нас! Памятаю, выпівалі». Лотар, замыкаўшы ад ганьбы, вельмі спрытна прыкрыў яму далонню рот. «Браткі! Братія!» – выгукнуў Балванович. «Мір вам! Мір! Што вам у гэтым хлебе? Не хлебам адзіным!» З адчаем заўважыў Кірык, што бойка суцішылася. Шмат хто зняў магеркі. Рукі, якія толькі што крушылі ўсё на сваім шляху, пачалі класці крыжы. «Пан Бог сказаў, царства маё не ад гэтага свету, а вы ў гэтым свеце хлеб сабе шукаеце. Эй, бацька, спяваеш дужа салодка!» – крыкнуў дудар. На яго гыркнулі. Невядома, чым гэта ўсё магло скончыцца, але сапсуў сваю ж справу біскуп Камар. Насупіўшы грозныя бровы, ён сказаў: «А што хлеб? Тфу!» Ён: «Хлеб!» І нібы скарыстаўшыся з ягонай памылкі, раптам страсна залямантаваў Зянон: «Язычнік ты! Паганец! На хлеб плюеш? А чым Ісус апосталаў прычашчаў?» Другі раз за 2 дні здзівіўся мужыку Вястун. Але не толькі ён, здзівіліся і астатнія. «Блюзнерства», – сказаў біскуп. Па-простаму задумаў пагаварыць, халера. Натоўп зароў, друкі ўзляцелі над галовамі, урэзаліся адна в адну дзве масы, змяшаліся, спляліся, 6 разубраныя ў золата,
ударылася аб жывы заслон, пачало свідраваць яго, імкнучыся стаць паміж тымі, што біліся. Гэта, аднак, не ўдавалася. Над месцам бойкі стаяў пах поту і пах ладану, вісела лаянка і дзікія гукі псалмоў, хісталіся ўсё ўперамешку крыжы, друкі, дзіды, зверху ўсё гэта моцна нагадвала 3 стралы, нацэленыя вастрыямі адна в адну, крыж з адламанай ножкай. У крыжа не хапала адной часткі, але ў самы разгар сутычкі з'явілася і яна. З малой скідзельскай вуліцы павольна выходзілі 13 чалавек у радня. 13, пакрытыя пылам усіх бясконцых беларускіх дарог, такіх журботных, такіх манатонных, такіх пяшчотных. «Стойце! Глядзіце!» – закрычаў нехта. Крык быў такі, што бойка адразу суцішылася. Ашалелае маўчанне павісла над натоўпам. Кірык бачыў, што ўсе пераглядаюцца, але ніхто нічога не разумее. І раптам спачатку нясмела, а потым ярасна раскаціўся над гурмою багатых рогат. Хлебнік паказваў пальцам на шэсце. «Глянь, гэты ў мешкавіне! Крыж нясе!» – рагатаў рыбнік. «І вянец! Эй, дядька, лоб паколеш!» Рогат неўзабаве заразіў і бедных мяшчан. «Морды ў іх штосьці мятыя!» – скаліў зубы Зянон. Клёнік трымаўся за жывот. «Не, глядзіце, а? Якая ў яго морда круцельская! Святы ваўкарэз!» Не рагатаў адзін Лотр. На вуснах ягоных была грэблівасць. Нават ён не зразумеў, што гэта містарыяне. Гэтага яшчэ не хапала. Самазванцы. Сказана, бо з'явяцца лжэпрарокі, сказаў камар. Всё бліжэй падыходзілі да маўклівай гурмы тыя 13. «Сотнік, возьми іх!» – сказаў Лотр. Карніла падаў знак варце і павольна рушыў насустрач ліцадзеям. Зачапіць чалавека з крыжам ўсё ж не пасмеў. Працягнуў руку да грузлага Богдана Роскаша. «Не руш мяне!» – наліўся крывёю Богдан. «Я беларускі шляхціц!» Але варта ўжо кінулася. На вачах у бяздзейнага натоўпу закіпела ярасная кароткая сутычка. «Мы ліцадзеі!» – крычаў братчык. Але ніхто не чуў яго в агульным шуме. Апосталы супраціўляліся адчайдушна. Асабліва адзін, чорны як цыган, з чорнымі бліскучымі вачыма, ставіў падножкі, штурхаў, з грукатам валіліся вакол яго людзі ў кальчугах. Урэшце на яго населі 5, прыціснулі да зямлі. Ён звіваўся ў пылі, як вугор, і кусаў ворагаў за лыткі. «Вяжы самазванцаў!» – крыкнуў пархвер. Толькі тут братчык зразумеў, чым пахне палон, і пачаў дзейнічаць крыжам. Біўся ён з дзівосным спрытам. Можна было глядзець і глядзець. Ніводная з гродзенскіх мечных ці сякерных школаў не вучыла вучняў чамусьці падобнаму. Круціў крыж, біў ім з замаху і ўколам, падстаўляў яго акурат пад занесенае для ўдару дрэўца гізаўры, і дрэўца ламалася, як саломінка. Побач з ім дзейнічалі астатнія. Акіла з разваротам кідаў воінаў ад сябе, але ўсе глядзелі толькі на чалавека з крыжам. Ужо скруцілі ўсіх астатніх.
Ужо звалілі нават Богдана, які дзерся да фургона за шабляй, а братчык усё яшчэ круціўся між тых, што нападалі, рыкаў, рабіў падманныя выпады, біў крыжам, нагамі, галавой. Урэшце нехта кінуў яму пад ногі пятлю, і ён, не заўважыўшы, адступіў і стаў адной нагою яе вяроўку. Тарганулі, яна свіснула, і чалавек цяжка бразнуўся ўсім целам на крыж. Некалькі хвілін над ім яшчэ варушылася чалавечая куча, потым усё сціхла. Схопленых пацягнулі рынкам да замкавага моста. І як пярун грымнуў, упалі за імі брамныя краты. Натоўп маўчаў. На плошчы ўсё яшчэ панавала непаразуменне. Карыстаючыся ім, хрэснаму ходу ўдалося ўшчаміцца між праціўнікамі і паступова пачаць ціснуць на іх, разводзячы гурмы ўсё далей і далей адна ад адной. Толькі што здарылася такое дзіўнае, што біцца ўжо не хацелася, а хацелася абмяркоўваць. Ды і рэдка хто наважыўся плесці на ворага цераз крыжы, пратэсты, памосты са статуямі. Ненарокам яшчэ святых абразіш. Народ паступова пачаў разыходзіцца. Радзелі і расплываліся натоўпы. Толькі што гэта былі два кулакі. Цяпер дзве рукі з расціснутымі пальцамі. Гэта што ж было? У непаразуменні спытаў Зенон. Дудар і Вястун паціснулі плячыма. Мечнік Турай плюнуў. Самазванцы, сказаў Клеонік. А брыда гэта, хлопцы. Ну, вось гэтую брыду зараз пацярэбяць. Трохі нібыта ніякава сказаў бурмістр. Пацярэбяць, сказаў хлебнік. Там, браткі, такія жалезныя ракі водзяцца. Клюшні, ого! Клёнік грэбліва зморшчыўся. Такія ракі паўсюль ёсць. Ды толькі самае, што ні на ёсць свіння можа гэтаму радавацца, ды гэтым выхваляцца. Не той кат, хто б'е, а той, хто б'ючы куражыцца. Пакажуць ім, пакажуць, бубніў хлебнік. І раптам рыбнік зарагатаў, убачыў, што натоўп ужо зусім рэдкі, што напад на рынак удалося адбіць. Што? Вот вам и бунт! Это вам не при короле Александру, что вас, белорусцев, любил, городнюю Вильню любил, королю нашему имя Жигемонт. А ты не белорусец? — спытаў Марка. А ты провер на той самой мове, что и Турай, — сказал хлебник. Погляди рыси под хвост. То хто тады? А хто прыйдзе ў горад, чыя сіла, таго і я, то і я. З замкавай брамы вырваўся ганец. Падляцеў да натоўпу, свечкай узняў коня, жалезная пальчатка ўзвілася ўгору. Радцы, гаспадары, у замак ідзіце, суд будзе. Все лаўныя і царкоўныя і замкавыя, што да суда хай ідуць. Кінулі сваю залатую гурму некалькі чалавек у рызах, паскакаў да брамы Войт, пачалі збірацца і ратманы. Двое радцаў пайшлі апошнія. Толькі тут стала відаць, што п'яныя, як сучка ў бочцы з півам. Адзін нават пасярэдзіне плошчы стаў на чацвярэнькі. З-за адчыненага акенца аднаго з дамоў зазвінеў раптам дзіцячы галасок. Матуля, яны што? Ма, яны не ўмеюць? Мамця,
Яны нядаўна з карачак усталі. І адказаў стомлены жаночы голас. Для хлеба, як скажам, твая сучка, чаго не зробіць, сынок. Яны з карачак усталі. Свіння на коня усела. Натоўп зарагатаў. Ганец наліўся барваю, пачаў гарачыць коня, пусціў яго на людзей, але тыя ўсё яшчэ смяяліся. І тады ганец злосна кінуў. Не чулі, думаеце, як вы прышэсця Хрыстова клікалі? У нас паўсюль вушы мякінныя вы галовы. Так вось, ні села, ні пала, Хрыста захацелі? Ды вам больш патрэбныя карчма, нагайка ды турмы для зладзеяў. А Хрыста вашага зараз! Порсь! Правёў рабром далоні па глотцы. Зноў зняў коня, павярнуў, пусціў наўскапыт. І дарэмна, таму што пасля ягоных слоў над людскім скопішчам павіснула прыгаломшаная цішыня. Цяжка, відаць, варочаліся думкі за зблытанымі валасамі, што звісалі на лбы. Але затое гэтыя думкі былі падобныя. Хлопцы, раптам падаў нехта голас, гэта ж ён чаго такога сказаў? Вястун абвёў вачыма ростань. Сям там моўчкі стаялі купкі рамеснікаў. Багатыя збольшага разышліся, няма чаго было тут рабіць. У каваля асекся голас, калі ён ціха сказаў: Хрыста? Паката паехаў ганец, сказаў Геў Турай. Навісла маўчанне. Слухайце, сказаў раптам Зянон, а мо і сапраўды Хрыста? Можа, гэта яны Хрыста ўзялі? Вус разглядаў залатыя далоні, нібы ўпершыню іх бачыў. Дарма з палатніны смяяліся, сказаў ён. Апосталы, халера на іх, так і хадзілі. І сапраўды радно, уздыхнула нейкая бабуля, грубае. Я ўжо ведаю, колькі той палатніны рукі мае ўткалі. Грубая, апостальская. Клёнік і Марка іранічна глядзелі на ўвесь гэты роздум. Это значыць, і мы такія самыя апосталы, сказаў Марка. Не вярзі, абарваў яго стары Турай. Людзі думалі. Людзі марудзілі разыходзіцца, хаця заставалася іх на плошчы ростань зусім мала. Маўчалі. Раздзел 7. Ключы пекла і смерці. І жывы, і быў мёртвы, і се жывы ва векі вякоў. Аман. І маю ключы пекла і смерці. Апакаліпсіс. Глава 1, сторонка 18. Вы, што вайшлі, пакіньце спадзяванні. Данта. Праз гадзіну пасля таго, як ганец паскакаў паката, ліцадзеяў вывелі з часовай маленькай цэлі ў ніжнім паверсе заходняга нефа і павялі вузкім, як падземны ход, калідорам.
Дзікія сцены і нізкая рукой дастаць скляпенне ціснулі на душу. Па баках трапляліся каморы ваякаў, у іх блішчалі на стенках шчыты і мячы, у гарачым вільготным паветры ледзь трапяталі язычкі свечак, пахла потам, скуранымі рамянямі і ржою, алеем для зброі. Варта моўчкі ішла вакола, наперадзе з паходняй ішоў пархвер, згінаючы галаву. Толькі тут можна было зразумець, адкуль такія пісягі куродыму на скляпеннях. У другім нефе каморы трапляліся радзей. Відаць, кожныя дзверы вялі у некалькі пакояў. Там, дзе гэтыя дзверы былі адчынены, можна было ўбачыць, што жытла тут багацейшыя. Віселі на мурах кілімы, срэбныя люстэркі, на маленькім наборным століку за аднымі дзвярыма Юрась заўважыў вялікія, вельмі багатыя шахматы. Увайшлі у тронную залу, скупа асветленую двума камінамі, дзесяткам смаласкопаў і верхнім святлом праз вузкія вокны. Сцены тут былі беленыя, разарваныя сям-там гранітнымі неатынкаванымі зверху брыламі. Зроблена гэта было для прыгажосці. Роўная белая паверхня, а на ёй плямамі няроўнай формы шэрыя, крывавыя, зеленаватыя бакі камяніскаў. Тут і там гэтая прыгажосць была завешана старымі кілімамі і нетутэйшымі габеленамі. На іх вісела зброя. «Схапіць бы!» — шапянуў роскаш. «Ну і дурыла!» — прашалахцеў цыганаваты. «Всім вядома, клінкі тут прымацаваныя да піхваў. Каб не хапалі зброю пры асобе караля, калі сварыцца пачнуць». Трон белай косці, пакарбаваны золатам, стаяў у другім канцы. Дзве жалезныя жывёлы нібы вартавалі яго з двух бакоў — воўк і арол. Ля сцен стаялі лавы, укрытыя налаўнікамі з сукна і футраў, і лавы-скрыні са спінкамі. З адной такой лавы служка, адкінуўшы сядзенне, даставаў зараз срэбныя і залатыя кубкі, доўгія сталовыя нажы, у кожным дюймаў 15, лыжкі і іншае, клаў іх на расстелены абрус. Падчас вялікіх прыёмаў да гэтых лаў прыносілі і ставілі літарай «П» сталы. У цыганаватага, калі ўбачыў такое багацце, аж заблішчэлі вочы. А Богдан і ўвагі не звярнуў. Глядзеў на разблёныя спінкі лаваў. На іх сядзелі за сталамі людзі, у багатых вопратках, чокаліся вялізнымі кубкамі і куфлямі, угрызаліся ў шынкі і аленевы сёдлы. «Багата жаруць!» — праглынуўшы сліну, шапянуў ён. «Змоўч!» — сказаў пархвер. Маленькія, страшна маленькія, яны ішлі залай, скляпенні былі недзе нязмерна высока, куды вышэй нават за недасяжнае дзённае святло закон, настолькі вышэй нават за яго, што безнадзейна губляліся ў цемры. Круцілася галава, калі выпадкова глянеш угору. Цьмяна зіхацеў над тронам срэбны авал з упісаным у яго прамым шацціканечным крыжам, старой яшчэ да часоў воўчага хваста эмблемай гэтых земляў. Паганскай яшчэ эмблемай, якую пакінулі за схожасць са знакам крыжа. «Гана зірні», — сказаў Акіла Кіёвы, — «гана Юры святы». Яшчэ вышэй за крыж, ужо амаль у поўнай цемры ўзносіўся над усім, пагражаў мячом прымацаванай да страменнай пятлі дзідай жалезны, крыты пацьмянелым срэбрам конны волат, агульны патрон. «Ну, крумкачова мяса», — сказаў пархвер. «Хутчэй, халеры! Вам і Юры не паможа. Магу вось вам пад канец
Дзіва паказаць. А ну ты, лысы, задніца святога Петра, ідзі да княжага месца. Жарнакрут вагаўся. Ідзі, забіваць не буду. Мірон павольна пайшоў. Перад княжым месцам падлога залы трохі на 3-4 вузкія прыступкі падымалася. Жарнакрут ступіў на першую, другую, трэцюю, і тут здарылася нешта такое, ад чаго можна было пасівець. Гулкі металічны, страшны па сіле брэх забіўся аб муры, пачаў выбухаць пад скляпеннямі. Натапырыўшы жалезныя, падобныя на пер'е, пасмы загрыўка, шырока раскрываючы пашчу, бумкаў, брахаў жалезны воўк. Павольна ўздымаліся крылы арла. Жарнакрут кулём скаціўся ўніз, пабег да астатніх. Брэх змоўк, і ад раптоўнай мёртвай цішыні зазвінела ў вушах. І жалеза на вас брэша! Выскаліў зубы Пархвер, таму што кожнаму сваё месца. І ніякаму чалавеку без дазволу вышэй першай ступенькі не ісці, і наперад не кідацца, і месца сваё ведаць. Ну, хутчэй, хутчэй! Моўчкі пацягнуліся яны калідорам першага усходняга нефа. Што будзе? — спытаў Юрася той, каго ён клікаў Іосіяй. Баюся, канец, — адказаў братчык, іначай ён бы нам таго патаемнага сродку ад замахаў не паказаў. Ты чуў калісьці аб гэтым? Не, і я. Всё, значыць, ужо вырашана. Яны ішлі ў змрочнай цішыні, трапяталі агні паходняў. Рукі звязаны, — сказаў братчык. Не думаў я, што такі хуткі будзе канец. Іосія прамаўчаў. Яны ўзняліся па стромых сходах і ўвайшлі ў судную залу. Мікіпар, — сказаў Пархвер, — ідзі зараз да Войта, вазьмі ў яго ключы ад катоўні і каменных мяхоў. Не трэба, — сказаў раптам мяккі, вельмі багаты інтанацыямі голас кута. Адпачні, сын мой, Мікіпар. Я схаджу сам. Мне трэба бачыць Войта. Ніхто не заўважыў, што ў цёмным кутку за сталом сядзеў над світкам Фларыян Басяцкі, і таму ўсе здрыгануліся ад нечаканасці. Патаемны лыцар Езуса накінуў на галаву капюшон і не пайшоў, а паплыў да выхаду. Праходзячы паўз Юрася, ласкава дакрануўся далонню да ягонай рукі. Знік. Братчыка перасмыкнула, і ён упершыню бачыў тут такіх людзей. Нібы нешта патаемна нячыстае, халоднае, недаступнае ніякім страсцям, апаганіла руку. Нібы прачнуўшыся ўначы, з жахам адчуў на ёй слізкі ход змяі. Ключ ад катоўні? — спытаў Акіла. Яно, сказаць бы, на што? Пархвер усміхнуўся. А ты што думаў, дубовы ты друг? Цябе сюды выпіваць прывялі? Дарэмна нябожчык іх свяцейства Сікст стварыў інквізіцыю? Ды ён за гэта ў лоне Авраамлем, у лоне самога сатаны, — грымнуў Богдан. Не смееце чапаць, я беларускі шляхціц, а яны мае сябры. Аднаго толькі не разумею, як людзі могуць цярпець такое, — сказаў Іосія. Ды яшчэ больш за 40 год.
Братчык упершыню за ўвесь час уважліва паглядзеў на хаўрусніка. Але глядзеў на яго і пархвер. Ацэньваў. Невялічкага росту, мо яшчэ і таму, што сагнуты, кволы на выгляд, але, відаць, учэпісты і выносны, як жмойскі конік, смешны, нават вельмі смешны. Кісці рук аплеценыя вяроўкай, вузкія і доўгія, твар худы і цёмны, валасы чорныя да сіні, нос прамы, нядоўгі, з лёгкай гарбінкай. Рот сціснуў, цёмныя вочы глядзяць дапытліва і змрочна. «Адкуль у цябе такія думкі, іудзей?» – спытаў пархвер. «Яны даўно ў мяне, тыя думкі. А чаму не носіш валасы, як усе?» «А чаму б мне насіць валасы, як усе, калі я цяпер зусім не як усе?» «Ну, глядзі, усе вы тут цёмныя, а ты з гэтай прычыны яшчэ цямнейшы, раз з гэтай шайкай звязаўся». «Сам ты з хеўрай», – сказаў непапраўны Богдан, – «я дваранін». «А вось пакаштуеце вы, як пашанцуе цямніцы». Шалфейчык раптам залямантаваў яловым голасам. «Не бойся нічога. Што табе патрэбна будзе зазнаць? Вось д'ябал будзе ўвяргаць вас у цямніцу і будзеце мець журботу». «Ціха», – сказаў Юрась. «Не крычы ад жаху, браце. Войт места гародніцы Кмунжаба, нягледзячы на тое, што з канца сутычкі на ростані не мінула і 2 гадзін, быў п'яны. З самага рання быў на падпітку, а цяпер яшчэ дабавіў раманеі. Тупое ганарлівае аблічча нібы раскісла, вочы глядзелі і не глядзелі, аславелыя, быццам засцеленыя каламутнай плеўкай. Мясісты рот закасцянеў ад самаўзвышэння, яно заўсёды абвастралася ў п'яную гадзіну. Залатая чугара схінулася, агаліўшы шырокія тлусцелыя грудзі, густа ўкрытыя воласам. Рукавы былі засуканыя, да локця адкрываючы рукі. Гэтыя мясістыя рукі займаліся цяпер дзіўнай справай. Амаль увесь невялічкі задні пакойчык, што межаваў з замкавай спачывальняй Войта, займалі глыбокае крэсла, і перад ім вялізныя начоўкі. Сажню 3 даўжыні, сажню 1,5 шырынёю. Дно было пафарбавана плямамі у чорны, зялёны, жоўты колеры. Над начоўкамі цямнеў вялікі круг, дно бочкі роўна замураванай у сценку. Рукі магната выбралі са скрыні нейкія невялікія прадметы і расстаўлялі на дне начовак. Вось яны паставілі выразаную з дрэва белую камянецкую вежу, на поўнач ад яе наводдаль каложу, будынак курыі, узвялі маленькія вежы замка, потым бліжэй да правай рукі ўзніклі валы і будынкі, у якіх кожны абазнаны чалавек пазнаў бы Менск. Пасля апусціліся на дно начовак вежы Кракава, а яшчэ далей карункавы Кёльнскі сабор. Сталі на сваё месца бліжэй да краю начовак абацтва в Кентербері і змрочны Дурбан Кастл. Далей за паласою сіняй фарбы жаба паставіў прыступчатую юкатанскую піраміду і нешта накшталт
пагады, паколькі на дне начовак там было напісана «Вялікая Чыпанга», ці то Японія. Ён не разбіраўся, дзе там што. Проста абазнаныя людзі шмат разоў паказвалі яму, дзе што павінна стаяць, і ён мог рабіць гэта нават п'яны, а значыцца, ва ўсіх гэтых ягоных дзеяннях было не больш ведання краіны цвердзі зямной, чым у пчалы, якая будуе соты, ведання геаметрыі. Служка ўжо некалькі разоў гукаў яго. Жаба не звяртаў увагі. Ваша мосць. Маўчанне. Рукі цяпер ставяць на дно лясы. Шмат лясоў. Ваша мосць. Гэтыя хадакі са шчучынскага наваколля просяць падатак збавіць. 42 чалавекі па колькасці вёсак не ідуць прэч. І не думай. Ідзі з падарункамі, і добра табе будзе, сказаў Саламон. А я ў калегіуме вучыўся. Не трохі разумнейшы за Саламона. Пасля на дне начовак з'явіліся ўжо хаткі, дамочкі, садкі, кароўкі і конікі на зялёных плямах. Крыкам крычаць, ваша мосць. Тады павесіць, гікнуў жаба. Павесіць. Карай сына і не абурайся крыкам ягоным, сказаў Саламон. А я разумнейшы за Саламона. Я, можа, сам ёсць Бог. А? Так, ідзі. Служка пайшоў, вырашыўшы ўсіх не вешаць, а павесіць дзеля постраху аднаго-двух. Жаба расстаўляў цяпер на дне фігуркі людзей. Лялькі былі драўляныя. Рукі іхнія, змацаваныя на суставах ніткамі, боўталіся. Урэшце скрыня апусцела. Войт пацягнуў суляі і адставіў яе. Абапёрся падбароддзем на кулакі і зверху стаў глядзець на ночвы. Плылі рэкі, стаялі гожыя гарады, пасвіліся на паплавах чароды. Жаба глядзеў на гэтую жывую, шчаслівую зямную лагчыну з замілаваннем. Хочаш да мяне? Спытаў ён у адной лялькі. Лялька маўчала. Глядзі, пашкадуеш. Ён узяў суседнюю фігурку і паставіў яе бліжэй да хаты. Потым уздыхнуў і выцягнуў з дна бочкі шпунт. У начоўкі немоцным струменем паліла вада. Ад чалавека да жывёлаў і гадаў, прашаптаў жаба. Ноздры ягоныя дрыжэлі, пашыраліся. Вада ўжо разлілася па дне начовак, дасягнула лялькам да каленяў. Жаба пераставіў тых з іх, што былі блізка, на стрэхі хацінак. Астатнія паступова заліваліся вадою і не ўсплывалі, бо ў ножкі быў заліты свінец. Вось ужо заліло авечак, кароў, коней
Некаторыя чарапяныя і касцяныя фігуркі ўсплылі, бо былі пустыя ўнутры. Вада паступова набіралася ў іх, і яны павольна апускаліся ў яе. Астатнія засталіся, варушылі пад напорам плыні рукамі, уздымалі іх па меры таго, як падымалася вада, нібы цягнулі гэтыя рукі да тых, што былі на стрэхах. Потым вада заліла іх з галавой. Яны стаялі, узняўшы рукі ўгору. Плынь пачала ўкрываць дворныя пабудовы, дахі. Войт узяў адну ляльку са страхі і паставіў яе на званіцу. Вада ўжо заліла хаты і дрэвы, толькі плавалі, паступова запаўняючыся вадой, некалькі лялек. Маленькія бурбалкі вырываліся ў іх з ратоў. Відаць, у паветраны звон іхняга полага цела вялі тонкія, як волас, праходы. Жаба ўзяў адну фігурку і паставіў яе на край ночваў. Усміхнуўся ёй. Заліло ўжо і званіцы. Павольна ішлі на дно плыўцы. І калі ўсе яны зніклі, Войт зняў з краю ночваў самотную фігурку, апусціў яе на ваду і стаў сачыць. Якраз у гэты момант дамініканец праслізнуў у дзверы. «Хадземце, ваша мосць, хадземце, сын мой!» «Куды?» Не адрываючыся ад відовішча, спытаў магнат. Рада сабралася. Самазванца гэтага Хрыста з апосталамі судзіць. «О, гэта я заўсёды!» Фларыян заўважыў стан свайго субяседніка. «Можаце і застацца, нам толькі ключы ад апраметнай». «Не, — закруціў галавою жаба, — гэта, можа, у іншых войтаў так. А я такі войт, што ключы гэтыя ў мяне заўсёды на поясе. Без войта не адчыніце. Хочаце адчыніць? Ідзіце па войта. Раз апраметная адчынена, значыцца, войт там. Дзе кат?» Паскакалі за ім. Добра, добра. Фларыян басяцкі глядзеў на начоўкі. «Нашто ж гэта вам пэцкацца па дробязях? Улады і сілы над гэтымі мясцінамі ў вас хапае». І раптам зразумеў, сказаў з бацькоўскай усмешкай. Разумею, спроба перад вялікімі справамі. Але Войт пайшоў за мніхам, на імгненне затрымаўся ў дзвярах і кінуў прагны позірк на начоўкі. Там, на паверхні вады, нікога ўжо не было. Роўняць. Раздзел 8. Кат. Ад першых людзей мая праца ідзе. Старая яна, як рай. Бог караў выгнаннем першых людзей. Каін Авеля смерцю караў.
над цара, калі трон свой няўчасна украдзе, на плаху валочыць кат. І значыць, галоўны кат між людзей. І значыцца, кат прымат. Сярэдневяковая лацінская эпіграма. За апошняю з гародзінскіх слабод у глыбокім вільготным яры наводдаль ад усялякага жытла прыткнулася ля крыніцы халупа пад дзярновай страхой. Ганец скочыў з каня, штурхнуў скалочаныя заполкаў дзверы і спыніўся. Так раптоўна пасля сонечнага святла цемра ўкрала вочы. Некаторы час ён стаяў, нібыта сляпы, потым убачыў акенца, сноп святла, у якім курыўся дым, і высока над сваёю галавой дзве пары зялёных вачэй. Вочы на хвіліну зніклі, потым нешта мякка ўдарылася аб падлогу, і вочы загарэліся ўжо каля зямлі. Наблізіліся, нешта мякка пацёрлася аб ганцову нагу, ён закалаціўся ад мярзоты. «Агысь!» — кінуў ён безасабовы выгук, таму што не ведаў, якую істоту ён гоніць. Свінні ён крыкнуў бы «Аюц!», авечцы «Ашкір!», але тут, не ведаючы, жывёла гэта ці, можа, сам д'ябал, разгубіўся. «Апсік!» прагучала з цёмнага кута. Кот адышоў і завуркатаў. І толькі калі ён трапіў у квадрат святла на падлозе, ганец зразумеў, чаму ён не бачыў яго. Кот быў чорны, як кітайскі атрамант, і як сама цемра, вялізны з ягня гладкі кацяра. Вочы трохі прызвычаіліся да цемры, ганец убачыў невялікі пакой. Падлога была гладка адгабляваная і напалову, дзе бліжэй да ложка, укрытая шкурамі. Ложак таксама быў пад шкурамі, а над ложкам віселі два мячы, абодва двухручныя і даўжынёй амаль з чалавека. Роўны прызначаўся для дваран, палітычных злачынцаў і увогуле дзеля перарывання тых злачынстваў, у якіх суд не знаходзіў элементаў ерасі. Працаваць яму з гэтай прычыны даводзілася рэдка. А хвалісты, які не толькі сек, але яшчэ і рваў мускулы, быў дзеля людзей больш простых і еретыкоў. Гэтаму даводзілася працаваць і працаваць, каб не такая акалічнасць, што прастанароддзе ахвотней вешалі, а еретыкоў палілі. Такім чынам зберагалася ўласцівая натуры раўнавага. На лязе хвалістага мяча было выразана апошняе слова на дарогу. «Дык ідзі ж!» Хаця кат лаціны не ведаў. Стаялі яшчэ ў пакоі ў самым цёмным куту разьблёная шафа, на якой блішчалі вочы другой невядомай істоты, стол і рознакаліберныя крэслы. І ад гэтага рабілася непамысна, бо адразу ўспаміналася, што кат мае права на адну з рэчаў з канфіскаванага абсталявання асуджанага. Астатнія забіралі суддзі і следчыя, аддаючы сёе-тое даносчыку. Халупа, відаць, была ўкапана ў схіл яра, таму што вельмі малая знадворку яна мела працяг. Вялікае, зусім цёмнае памяшканне, падобнае на пуню. Памяшканне было аддзелена ад першага пакоя
завесай заблезлых шкур. Чаму не прыйшоў пархвер? Спытаў той жа самы голас. Па мяне заўсёды прыходзіць пархвер. Сёння яму не да таго, сказаў цемру ганец. Як гэта не да таго? Ён што? Не мог мне выказаць павагу? Ён што, не ведае, хто я? А што ён павінен ведаць? А тое, што з высокіх людзей толькі шчаслівы пазбягае маіх рук, як і д'яблавых лап. І таму са мной трэба сябраваць. Як трэба мець на всякі выпадак прыяцеляў і ў пекле. Важная справа, гаспадар. Ну, добра. Вочы ўрэшце прыстасаваліся да цемры. Толькі верх шафы безнадзейна губляўся ў ёй, і таямнічай істоты нельга было разгледзець. Але астатняе было відаць. Кат сядзеў ля ложка на падлозе і складаў з пруткоў нешта дзівотнае з крыламі. Зараз, сказаў ён, дамайструю вось толькі і паскачам. Быў ён шырокі ў плячах, руках і клубах, але нейкі млявы і нібыта нават спешчаны. Аблічча шырокае, бровы чорныя, жорсткія мускулы ля рота. І дзіўна было бачыць у невялікіх вачах адценне нейкай дзіўнай меланхоліі, а ў беспярэчных складках ля рота іронію і расчаравання. Гэта чаго? Я, братка, вынаходца. А гэта на што? Клетка? Сказала з шафы невядомая істота, нібы ў бочку. Змоўкніце, пан, сказаў туды кат. Так, гэта клетка. Памаўчаў, потым сказаў з прыемнай канфідэнцыйнасцю. Разумееш, шырыцца маці наша царква. І рымская шырыцца, і ўсходняя, рымская асабліва. І невядома, якая возьме верх. А хутчэй за ўсё, рана ці позна памірацца. І прыйдзе час, будзе яна, правая вера, над усімі інымі паганскімі верамі, над усім светам. І нават над жывёламі і гадамі. Усіх, хто хоць трохі іначай думае, змяце. І будзе тады рай, цішыня і добра растварэнне воздухоў. Чалавека, яго маці наша пяшчотай, ды неадступным апекаваннем, ды бацькоўскімі клопатамі уловіць у мярэжу Божага царства і любві. А вось з жывёламі і гадамі цяжэй. Яны сабе скачуць, гуляючы вясёлымі нагамі, поўзаюць, ды лётаюць, ды пяюць, і няма ім справы, што распіналі калісьці хрысціян. І, значыцца, цяпер хрысціяне да сканчэння свету павінны распінаць і іншых і панаваць над імі. Паспрабуй улаві іхнюю душу. І ніхто над гэтым не думае. Ні філосафы гэтыя, ні акадэмікі, ні паэты, ніхто. Ёсць, вядома, ёсць, ну, нічога не скажу. Але неяк усё бяскрыла, неяк усё толькі на людзей. І раз яны, саплівыя кніжнікі, не хочуць думаць аб будучыні чалавецтва і ўвогуле ўсяго жывога,
Трэба гэта ўсё ўзяць у нашыя моцныя рукі. Мы не падрыхтаваліся. І камусьці трэба думаць аб будучыні і рыхтавацца. Ось я сціплы чалавек і майструю. Кат прымацаваў да паробкі другое крыло. Гэта клетка для салаўя. Ён разглядаў яе з пяшчотай і законным гонарам творцы, з крыламі, лятучая. Лётай сабе ў ёй, ды слаў пана Бога і нашу царкву. І нечакана лёгка ўскінуўся на ногі. Хадзем, чаго табе пакажу. Ён хутка пайшоў да завескі, адшморгнуў яе і запаліў свяцільнік. У няпэўным мігатлівым святле праступілі ля сценак вялізнай пуні дзесяткі дзівотных, незвычайных для вока машын і спаруд. Усясільны ён, усё ён можа, чалавечы мозг, калі з ім Бог і царква, сказаў Кат. Бачыш, унь прыбор для здабывання мозгу цераз нос і даследаванне яго на прадмет небяспечных думак. Бяда толькі вымае добра, а вось назад уставіць, калі нічога не знайшоў. Гэтага яшчэ не дабіўся. Нічога, даб'юся. Гэта доўбня з прываднымі коламі. Калі ўдала стукнуць год у 13, ніякіх думак і замераў чалавека больш не застанецца, акрамя замеру маршыраваць і атрымоўваць за гэта хлеб. Ён песціў рукамі машыны. А ото клеткі. Адна клетка была вялізная, як карабель, абцякальнай формы з шарнірнымі лопасцямі. Унь плаваючая клетка з плаўнікамі для кіта. А унь там, бачыш, з нагамі бегаючыя для львоў. Это, брат, тут тыдзень можна паказваць. Клеткі розныя. Хачу яшчэ такія, каб поўзалі прыдумаць. Для чарвякоў. Для чарвякоў, бадай што, лішняе, падаў голас ганец. Ну, не кажы, мала што. Яны таксама ля карэнняў рыюць. Паехалі? Ён падпяразваў сарочку скураным рэменем з кручкамі. Сарочка была відавочна з чужога пляча, і ганцу зноў стала непамысна. Кат узяў меч. Можа, і не трэба, сказаў ганец. Ну, на всякі выпадак, а што? Ды еретыкі. У лепшым выпадку вешаць, а то і вогнішча. Кат расплыўся ва ўсмешцы. Ну, брат, гэта ты добрае прынёс, гэта... Уга! Падзяліла захапленне, сказала замест гаспадара істота на шафе. І толькі зараз у святле свяцільніка ганец убачыў там вялізную ў палову сажня кугакаўку. Ён ніколі не бачыў такіх. У 2 разы большая за любога пугача. Ганец пазадкаваў да дзвярэй. Ну, звяры, сказаў Кат. Не дурэйце тут без мяне. Заставайцеся разумныя. Я вам за гэта мяса прывязу з горада. Яны павольна ехалі берагам Нёманам. Сонца было ў зеніце і паліла няшчадна і нелітасціва. Я, брат, чалавека ведаю да апошняга, разважаў Кат.
як ніхто больш. Работа ў мяне старадрэўняя, пачэсная, ганаровая. З усімі вялікімі людзьмі, ужо не кажучы пра ўсіх разумных, знаёмы. І раптам ганец зноў убачыў на катавым твары расчараванне і меланхолію. Але работа ў мяне няўдзячная. Гандляр, скажам, дагодзіць пакупцу, яму рукі ціснуць. У наступны раз да яго прыйдуць, а да мяне. Лекару ад таго, хто ачуняе падарункі. Кат усхліпнуў. А я стараюся. Начэй не сплю для агульнай, для грамадскай карысці, а мне, хоць бы хто. Айцы царквы, вядома, не ўлік, іх можна не браць пад увагу. Але нічога я так не хачу, як чалавечай падзякі. Мне ад людзей бы дзякуй. Сказаў бы хаця адзін: вось, братка, здорава ты з мяне галаву знёс. Я проста цяперака на 7-м небе. Дык не. Сёння хаця каго? Чего это ўвесь синедрыён собраўся? Хрыста з апосталамі смерцю караць. Кат спыніў коня. Жартуеш ці што? Ды не, правда. Бацюхны, сказаў кат. Ой! Што, не любіш? Ды не, выпадак які рэдкі, шчасце, якое прываліла. Кат задумліва усміхнуўся сонцу і жаўрукам. Яны набліжаліся да брамы. Лічыну апусці, не лічыну, а забрала для барацьбы за справядлівасць. Кат апусціў чырвоную маску. Пане мой Божа, шчасце якое! Слухай, няўжо грамада не падзякуе, не адзначыць маёй працы, доўгай маёй працы? І ён, слухай, яму ж усё адно ўваскрасаць. Можа, і пахваліць? А можа, хутчэй, братка, хутчэй. Яны пусцілі коней наўскапыт. Калі яны праязджалі праз ростань, рэдкія людзі былога натоўпу яшчэ аставаліся на ёй, сядзелі ля ратушы, маўчалі, і маўчанне стала яшчэ больш хмурнае, калі ўбачылі конніка ў чырвонай масцы. Паскакалі, сказаў Зянон, убачыўшы ката і ганца. Паскакалі. Гіяў стругаў мечнай загатоўкай трэсачку. Марка і Клеонік гулялі ў косці. Нічога не сказалі, толькі змрочна прасачылі за коннікамі. Каб самазванец, яны б так хутка па ката не паскакалі, не павезлі, сказаў Дудар. Ясна, кінуў Кірык, абмішуліліся мы. На нашых вачах другі раз Хрыста ўзялі, а мы далі ім узяць. Апошнюю нашу абарону перад мытарамі. Шкада. Кінь глупства вярсці, галава, усміхнуўся Клеонік. Проста чалавек, людзі, таму і шкада. Каваль ужо амаль кіпеў, раз хапаюць, раз адразу па ката ды на каразн. Значыцца, гэта не проста людзі. Вуз глядзеў на свет змрочнымі вачыма праз бліскучыя залатыя пальцы. Да нас прыйшоў. Ведаў, што кепска.
Каб нас абараніць прыйшоў, узвысіў голас вястун, каб горад свой абараніць ад голаду, ад іхняй чумы, ад падаткаў, ад манахаў, сам Христос. То што? Дамо? І раптам ён ускочыў, абвёў вачыма бязлюдную плошчу, сляпучыя пад сонцам муры, зачыненыя ад гарачыні аканіцы. Эй, людзі! Плошча маўчала. Людзі! На ўвесь голас крыкнуў Кірык. Забойства! Христос прыйшоў у гародню! Раздел 9. Дно пекла. Помысли, мог я без вачэй вільготных на твар зямны глядзець, на воблік твой, так звернуты, што плач вачэй гаротны між ягадзіц каціўся баразной. Данте. Дзе ты, бяда, радзілася, што за мяне учапілася? Песня. Яны стаялі ў вялікай суднай зале, толькі цяпер не ля дзвярэй, а ля ўзвышэння, на якім высіўся стол. Нікога больш сёння ў зале не было. Занадта важлівая была справа, каб дапусціць кагосьці з пабочных, хай сабе і багатых людзей. Толькі гэтыя 13 з трапяткімі адбіткамі полымя на тварах, перад імі стаяла жароўня, і ад яе агню, здавалася, былі ружовыя хітоны з радна і крывавыя твары. Ды яшчэ варта, латы іхнія ад вобліскаў наліваліся чырванню, дрыжэлі і нібыта плавіліся, ды яшчэ кат са скрыжаванымі на грудях, голымі па локаць рукамі ля дзвярэй у катоўню. Ды яшчэ высока за сталом увесь вялікі гародзінскі сінедрыён. Войт жаба ад замкавага і магістрацкага суда, адзін у 2 іпастасях, Юстын і Рацый ад магістрата, радзецкага і лаўнічага суда, Балвановіч з 4 бязлікімі папамі і Лотр з камаром і басяцкім ад суда духоўнага. Іосія паказаў вачыма братчыку на канец прэнга, каб даўжэйшы быў падважнік, канец гэты прасунулі ў адтуліну ля дзвярэй катавальні. Правасуддзе прыгадала падсудным, што яно такое, намякнула, якое яно, прыўзняло з сапраўднага свайго аблічча краёчак самавітай і гожай маскі. Круцельскі юрасёвы твар скрывіўся. Ён уздыхнуў. Зала чалавеказнаўства, прашаптаў іудзей. Братчык невесела усміхнуўся. Тут прызнаюцца ў тым, чаго не рабілі, сказаў Іосія. Ну, гэта не навіна, аднымі вуснамі сказаў братчык. Упаў удар молата. Дык вось, сказаў Лотр. Што прымусіла вас, агідныя еретыкі, імя Хрыста, Пана Бога нашага і апосталаў ягоных сабе прыпісаць і прыўлашчыць? Мы лицадеі, з воцатнай усмешкай сказаў лысы Мірон Жарнакрут. Праўдзівей я лицадей, іх я проста ўзяў сябры. Астатнія былыя мае сябры выгналі мяне разам з фургонам, спытаў Басяцкі. Маўчанне. Добра, сказаў Лотр. А што прымусіла вас, няшчасныя, пайсці з ім? Ну, вось хаця б ты, мардаты, як цябе?
Малады бялёсы мардач спалохана заміргаў вачыма. Хлеб? Сенедрыён нават не пераглянуўся. Але кожнаму нібы стукнула ў сэрца. Гэтыя дні, суд над мышамі, збіццё хлебніка, сённяшняя анафема, пабоішча на ростані, магчыма, змова, агульнае незадавальненне, і тут яшчэ гэтыя. Хлеб? З асаблівай значнасцю спытаў камар. У братчыка нешта заенчыла, замерла ўнутры. Спачатку пархвер паказаў ім таямніцу жалезнага ваўка, якая, магчыма, магла ўратаваць караля ад нападу. Цяпер ім задалі гэтае пытанне. Ён зразумеў, што паратунку няма і што ведае гэта ён адзін. Юрась пакасіўся на астатніх. Відовішча, вядома, не з лепшых. Радно, скураныя поршні, зблытаныя валасы, морды людзей, што здабываюць штодзённую лусту хлеба круцельствамі і маной. «Жарнакрут брэша», — сказаў ён. «Все яны прысталі да мяне. Мы, вядома, трохі махлярылі, але мы не зрабілі нічога дрэннага. І нават калі мы зрабілі невядомы нам злачин, адказ мой». Лотар глядзеў на яго дапытліва. Высокі, дужа добра збіты, валасы залатыя, а твар нейкі смешны. Густыя бровы, вочы ненатуральна вялікія і празрыстыя, аблічча мятае. Чорт ведае, што за чалавек. «Ты хто? Адкуль?» «Юрась братчык, з п'янага двара. Пачынак п'яны двор». «Прасачы там», — сказаў Лотар пану земскаму пісару. Пісар зашалахцеў вялізнымі аркушамі скураной кнігі. Гэта быў вялікі чарцёж княства. Кардынал глядзеў у вочы чалавеку. Вочы не міргалі. Наадварот, Лотар раптоўна адчуў, што з іх нешта нібыта льецца. І памякчае ягоны гнеў і ягоную цвёрдую рашучасць. Не магло быць сумнення. Гэты запылены прайдзісвет, гэтая шэльма, што гандлюе ўласным круцельствам, нібыта рабіў яго кардынала дабрэйшым. Лотар адвёў вочы. «Няма такога пачынка п'яны двор», — сказаў пісар. «Ну?» — спытаў Лотар. «Правільна, няма. Цяпер яго няма». «І жыхароў няма», — сказаў Юрась. «Ну-ну», — спыхнуў камар, — «ты тут на нашых душах не іграй. Татары ці хто пабілі?» «Татары, толькі не абрэзаныя, не раскосыя, не ў чалмах». Басяцкі звузіў вочы. «Ясна, не круці. Чаму няма ні ў чарцяжы, ні ў пісцовых кнігах? І не магло быць?» «Ясна», — падумаў Юстын. «Пайшлі, відаць, у лес, расчысцілі пачынак, ды і жылі. А потым з'явіліся татары і пабілі. За што? А Бог яго ведае, за што. Можа, ад пабору ўцяклі людзі, а можа, сектанты. Веру сваю еретычную ратавалі, і за тое, і за другое выбіць маглі». «Ляднікі?» — спытаў Балванович. «Вольныя аратаі лясоў?» «Не магу напэўна сцвярджаць», — сказаў з усмешкай братчык. «Мне было 7 год. Я вырас на гнойнай кучы, а ўзмужнеў сярод ваўкоў». «Так», — сказаў Лотар. «Ты гаворыш неяк прасталюдзін. Чытаць умееш?» «Умею». «Распусцілі гадаў», — буркнуў жаба. «Дзе вучылі?» «У калегіюме».
Ясна, зноў падумаў Юстын. Бацькоў, відаць, выбілі, а дзіця аддалі ў Божы дом. А потым, калі ўбачылі, што не здох, узялі ў калегіум. Ён думаў так, але паручыцца ні завошта не мог. Магло быць так, а магло быць і так, што прайдзі свет маніць. Можа, і зусім таго п'янага двара не было, а гэты каралёў злачынец ці ўвогуле адроддзе пекла. У якім калегіуме? Я шкаляр мірскага калегіума. Калега! Зароў жаба. Лікуй, кароль Юпітер! Лотар пакасіўся на яго, жаба змоўк. Бурмістр Юстын бачыў, што ўсе, акрамя яго і пісара, глядзяць шкаляру ў вочы. І ён не глядзеў. Так яму было лягчэй. Пісар гартаў другую кнігу. «Няма такога шкаляра», — сказаў ён, — «ні ў міры і не ва ўсіх калегіумах, парафіяльных школах, бурсах, царкоўных і іншых школах няма такога шкаляра». «Так», — сказаў братчык, — «цяпер няма. Я былы мірскі шкаляр». Пісар працаваў як машына, і сярод тых, што скончылі і атрымалі, мяне выгналі з калегіума. Дзіўна. Юстын фізічна адчуваў, што гэты невядомы хлусіць. Мо таму, што не глядзеў яму ў вочы. Яму было дзіўна яшчэ і тое, што вераць гэтаму валацугу ўсе астатнія. «За што выгналі?» — прачнуўся біскуп Камар. «За памяркоўнасць, спагаду і сумненне ў веры». Юстына аж перасмыкнула. «Вераць і дапытваць не будуць. Вераць, што ты з п'янага двара, што ты шкаляр, але што ж ты гэта зараз сказаў? Як з месіка зваліўся, дурыла, а? Распісаўся ў самым страшным злачынстве. Хай бы тут быў папа, Лютар, усе бацькі ўсіх цэркваў, для ўсіх іх няма нічога горшага за гэта. Цяпер канец. Як ён сочыць за тварамі ўсіх. Іншаверцам, пэўна, спагадаў?» — спытаў Лотар. Юрась усё маўчаў, глядзеў у вочы людзей за сталом. Адна нянавісць была ў іх, адно непрыняцце. Братчык адвёў вочы. Спадзявацца не было на што. У чым сумняваўся? У святасці лота, пан Лотар. Я чытаў. Я даволі добра ведаю гэтую гісторыю. Анёлы дарэмна ўступіліся за свайго сябра. Не трэба было паліваць нечасцівыя гарады агнём. Не варта было ратаваць адзінага праведніка. Ледзь ён пазбегнуў небяспекі, як учыніў яшчэ горшае. Паўсюль адна брыда. Павольна жывуць і змяняюцца людзі. Цяжка жыць сярод іх і паміраць. Але што зробіш? Вольныя мы з'явіцца ў гэтым свеце і ў гэты час, але нявольныя выскачыць з іх. Кожнага кліча ў свой час зямля. Нешта такое дзівотнае ты ўкладаеш у вушы нашыя, сказаў Басяцкі. Ні храна не зразумець. Ну, я і пайшоў па зямлі. Без надзеі, але каб ведаць усё і жыць, як усе. Ні мне, ні ім і ні вам нічога не дапаможа. Шчасце не з'явіцца перадчасна. Але застаецца цікаўнасць, дзеля якой мы, як бы гэта вам сказаць, з'яўляемся ў гэты свет, калі наш Бог вядзе нас у яго.
поверылі усякаму, нават самаму цёмнаму слову, падумаў Юстын. Што за сіла? Іншых ужо катавалі і правяралі, а тут... Але нічога, вогнішча яму не мінуць. Маўчанне вісела над галовамі. Усе невыразна адчувалі нейкую няёмкасць. Сказаў Лотр. Ну, а ты адкуль? Іудзей? Ты хто? Іудзей паспрабаваў выпрастацца, але яму гэта дрэнна ўдалося. Развёў вузкімі далонямі, насцярожаны і сурова глядзеў на людзей за сталом. Пацягнуўся быў пальцам да скроні, але ўраніў руку. Ну, што вам сказаць? Ну, мяне выгналі-ткі са слонімскага кагалу. Я Іосія, бен Равуні. І бацька ў мяне быў бен Равуні. І дзед. Д'ябал, прабачце, лёс прыгнаў прадзеда майго дзеда сюды. Спачатку з Іспаніі пайшлі маўры, потым яму давялося ўцякаць і з Малёркі. Каму ахвота быць чуэтам. Потым быў Ціролі, была разня. Потым разня ўжо была паўсюль. І адусюль беглі сюды, бо тут быў прыстанак. Хто ведае, ці доўгі ён будзе? Дамініканец усміхнуўся. Братчык заўважыў гэта і перавёў позірк з яго на Іудзея, незнаёмую аповесць, якога ён слухаў з жахам, з пагадаю і агідай. Я быў у Іспаніі, сказаў Басяцкі. Равунні глядзеў на яго і адчуваў, як жах бяжыць у яго ад лапатак да самага таго месца, дзе, як сцвярджаў папа Сікст, ва ўсіх ягоных суплеменнікаў знаходзіцца хвост. Ніхто лепей за Равуні не ведаў, як мала грунту пад гэтай гіпотэзай. Але неўгрунтаванасць і няслушнасць у гэтым выпадку можна было б пераканаць. Толькі ўсё жыццё ходзячы без портак. І ні аднаму яму. А гэтага не дазволіў бы ніводны цывілізаваны ўрад, ніводная рада. І таму ён халадзеў. Яму не раз ужо даводзілася бачыць такія вочы. Няхай нават не самому, няхай памяццю прашчура. Вось яны з'явіліся і тут. Наколькі лягчэй было жыць між напалову паганскага народа. Але ён быў выносны і ўчэпісты, як дзяржы дрэва на скале. І таму ён не закрычаў, а упершыню за ўвесь час усміхнуўся. І тут адкрыліся зубы такой сляпучай белі, што бурмістр Юстын усміхнуўся в адказ. «Прыемна чуць, што вы пабывалі ў такім падарожжы», – сказаў езуіту Равуні. «Колькі вы ехалі адтуль?» «2 месяцы». «Ну вось, а мне на гэта спатрэбілася амаль 2 вякі. Можаце-ткі мне паверыць?» «У мяне в Іспаніі быў адзін друг», – усміхнуўся Басяцкі. «Толькі адзін?» – нечакана для сябе самога спытаў Богдан Роскаш. «Ён адзін быў варты 1000». І мніх зноў усміхнуўся, бо ўспомніў парады гэтага друга наконт народа беларускай зямлі, які ў грасу язычастве дагэтуль трымае ідалаў і слова і больш, чым у Хрыста, верыць у Маці Божую. Хаця ўсім вядома, што яе адзіная заслуга была нарадзіць Бога чалавека, які ўвесь час засмечаны ерасцю. Успомніў ён і другія парады вялікага друга. Наконт гэтых, якім па недахопу рэўнасці Божай і дбання аб ягонай велічы далі тут прытулак. Успомніў ён і парады аб ведзьмах
і ведьмарах. І таму, што ўсяму гэтаму заставалася жыць нядоўга, і таму, што вось гэтых ужо заўтра ўзвядуць на вогнішча, каплану стала лягчэй, і ён усміхнуўся яшчэ. На гэты раз і ўдзею, роскашу і юрасю. Гэты друг казаў мне, што калі еретыкі накшталт гэтага шкаляра пусцілі такіх, як ты, сюды, над галовамі прыхадняў віліся совы. Равуні таксама разумеў, што заўтрашняга полымя не абмінуць. Наўрад ці ніхто не разводзіць соў. Мы таксама. Гэта няправда, мніх, сказаў братчык. Я ведаю. Чалавек, які быў пры гэтым, усё запісаў. Я чытаў яго запісы. Гэта праўдзівая кніга, кніга жыцця. Больш ніхто не запісаў бы так. Іудзей зноў усміхнуўся белазубай усмешкай, лыцар Езуса паглядзеў на яго і раптам спытаў: гэта праўда, што вы ўзялі ад старажытных ібераў агідны і брыдкі Богу звычай паласкаць свае зубы мачою, і таму вось хаця б у цябе яны такія белыя? У мяне яны таксама белыя, сказаў братчык. І ў многіх тут хто здаровы. Але яго ніхто не слухаў. Ну? Спытаў дамініканец. Адкуль гэта вядома? Спытаў Іосія. Катул, хаця быў паганец і кнігі яго паляць, данёс да нас гэтую звестку. Чым хвалішся, трусінае адроддзе, ты, кельцібер брыдкі, мо выскалам зубоў, што ты мачой мыеш. Яшчэ. І хто з тых кельцібераў белазубейшы, той, значыць, і мачу хлябтаў руплівей за ўсіх. Гэта брыдка, раптам сказаў Юстын. Вядома, брыдка, згадзіўся жаба. Это абрыдліва, сказаў Юстын. Ну? Спытаў Фларыян. Магчыма, сказаў Равуні. Я вось увесь час гляджу на вас. У вас зубы яшчэ бялейшыя за мае, і вы былі ў Іспаніі. Па зале пракаціўся кароткі рогат і змоўк. І толькі тут усе заўважылі, што ў мніха сапраўды белыя, але вострыя, як у сабакі, зубы. Ніхто неяк раней не заўважаў, таму што ён вечна усміхаўся, але толькі аднымі вуснамі. Гэта мярзотна ўрэшце, узвысіў голас Юстын. Я забараняю гэта. Няхай агонь, абы не пляваць на вогнішча. Звер ірве ворага на кавалкі, але не паплюжыць яго. І чаго варты воін, які займаецца тым, што ганьбуе і бэсціць праціўніка? Што б вы сказалі аб бітве, дзе абодва бакі замест таго, каб біцца, узводзяць паклёпы адзін на другога? Вы што? Шчыра здзівіўся мніх. Мне абрыдла. Я хрысціянін, як хрысціянін дбаю аб веры і таксама не люблю людзей, якія распялі майго Бога. Але тое, што вы кажаце, паклёп. Гэты ваш пісака, па-першае, не бачыў ніводнага іудзея. Ён проста не славіў шчаслівага суперніка ў каханні. Не ведаю, ці хлябталі кельціберы мачу, хай гэта будзе на ягоным сумленні. Калі гэта не так, ён проста брахун, як і ўсе пісакі. А вы горшы за яго, вы паклёпнік. У той час ва ўсёй Іберыі не было ніводнага іудзея. Ніхто не патрабуе, каб дзве арміі паклёпнічалі адна на адну. Іхняя справа біцца. Кажы далей, іудзей.
Суровы, нягледзячы на разбэшчанасць, пасечаны шнарамі, адзначанымі усімі распустамі, Юстынаў твар быў у гэты момант страшны. З-пад падстрыжаных у скобку валасоў вуголлямі гарэлі вочы. І раптам з яго нібы нехта выпусціў паветра. Ён сеў і безнадзейна махнуў рукою. Ах, што там, всё адно. З гэтай хвіліны бурмістр нібы звяў і да самага канца ўжо не праяўляў ніякай цікавасці да таго, што адбывалася ў зале. Басяцкі непаразумела зірнуў на Лотра. Той паціснуў плячыма. Нічого, маўляў, глупства бывае, і пакруціў пальцам ля лба. То за што цябе выгналі? Спытаў Лотр. Дзіўнае пытанне. За што выганяюць людзей? За тое ж, за што і яго братчыка. Раскажы падрабязней. Мая справа пачалася 2 гады таму. На яўрэйскае свята Рабігул-ахір. Менавіта тады я пачаў, хаця трохі разумець усе кнігі. І якраз тады в абшчыне з'явіўся адкупшчык Шамуэл. Бачылі б вы ягоныя вочы. Гэта быў, мне не хапае слоў. Воўк, Алаферн, Сенахерім. Ён быў для ідзеяў горшы за ўсіх самых страшных ворагаў. І не было волі Божай, каб ён здох, як асірыянін. Пачалося пекла. Абшчынны збор вырас так, што нам не было як жыць, і ўвесь ён трапіў у гэтыя рукі. Бачылі б вы гэтыя рукі. Тлустыя, у поўсці, усе ў бранзалетах, і з ім была трэць абшчыны, астатнія не мелі кавалка салонай рыбы. Ён разарыў і ўсё наваколле. Нячысты пёс. Ён і астатнія ягоныя людзі багацелі. І калі раней я думаў, праходзячы паўз могілкі, што тут ляжаць самыя лепшыя гоі, то цяпер я зразумеў, што вораг ён, бо ён точыць знутры, бо ён філістімлянін, бо ён вораг іудзею і ўвогуле чалавеку. Як вы? Мне варта было б маўчаць, але дурны Іосія не маўчаў, і вось яго выгналі. Ён быў па-за законам для сваіх і чужым падазроным для іншых. Мне варта было б маўчаць. Але я ўстаў і стаў крычаць на яго і бэсціць, і выкрыкваць яго імя, як Іерамія. Гора мне, першы раз я крычаў на яго ў мінулым ліпені, на пост руйнавання храма. Я крычаў, што такіх, як ён, не павінна насіць зямля, што ён паківанне галавою для іншых. А ён і ягоныя блюдалізы смяяліся. А наш рабін дакараў мяне. Ён яшчэ трохі выпрастаўся. І тут усім стала ясна, што ў гэтым кволым целе гарыць магутны дух старажытных прарокаў. Гарыць нават за баязлівасцю. Рукі гэтыя не маглі ўдарыць, але нельга было згасіць гэтае полымя. І потым я выкрываў яго на хамішо. Я пляваў ягоны бок і казаў, што ён рабуе сваіх. Я пляваў ягоны бок. А яны ўсе плявалі ў мой бок, і мне бы маўчаць. Але я забыў лёс прарокаў і тое, што іх заўсёды пабівалі каменнямі. І я выкрываў яго на пост Хедалі і крычаў, што Ізраіль стаў раб і зрабіўся здабычаю гэтай чумы, і яго, Шамуэла, трэба пабіць каменнямі, бо мужыкі з-за яго наракаюць на нас. І край гэты можа зрабіцца для нас краінаю змроку. І рабін наклаў на мяне пакаянне, а тыя бэсцілі мяне, а іншыя наракалі на мяне, хаця не мелі кавалка хлеба.
І потым я, думаючы, што абудзіцца сораму народа майго, выкрываў Шамуэла на першыя дні кучак. Я казаў, што ў яго лоб блудніцы, і ён апаганіў зямлю, і што ён знішчальнік народа. А ён сядзеў і звінеў бранзалетамі на тлустых руках, і на мяне наклалі другое пакаянне. І лаялі мяне, а бедныя ад мяне адступіліся. Паршывыя авечкі, баязлівыя жывёліны. А я чытаў кнігі і разумеў, што так не павінна быць. А раз ёсць, то кнігі хлусяць. А раз кнігі хлусяць, то нашто яны? І не можа слова праўды не дайсці, хаця дагэтуль пасля кожнага такога слова ён з падвойнай прагнасцю жор людзей. І я выкрываў яго на пост Эстэр і на Пурым, і я крычаў, што ўразяць яго левы барс, а ён сказаў, што яны тут не водзяцца. Я крычаў на яго і ўсіх, хто з ім, што яны, як адгадаваныя коні, гігочуць на жонку другога, і гэта была праўда. І крычаў, што ўсе яны згубіцелі Ізраіля, і што з-за іх пакаранне ўпадзе на ўсіх. І крычаў я, што рабін, асёл і птушкалоў нечасцівы, і пераступіў сялякую меру ў зле, як усе яны, што дамы іхнія поўныя падману, і таму самі яны тучныя і тлустыя, і справядлівай справе жабракоў не даюць суда. І не саромеюцца яны, не чырванеюць, робячы брыду, і кадзяць Ваалу, які ёсць, грошы. І яны хацелі пабіць мяне каменнямі, а народ разводзіў рукамі і пляваўся. Гора мне, маці моя, што ты нарадзіла мяне чалавекам, нікому не даваў я ў рост, і мне ніхто не даваў у рост, а ўсе праклінаюць мяне. І перад самым Пейсахам яны адлучылі мяне ад абшчыны, выкінулі з кагалу. Але я не хацеў ісці і казаў, што ісці трэба ім, бо яны ўсе пастыры, якія губяць авечак сваіх, сасуды непатрэбныя. І тады яны выкінулі мяне, і бедныя не заступіліся за мяне. І цяпер кожны мог забіць мяне і не адказваць. Рамуні прыкрыў вочы рукою, стаяў, як жывая статуя адчаю і ярасці. І нават тым, што ніколі і не былі людзьмі, стала непамысна. Раскажы падрабязна пра сваё жыццё ад выгнання і да гэтага дня, сказаў Камар. Яны правільна зрабілі, што выгналі цябе. Мы б зрабілі тое самае. Раскажы, якімі новымі злачынствамі ты пацвердзіў справядлівасць прысуду. Але іудзей нічого не сказаў і толькі жаласна аглянуўся. Шалёны парыў прароцтва прайшоў, і ён цяпер не ведаў, што і як яму казаць. Толькі што мова ягоная лілася вадаспадам, толькі часам запінаючыся на асобных словах, як плынь на асобных камянях. А цяпер ён з цяжкасцю шукаў гэтыя словы, размаўляючы больш рукамі, чым вуснамі. Так бывае, калі ў паэта праходзіць натхненне. Толькі што быў тытан, і вось ужо маленькі, бадай што варты жалю чалавечак. Яны такі схапілі мяне і дацягнулі я хачу, прабачце, каб вы зразумелі мяне. Я вельмі кепска ведаю беларусінскую мову. Можа, ты будзеш гаварыць на нейкай другой? Спытаў самавіты лотр. Я ведаю сваю, ведаю старажытную, ведаю іспаньёльскую. Прабачце, з гэтых лепей за ўсё старажытную. Суддзі пераглянуліся.
Гэта на што? — спытаў Басяцкі. А на што вам латынь? — спытаў раптам братчык. Ды вам не зашкодзіла б ведаць старажытную, раз на ёй напісана Біблія. Я вось не ведаю і шкадую. Трэба ведаць усё, раз мы людзі. Неяк у нас гэта не прадумалі. Пляваў я на ўсё гэта, — нахмурыў грозныя бровы камар. Я ведаю ідэнтычную Біблію, і грэцкую, і Біблію на вульгаце. І потым, — перабіў яго каплан, — чалавеку непадрыхтаванаму, чалавеку, які б не прайшоў усіх ступеняў ведаў, не належыць самому без рукі указальнай чэсці Біблію ніжэй Евангелля, каб не папсавацца ў розуме. Ты будзеш нешта казаць, іудзей? Братчык уздыхнуў. Вы бачыце, ён збіваецца, ён разгубіўся, ён не можа. Астатняе я ведаю, як і ён. Магчыма, я мог бы расказаць. Кажы, — сказаў Балванович. Юрась пацёр лоб. З міра я прыйшоў слонем. Мне давялося шмат блукаць да гэтага, і галадаць, і начаваць, Бог ведае дзе. Я ніколі не думаў, што мне будзе так цяжка. Год за 200, відаць, было лягчэй. У слонем я прыйшоў пад вечар. Там вакол густыя і вельмі прыгожыя лясы, а між іх на ўзгорках дзіўнай утульнасці гарадок. Я ішоў і думаў, дзе мне начаваць, і колькі яшчэ беспрытульных начэй мяне чакае. Дарога моя ішла паўз падвор'е старой слонімскай сінагогі. Вы ведаеце, дзе яна? Высокі каменны мур, а за ім куб з дзікага каменя пад вострым дахам. Сам не ведаю чаму, але я спыніўся насупраць увахода на падвор'е сінагогі, там, дзе стаяць 2 каменныя жанчыны. Якія жанчыны? — спытаў жаба. Каменныя. Калі пан магнат не быў там, магу растлумачыць. Кароль Жыггімонт вывез іх з Нямецчыны і, не ведаю, падчас якога падарожжа, загадаў паставіць іх у слоніме, на знак таго, што хаця і вельмі старая слонімская абшчына, але ў веры яна сляпая. Адна жанчына з паходняй у руцэ — касцёл, другая з павязкаю на вачах — сінагога, бо пазбаўлена яна святла і блукае ў цемры. Чаму ты усміхаешся? — спытаў жаба. Ды так. Я падумаў, што і ў самых цёмных душах неўсвядомлена жыве справядлівасць. Дык вось, усе гэтыя дужа высокія думы былі незразумелыя людзям. Ніхто не мог уцяміць, чаму паставілі на скрыжаванні вуліц 2 дзевак, і чаго адна свеціць другой, калі тая гуляе ў жмуркі. Нейкія людзі, відаць, рупліўцы аб чысціні нораваў, паадбівалі ім насы, бо жанчыны былі амаль голыя. Другія, відаць, лыцары плоці, хацелі, напэўна, пераканацца, што жанчыны каменныя, і пакінулі сям-там сляды сваіх лапаў. А астатнія нанеслі пад камяні, на якіх стаялі жанчыны, кучу смецця. Я стаяў і думаў, куды мне ісці, калі ўбачыў, што ў браме падвор'я сінагогі нешта кішыць. Потым адтуль вывалілася чалавек 15 ягоных супляменнікаў, яны былі вельмі багата апранутыя. Лісіныя плашчы, доўгія з дарагога сукна халаты, ці, як яно там, на галовах жоўтыя з золатам вялікія павязкі, на руках бранзалеты з вітога срэбра і золата, а астатняе іх было многа, і яны былі ў больш цёмных вопратках, стаялі на вуліцы і на падвор'і і маўчалі. А гэтыя цягнулі вось яго.
Але бог ты мой, што гэта былі за морды! Ноздры вонкі і трапечуць, рукі тлустыя, вочы і павекі чырвоныя ад гневу, а адзін самы здаравенны, а па выгляду не іудзей, а кавалі бандзюга з вялікай дарогі крычаў: «Начальніка ў народзе тваім зласловіў, біце яго каменнямі!» Але людзі толькі падымалі ўгору рукі. «Шамуэл аслападобны», – сказаў Равунні. Ніхто яго, Равуні, не біў, пэўна, не хацеў, але ніхто і не заступаўся. Ніводная душа. «Што рабіць па-за абшчынай?» – мармытаў іудзей. «Паміраць?» Яны баяліся. І ўсе ж яны свінні. Яны ж таксама абшчына. Яны падцягнулі вось яго да брамы, але тут ён учапіўся за шулы, як дзед за валасы, і хаця яны былі страшэнна тлустыя і здаровыя, яны нічога не маглі зрабіць з ім адным, бо яны перашкаджалі адзін аднаму, а ён такі ўчэпісты, упяўся ў шулы, як самшыт дрэва ў расколены скалы. Прызнацца, я адразу ўхваліў яго. І ён мне гэтым спадабаўся. Заўсёды прыемна, калі адзін мужна трымаецца супраць многіх. Я трохі разумею мясцовую гаворку і пачуў: «Зладзеі вы!» – крычаў ён. «Каб вы рэчкай раслі, і каб гэтая бедная ваша задніца матлялася ў паветры!» Яны пыхкалі, саплі, вазіліся, як вожыкі, а я сачыў за імі. Мне не было куды спяшацца і не было куды ісці. У гэтым прытульным месцы для мяне не было месца. Яны таўкліся, але нічога не маглі зрабіць з ім. Ён трымаўся і крычаў: «Ва ўсіх разбойнікаў на зямлі адна мова. Яеткі вы, але яеткі вы ведаеце, што б сказалі вашы нябожчыкі, вашы богабаязныя бабулі, вашы набожныя продкі? Яны перакруціліся бы ў магілах задам да Ерусаліма, які вы прадалі. Нашто вам спісак пана Бога? У вас спіскі нарабаванага!» І тут нечы выспятак выбіў урэшце яго з брамы. Ён паляцеў і пляснуўся ў пыл, а потым ускочыў і распачаў такую ярасную іереміяду, якой мне ніколі не даводзілася бачыць і чуць. «Гігочаце вы над падзеннем народа свайго, як коні! Шакалы вы! Каб вам ціснуцца да гною, каб вашая скура стала сухая, як дрэва, вушы ў вас не абрэзаныя, у трунах вы пачуеце, самі свінні свінняў жарэце, і мярзотнае варыва ў гаршках вашых!» І раптам так закрычаў, што мяне аж разабраў смех. «Басякі! Тфу на вас! Тфу!» Ён кідаў іх прыгаршчамі пылу і плакаў ад бяссілля, бо гэта ім было, як і словы, аб сценку гарох. Тады я падумаў, што яго і сапраўды могуць пабіць каменнямі, і гэта будзе дрэнна. Я падышоў і сказаў яму: «Хадзем, братка». І ён сказаў мне: «Хадзем, братка», – прамармытаў Іосія. І я пайшоў. А што мне яшчэ заставалася рабіць? Мы пайшлі ўжо удвох. У Слонімі нам заставацца не выпадала. Равунні меў рацыю. Бог нібы адабраў у гэтага Шамуэла розум. Ён хапаў, як воўк, за жывое.
Пасля мы даведаліся, што мужыкі забілі яго і 2 ягоных хаўруснікаў і яшчэ 2 невінаватых. Ты ведаеш, што ён заплаціў доўг слонімскага войта і атрымаў за гэта права выбіваць нядоімкі з ягоных мужыкоў, што ён дзейнічаў законна, як то кажа, права княства, спытаў жаба. Ён выбіваў. Ды хто там лічыў, колькі ён выбіваў? Сказаў Равуні. Я папярэджваў яго. Але ён не паслухаўся. Шкада невінаватых. Але, як не лічыць іх, мужыкі зрабілі святую справу, забіўшы яго. Таму што выбіў ён удвая больш, як заплаціў. І калі адкупшчыкі будуць і далей грабежнічаць, будзе не забойства, а бунт. Пераб'юць не толькі адкупшчыкаў, іудзеяў, беларусаў і немцаў. Будуць біць і вас. «Но-но», — сказаў камар, бліжэй да справы. Мы баяліся заставацца ў Слоніме. Баяліся людзей Шамоэла і баяліся мяшчан. І ўсё ж я адчуваў сябе такім моцным, якім ніколі дагэтуль не быў. Кепска аднаму. І лепей, калі ёсць побач, хаця нехта падобны. Адзін з людзей мяне падабраў, сказаў іудзей. І я да яго прыляпіўся, іначай смерць. Ля сінагог мяне сустрэлі б каменнем, ля чужых парогаў непаразуменнем. То, можа б, ты гаварыў? — спытаў Басяцкі. Не слухайце яго, ён гаворыць глупства. Яму цяжка гаварыць, і таму ён гаворыць лухту. Няма да чаго яму было ляпіцца. Я ж такі самы выгнаннік, як ён. Я таксама згубіў сваё племя. Што это за свет, дзе адны выгнаннікі чагосьці вартыя? Дык вось, мы спяшаліся пакінуць між сабою і Слонімам як мага боль стадый. Я радаваўся, што я не адзін, і сілы мае прыбылі. Так, — сказаў Басяцкі, — ось як, значыцца, ты прыдбаў свайго першага апостала. Хрыстос! Пад вечар мы прыйшлі з ім на бераг бяздоннага возера пад Слонімам і тут вырашылі начаваць. Галоднымі, бо я не спадзяваўся на тое, што нешта спаймаю сваёй самаробнай вудай. Возера было ўсё празрыста-чырвонае, гладкае, як люстра, і лясы вакол яго былі таксама зялёна-аранжавыя. Што это ён гаворыць? — спытаў жаба. Не ведаю, — паціснуў плячыма Балванович. Мы селі на адзіным голым узгорку, які зарос доўга, як косы травою. Гэта, відаць, быў нейкі могільнік, бо сям-там, прадзершы зямную шкуру, тырчалі з зямлі вострыя камяні, як піраміды, толькі вузкія ля зямлі і доўгія, амаль у чалавечы рост. То прамыя, а то і нахіленыя, якая з 3 бакамі, а якая з 4, як дах чатырохкутнай вежы. Я ведаю гэты могільнік, — ашчэрыўся камар. Это праклятае месца. Гэты могільнік паганскіх волатаў, пярэваратняў, ваўкалакаў. Хрысціяніну грэх нават глядзець на яго. І падобна таму, як душу загубіць, сядзець там. Запішы гэтую іхнюю правіну, пісар. Не ведаю. Нам было там хораша і спакойна. Захад, чырвонае возера, старажытныя камяні, камашнята ў чэмак. Мы развялі вогнішча, я ўзяў нітку і гачок і рушыў да берага, каб спаймаць нешта. Але як толькі я падышоў да вады, я пачуў, што з возера імчыць густая лаянка, якая абражала і возера, і магілы, і гэты спакой. Непадалёку адзін ад аднаго стаялі 2 чаўны. Стаялі і, відаць, не маглі раз'ехацца, бо мярэжы іхнія
зблыталіся і спляліся, а якраз у месцы спляцення білася вялізная рыба. Даль бог, я яшчэ не бачыў такой. Вялізны сом, сажняў 1,5, калі не ў 2 даўжынёй. Відаць, ён заблытаўся в адну мярэжу, пацягнуў яе, наскочыў на другую і зблытаў іх. Сом гэты біўся, раскрываў шырокі рот, плямкаў губамі, варушыў вусамі і вытрэшчваў маленькія вочы. Братчык спыніў свой позірк на жабе і усміхнуўся. Вельмі хітравата. З таго часу варта мне толькі ўбачыць тлустага дурня пры выкананні ім службы, і мне адразу ўспамінаецца гэты сом. А ў чаўнах біліся і цягалі адзін аднаго за чубы людзі. У адным чаўне вось гэтыя 2 браты, а ў другім гэтыя, таксама браты. «До!» – сказаў Лотр. «Цяпер яны. Ты хто?» Наперад выступіў кучматы і зарослы чалавек з падступнымі вачыма забіякі, адзін з тых рымскіх ваякаў, што дзялілі ля крыжа адзенне. У адным з куткоў рота пагардлівая усмешка, тытунёвыя вочы нядобра бегаюць, на галаве, як ва ўсіх кучаравых, што ўвайшлі ва ўзрост, пачынае прабівацца лысіна. «Лявон Конаўка», – сказаў чалавек. Ягоны сусед, падобны да яго, але яшчэ па-юначаму танклявы, ды яшчэ ў вачах замест выхваляння і нахабства баязлівасць дадаў: «А я яму брат. І нічога мы больш не рабілі. Мы рыбакі». Камар, які зноў заснуў, раптам прачнуўся, спытаў: «Па чужых стайнях рыбакі?» І тут выступіў наперад той, цыганаваты, з вугольнымі бліскучымі вачыма, са жвавым, як у малпы, абліччам, які так спрытна ставіў падножкі ў часе сутычкі. «Па чужых стайнях гэта быў я, а Міхал Іліяш маё прозвішча. Ты пасля», – сказаў Камар. «Не хвошчуць, не дрыгай нагамі». «О, гэта я разумею», – выскаліў зубы Міхал. «Ну, браты, то з кім гэта вы біліся?» 2 былыя эфіопы выйшлі і сталі побач з імі. Адзін здаровы, як халера, тугі, з платаядным ротам і самовымі вочкамі, сапраўдны гаргантюа, сказаў басам: «Я таксама рыбак. Лаўлю выразубаў, мірон, асабліва самоў. Это калі іх вымачыць ды патлушчыць іхнім жа тлушчам». Ён прыклаў да вусоў пальцы. «А прозвішча маё Сіла Гарнец. А ото мой нягожы братка, такі няўдалы, што 2-гадовага шчупака толькі з цяжкасцю з'есць. Зваць яго Ладысь». Ладысь Гарнец выступіў наперад, худы і вельмі падобны на дзяўчыну, з доўгімі рыжавата-залацістымі валасамі, рот прыадкрыты, як у іроду, ў вачах мудрагельства. «Рыбак, але у ісціне хадзіць хачу, у ісціне». «Вы не глядзіце, што ён такі прыдуркаваты», – сказаў Сіла. «Ён 2 гады ў царкоўнай школе вучыўся. Выгналі, мудрагеліць пачаў, прароцтвы чытаць. Сапсулі яго там. І зараз не сваімі словамі гаворыць, а не можа запомніць, у якім зарошку больш рыбы. Гэта ж проста, вы скажам, ля могільніка, там бялёзны, а не-не, до», – сказаў Лотр. «І балабы няма, не рыбу, але будзеце ўлаўляць чалавекаў», – сказаў Ладысь. «До! Кажы далей ты, Сіла». «Ну, вось і атрымалася ў нас у той дзень з конаўкамі бойка. Конаўкі ж таксама рыбакі, але горшыя.
сказаць, скажам, дзе ў нас там кляпцы водзяцца. Гэта ім слабіна. Брэшаш, сказаў Лявон Конаўка. Ваша правілебнасць, сказаў Лотр Басяцкі, хай бы ён і далей казаў, а то іншыя непрыдатны, адзін трусік, другі рыбаед, і, як гаворыць, то рыбай нясе, а трэці юрод, не ад пана Бога нашага. Ваша праўда, сказаў кардынал. Кажы ты, старэйшая Конаўка. Лявон выступіў наперад і абег усіх вачыма, ад якіх любой падножкі можна было чакаць. Гэта ён брэша ўсё, гэты Сіла. Ніякага ведання ў яго нямашака. Ды як можа быць, калі ў яго галава, як у сома? Самі бачыце, якія вочкі. І калі ён толькі жарэ? Першыя рыбакі на нашым возеры, вось я, Лявонька. А калі брату розум войдзе ўбярэцца, то ён будзе разумнейшы за таго сама. І мы заўсёды пану нашаму літасціваму, хаця ён і не ўтаропае нічога, але па праўдзе, як то рабам шчырым належыць, па пісанню больш за ўсё лепшай рыбы прыносім. А пан наш не схізмат які-небудзь, як мы, мужыкі дураломы, бабовыя галовы, а высакародны Дамінік Акавіты і дадзены яму зарупнасць аб веры святой лацінскі надпіс на шчыт «Кароль п'янюх». Гэта можна б і апусціць, шапянуў Лотр Басяцкі, лепшы матэрыял. Богабаязны чалавек, паналюбівы, дурны, хаця і хітры. Лявон раптам ганарліва ўскінуў галаву, відаць, не вытрымаў, сарваўся, няхай і на шкоду сабе. Хітрыя вочы забіякі засвяціліся. Каму разбірацца сярод гэтага мужыча? Мне 21, яны ўсе дурні. А ў нас у хаце сам кароль Аляксандр 22 гады таму спыняўся і начаваў, і ўсіх жыхароў яе ласкаю сваёй кроляўскай адзначыў. Чулі, што вярзе? Шапянуў Лотр Басяцкаму. Вось вам і адпусціць. Хай лепей пісар занясе, акрамя багахульства, яшчэ і абразу нябожчыку каралю. Чаму? Шэптам спытаў Балванович. Магло быць, ён быў добры кароль, нас любіў, просты, між іншым, ніводнай бабы, нават скурнай хаты, калі толькі магчыма было, ласкай і прыязнасцю сваёй не абмінаў. Гэта вам не іншыя, і што дзіўна, самі бабы да яго і ліпнулі. Можа, таму так мала і цараваў. Магло быць, перадражніў Лотр. Магло быць, ды не тут. Дзеці іхнія мосці зараз ледь дзеўкамі цікавіцца пачынаюць. Колькі год, як кароль памёр? А цараваў колькі? 4 гады і 8 месяцаў. То за колькі год да ягонага царавання гэты боўдур нарадзіўся? Магло быць. Лявон Конаўка зразумеў, што рэкнуў лішняе, тытунёвыя вочкі забегалі. То вось у той вечар мы з гэтымі непадобнымі, з мужалапамі гэтымі пабіліся. Сіла гэты, як пачаў крычаць і торгаць за сетку, «Моя мережа! Ты яе разблытай спачатку, тады ўбачыш!» — крыкнуў яму я. Ён за мярэжу торг, я таксама торг, тады ён разварочваецца і мне па пысе. Аж дзень з залатымі мухамі пайшоў. Гэта ў мяне мухамі, сказаў Сіла, бо ён мяне таксама. А тады гэты вось юрод, прарок недавучка ладысь, абразіць мяне вырашыў. Вочы ў цябе, кажа, у неналежным месцы. Я яму таксама плюху. Але ён, відаць, збаяўся мне адказаць. Ён
аўтушка майго схапіў, а то яшчэ ў розум не ўвайшоў. Ён мяне схапіў, сказаў трохі баязліва аўтух. Чую, чабарок! Это яны, значыцца, у ваду ўпалі. Мне глядзець няма калі, я сілу ваўтужу, толькі чую, хістаецца човен. Братка, значыць, вызваліўся ад таго і вылазіць. Толькі потым адштурхнуў старэйшага гарнца і... Што такое? Малодшы гарнец у маім чаўне сядзіць, а мой аўтушок у сілавым чаўне. Пераблыталі, а? Тут сіла, пэўна, зразумеў. Са мною яму не здужаць. Это ты зразумеў, сказаў сіла. Куды карасцю супраць ліна? Я тады размахнуўся, ды гэтаму ягонаму ладысю, балазе ён у маім чаўне, поху. Гляджу, сіла вачыма закруціў. Ты майго брата, дык і на твайму. І як дасць аўтушку. Той, бедны, аж зубамі ляснуў. Мне яго, канешне, шкада, я шалею. Я тады зноў ладысю, як даў, крычу. Эх, ты майго любага брата, хай і твой атрымае, і твой. І дайшлі б мы абавязкова да смертазабойства, каб браты не здагадаліся. Скокнулі яны ў ваду, ды і паплылі да берага, як, шануючы вас, дзве сучкі. А ва мне аж усё заходзіцца, аж сэрца кіпіць. Хапаю я сякеру, і сіла сякеру хапае. І тут прыбавілася б у нас у галовах яшчэ па адной дзірцы, каб ён не спалохаўся. Вот ён спалохаўся, сказаў сіла, нібы рак у вяршы. Не спалохаўся я. Я, калі ў шалу вайду, нічога не баюся. Тады мне не супярэч. Развярнуўся я ды сякерай па ягонай мярэжы раз. Брата майго, крычу, бію, вось тваёй мярэжы, вось. І тваёй, на, крычыць ён. Тут сеткі нашы пачалі раскручвацца. Гулькнула рыба, показала нам хвоста. Добрая штука, самовы хвост, крэкнуў жаба. Ды і пайшла сабе, і тут я гляджу, стаіць сіла, сагнуўшыся, хэкае і сваю мярэжу сячэ. Я рагатаць. Але тут гляджу, і я увесь час сваю сек. Гляджу, гэты дурань гэта зразумеў, ды раптам як дасць абухом у дно маёй душагубкі. Аж вода засвістала. Чую, ногі амаль па калені ў вадзе, тут, я думаю, будзе мне. Будзе і табе, ды як вухну сякераю дно ягонага чаўна, так і вываліў кавалак велічынёю з добрае сцябла. Пайшлі нашы чаўны да азёрнага бога, і мярэжы з імі пайшлі, і, вядома, сякеры. Бо яны не плаваюць, растлумачыў сіла, а мы па шыю ў вадзе. І тады мы паплылі на бераг, а там нашы браты сядзелі ўжо з гэтымі двума. І ўсё, можа, было б добра, калі тут і Осія пачаў бошкаць аб рыбе, хаця і не ядуць яны самоў. Яны шчупака ядуць, сказаў сіла. Хаця і нельга шчупака есці па духоўных прычынах. І хто яго есць, асабліва галаву, таго на тым свеце прымусяць дзярмо есці. Што ты там вярзеш? Спытаў Лотар. Як гэта нельга есці шчупака? Якія гэта духоўныя прычыны? Хто шчупака есць, а галаву асабліва,
Той грэшнік горш за каталіка і еретык горшы за лютара ў сарамаце сваёй, сказаў ладысь. Гэта яшчэ чаму, паганец ты, ускочыў Басяцкі. А таму, сказаў сіла, што ў шчупаковай галаве ёсць усё начынне, якім Хрыста каралі. Косткі такія накшталт храшчоў. Тут табе крыж, тут табе цвікі, тут табе і дзіда. Дарма, думаеце, іудеі так шчупака любяць? Дурніла ты, вось хто, сказаў Равунні. Галаву на плячах мець трэба, во што. Лотар паціснуў плячыма. Гэтыя людзі закаснелі ў паганскіх павер'ях сваіх і ў самай абрыдлівай ерасі. Хіба гэта хрысціяне? Адзінае, што вылечыць іх ад дысідэнцтва, ачышчальнае вогнішча. Ну, далей? Значыцца, іудзей пачаў божкаць аб рыбе. Але, сказаў Іосія, я пакляўся выйсцем, што з-за такога левіяфана можа і варта было біцца. І ён быў бы тут вельмі дарэчы. І тут я сказаў, што буйную рыбу мы аддаём пану. А іудзей сказаў, што ён заўсёды лічыў рыбакоў за разумных людзей. І сёння упэўніўся ў гэтым. Тады гэты братчык спытаў, нашто мы з-за панскай рыбы секлі свае мярэжы. Толькі тут я апамятаўся, што і мярэжы пасечаныя не нашы, і чаўны патопленыя ад пана. І, значыцца, чакае нас кум-бізун, і сядзенне ў калодках ля царквы, прынамсі на 4 нядзельныя імшы, а можа, нешта горшае. Тут ладысь загудзеў, браткі вы мае ўлюбёныя. А што ж гэта нам рабіць? А як жа нам цяпер перажыць? І тады братчык сказаў, што трэба ўцякаць. А іудзей пакруціў толькі галавою. Народ, кажа, сядзець і слухаць і зразумець. Назад вам нельга. І таму ідзіце вы з намі. Хаця, вядома, дурань у дарозе не набытак. Мы зразумелі, што ўсё гэта праўда. Сяк так памірыліся. З'елі на знак клятвы трохі зямлі, калі ўжо нічога больш ядомага ў нас не было, і пайшлі з імі. У горадзе між тым зусім не было спакойна, нягледзячы на тое, што ўсе даўно разышліся вячэраць. Заставалася якая гадзіна да захаду сонца, і ўсе, у каго было што есці, спяшаліся з'есці гэта пры дзённым святле. Улетку варта загадвала гасіць агні разам з канцом прысмерку. Гэта не зіма, дні доўгія, надвор'е сухое, ці доўга да начнога пажару. У слабадах вяшчальнікі ўжо былі, і цяпер іхні крык раздаваўся на ўскраінах. Агні гасіць, печы, лучнікі гасіць, не спіць агонь, каганцы гасіць, горны гасіць, Матка Божая і святы Юрый, злітуйцеся з нас, аддавалася недзе далёка у ганчарным канцы. Здавалася, павінна быць цішыня, звычайная, вячэрняя цішыня і мір. Але яе не было. Па Кавальскай,
а потым памечнай вуліцай бег захэканы кіры квястун, грукатаў у аканіцы, біў нагамі ў дзверы і трубна крычаў адно і тое ж самае: «Да замка! Да замка! Хрыста забіваюць! Забіваць павялі! Забойства!» Калі б нехта глянуў з вышыні, ён бы ўбачыў, што па вуліцах у розных канцах мітусіцца некалькі такіх фігурак. На піўной кідаўся ад дзвярэй да дзвярэй Зянон: «Людзі! Хрыста забіваюць! Хрыстос прыйшоў!» Крык каціўся вулкамі, але рэдка-рэдка, дзе расчынялася акно, вуліцы, здавалася, вымерлі, безудзельныя ад адчаю. Раўла на вуліцы стрыхалёў дуда. На дапамогу! Хрыстос прыйшоў гародню! У рэдкіх непрыкрытых аканіцамі шыбах дагараў крывавым святлом захад, так слаба і неахвотна, так рэдка згасаў, як воля вялікага горада да ўставання. Яна ледь тлела за гэтымі рэдкімі шыбамі, і лямантам пустэлі былі крыкі, што глуха згасалі ў цяснінах вуліцы. «Хрыстос! Христос з апосталамі прыйшоў у гародню!» Кляонік і Марка лупілі ва ўсе дзверы разьбярнага кута. «Людзей забіваюць!» – крычаў Кляонік. «Ну чаго там?» – пытаў сонны голас з-за аканіц. «Людзей забіваюць, кажуць, Хрыста!» «А-а-а!» Першая зорка запалала ў празрыста-сінім небе. Апошнія промні заранкі адбіваліся на руках вуса, якімі ён грукатаў у дзверы. Рукі ў яго былі цяпер нібы з чырвонага золата. Тьфу, сівінні сонныя! Пабег, спатыхнуўся аб жабрака, які спаў на ўзбочыне. «Хрыстос прыйшоў!» «Кінь! Спаць хачу!» Гіаў Турай схапіў з-за грудкі чалавека ў багатай вопратцы, патрос, ім аказаўся немец. «Хрыстос у гародні! Хрыстос уваскрэс!» «А, — сказаў немец, — ён і в мінулы год такой штука выкінуў». «Тьфу, каўбаса!» — махнуў рукою Турай. Згасалі верхнія вокны ў дамах, безнадзейна згасала воля вялікага горада. І ўсё ярчэй у ліпеньскім небе разгараліся зыркія зоры. Ззяў золатам прыгажун Арктур, рассыпаліся ля яго валасы Беранікі. Зіхацела на поўначы, зусім нізка ад далягляду, шматкаляровая капэла, і беглі да яе паўз Альтаір і Данэб туманныя віхуры шляху продкаў. І тады, в адчаі ад таго, што нічога нельга зрабіць, што ўсе глухія ў гэтым горадзе, Кіры Квястун стаў перад парталам касцёла дамініканцаў і, ўзняўшы рукі ўгору з апошніх сіл, непрытомна і раз'юшана залямантаваў: «Хрыстос прыйшоў у гародню!» Маўчанне. Касцёл, здавалася, падаў на чалавека. Высокі дазор са шпілямі. Цішыня. Больш на паўночны захад зіхацелі над самай зямлёй блізнюкі, брат залаты і брат белы. Яны бліжэй адзін да аднаго, чым людзі. А баунь, як цесна збіліся вакол нявесты,
Вакол белай нявесты яе жаніхі, два браты, плячо да пляча, і іхні нізенькі сапернік. Так блізка, як ніколі не бываць людзям. І ў адчаі, разумеючы, што ўсё адно, што ў лепшым выпадку варта схопіць яго за буянства, Кірык зноў скінуў дазор рукі і закрычаў: «Забіваюць Хрыста!» Рэха, што заўсёды было ў вежах, падхапіла крык, пачало адкідаць, гуляць з ім, як з мячом. У верхніх ярусах званіцы пачалі выбухаць дзіўныя гукі: «Ва-та-та-та-та-та-та!» І раптам здарылася дзіва, ляснулі аканіцы, і ў акне з'явіўся белы твар. Чаго? Хрыста катаваць павялі. Яшчэ галовы з'яўляліся ў вокнах. Дзе? Хрыста забіваюць у замку. Хрыстос прыйшоў у гародню нас бараніць. Адзін чалавек выйшаў з дому, другі, трэці. Цяпер крычалі чатырох. Выйшаў заспаны чалавек з кордам. Што такое? Катаваць павялі. Ганец сказаў, што яны яго на гардзёлцы, што нам не ён патрэбен, а даўгавая турма. Гэтая абраза перапоўніла чашу цярпення, узвіўся да шпіляў званіц рык. І тут пайшло. Выбеглі з халупы два чалавекі з молатамі. Кінуўшы бедную крамку, выскачыў з бязменам гандляр. «Хрыста ратаваць!» — крычалі дзесяткі галасоў. Усё абрастаючы натоўп каціўся за Кірыкам, грукалі ў дзверы, ў вокны, білі ў іх молатамі так, што ўздрыгвалі дамы, і хочаш, не хочаш, трэба было выходзіць. Ля карчмы натоўп вырас удвая, прыядналіся бражнікі. Карчмар крыкнуў і, скінуўшы з пожага ў агонь курай, полымя шуганула, нібы з пекла, прыяднаўся да тых, што ішлі. П'янічкі захапілі паходні, і калі раней у канцы вуліцы на захадзе ззяў у вочы людзям жоўты арктур, пуцяводная лампада, то цяпер зоры нібы пабляклі ў чырвоным зарыве. Непадалёку ад ростані прыяднаўся да гурмы Зянон з сотняй людзей, а на самой ростані натоўп, які вялі Кляонік і Марка. Валілі, вылілі з дамоў, завулкаў, тупікоў яшчэ і яшчэ людзі з ланцужнымі жгутамі, з доўбнямі, з іржавымі сякерамі, з друкамі, выламанымі з платоў, з лукамі. Кінуўшы ля мясных радоў статак, прылучыўся да плыні пастух з прашчою, мяснік з разаком. Хрыстос прыйшоў гародню. Цяпер ужо аніяк не менш за 700 чалавек валіла да замка, ноч чырванела агнём. Сінедрыён на ўсе вочы разглядаў Богдана Роскаша. Відовішча было сапраўды дзіўнае. Пад мешкавінаю хітона тапырылася пацёртая шляхецкая чуга, у запазусе была мехавая шапка, нібы кот прыгрэўся і спаў, а на нагах такія самыя мужыцкія поршні, як і ва ўсіх. Роскаш стаяў, ганарліва адставіўшы нагу. Даволі магутнае пузо наперад, грудзі напнуў, твар чырвоны, вочы вырачаныя, вусы заліхвацкія, звіслі аж да сярэдзіны грудзей, шчокі трохі адвіслыя, такія круглыя, быццам ён іх назнарок надзьмуў. Непрымірыма глядзелі на Сінедрыён каламутна-сінія вочкі. Грэбліва быў скрыўлены рот аматара выпіць і задзіры. Для паўнаты карціны не хапала толькі
шаблі. Ты хто? Спытаў Лотр. Не чулі, ці што? Кінуў Богдан. Я Роскаш Богдан, беларускі шляхціц. Ось, ты зараз не шляхціц, а падсудны, сказаў Лотр. Гэта вы, адзін выгляд, а шляхта была, ёсць і будзе. Зброю вось толькі я ў фургоне пакіну, а то не на мяне б вы зараз выскаляліся, а на вечка сваёй труны. Што ж ты, шляхта, сярод валацуг? Спытаў Лотр. Сам ты хамло і бадзяга, сказаў Роскаш. Лотр ледзь стрымаўся. Добра, кажы. Роскаш стаў яшчэ больш зухаваты, адставіў нагу яшчэ далей. Мужыцкая толькі морда можа не ведаць, што такое род роскашаў і да якога роду, суёму і герба мы належым. Але я не здзіўлюся і великадушна вам дарую, бо папы збольшага ўчарашнія мужыкі і самых важлівых рэчаў могуць і не ведаць. Былі мы калісьці багаты, як халеры, але літоўскі напад выбіў славуты род роскашаў з сядла, хаця і не збіў з ног. Фальшывым загадам гэтага хама, этой кіслай аўчыны Міндаўга, адабралі ў нас набытак продкаў, землі і аддалі такому самому кіпацю, як і Міндаўг, нейкаму безведамнаму Квестгайля. Засталіся мы на гэтай нашай зямлі гасцямі і выселіліся, але гонару не страцілі. І асабліва заеўся я з гэтым ослянём, з малодшым Квестгайлам, Тадэем. Мала яму было таго гонару, што на зямлі, якая яму неправільна належыць, сядзіць былы гаспадар, чалавек такога роду, як я. Ён надумаў з мяне яшчэ нейкую гарэнду браць. Барбар такі, а? Вядома, не бачыў ён ад мяне дулі з макам і скідзельскага пачастунку. У той дзень я высакародна араў сваё поле. Быў у гэтай вось футраной шапцы і, як то належыць, лыцару пры мячы на баку, пры гакаўніцы за спіною, пры рагу для пораху, або, як мы кажам, маку. Зброя павінна быць пры сабе, бо твой гонар у тваіх руках, і яшчэ кожную хвіліну нехта слабы можа прыпасці да ног тваіх, молячы аб лыцарскай тваёй дапамозе. Скура ў мяне не такая грубая і закарэлая, як у нейкага там мужика або ў польскага ці жмойскага двараніна. І таму я ішоў за высокай сваёй сахою асцярожна, каб терня не ўпялася ў нагу. І тут пад'ехаў на паршывым сваім варанку гэты хам у магнацкай вопратцы, якая сядзела на ім, як на карове шытае сядло. Пад'ехаў і, паколькі не ўмеў весці высокую бяседу, адразу пачаў непрыстойна лезці і прыставаць з гэтай сваёй гарэндай. Некаторы час я маўчаў. Гэта таму, што гэтыя худародныя сівалапы маюць кепскі слых. Скажаш ім слава Езусу, Божага імя яны пыхатыя не чуюць. Але затое варта камусьці ў іхняй кампаніі трахнуць, яны пачуюць адразу. Кожнаму сваё. Кожны чуе тое, да чаго найбольш звык. Іхнія вушы прыстасаваныя не для гучання Божага імя, а для больш нізкіх гукаў. Вусны іхнія забылі, як вымаўляецца слова «Езус» і памятаюць толькі словы «фу», «хамства». І вось ён ехаў побач са мной і звягаў, а я маўчаў.
Аж датуль, пакуль ён не сказаў нешта наконт таго, што хай ён не будзе Тадэем Квестгайлам, калі не прымусіць мяне заплаціць. Толькі тады, учуўшы брыдкае Богу ягонае імя, я зрабіў ласку адказаць і кінуў, што твая гарэнда перад шляхецкім гонарам. Тфу! Тады ён пачаў непрыстойна выхваляцца сваім захудалым шляхецтвам. І я сказаў яму з годнасцю: «Тфу ты, а не шляхта! Вы з лясоў жмойцкіх прыйшлі, вы пісьма не ведалі, а роскашы карэнныя тутэйшыя. Вы на мядзведзях жаніліся, калі нас князь Усяслаў у лыцары вялебна ўсвяціў. Брэшаш! Мы вас заваявалі!» «Гэта мы вас заваявалі, кажу. На чыёй мове гаворыш, дзікун?» Яму няма чым адказваць. «Давай крычыць грошы!» А я яму, як соллю ў вочы, праўду. Вы ад Гедыміна па 5-й бакавой малодшай лініі, а я ад Усяслава Полацкага па другой. Тфу, тваё дваранства перад маім. Хам! Насмеліўся ён. Дзікуны вы, з быдлам вы спалі ў круглых халупах сваіх. У шкурах хадзілі вы, мужик! Тут я, нібы праполваючы, выдраў чартапалох, святую нашу гербавую расліну, і сунуў яго пад хвост хамскаму каню гэтага хамскага нібы магната. Конь гэты даў свечку, і той вылецеў з сядла і бразнуўся ўсім целам аб раллю. І ён яшчэ казаў, што дваранін. Ды дваранін ні завошта б з каня не ўпаў, хіба што толькі зусім п'яны. Я стаў над ім. Не рухаецца. Я табе дам, мужик. Спакойна, сказаў я. Падумаў трохі. А потым выпраг коня, каб не пакутавала жывёліна, пацалаваў у храпу вернага свайго баявога сябра, ды пайшоў па раллі да пушчы. Перад лотрам стаяў чарговы са святога сямейства, той самы Боўдзіла, што граў містэрыі Хрыста. Ён перамінаўся з нагі на нагу, і падлога стагнала пад ім. Цяпер на ім не было залацістага парыка, свае валасы, бруднавата-рыжыя ў іржу, былі зблытаныя, лоб нізкі, надброўныя дугі вялізныя, тупаваты, але даволі дабрадушны твар, увасабленне флегмы. «А ты?» – спытаў лотар. «Я?» – спытаў, нібы здзівіўшыся, Телепень. «Гэна ты!» – сказаў кардынал. «Акіла Кіёвы!» – сказаў чалавек. «Распавядай!» – сказаў Балванович. Телепень плямкаў вуснамі, як мень. «А я што? Я лесаруб. Прыстаў да іх, хай яно. Лесаруб я. Хаціну меў гэткую, ледзь, можа, болей, за дупло. З хаціны, як жа яно, сагналі. Лес стаў запаветны, каралеўскі. І потым я на зборшчыка падаткаў выпадкова дуб пусціў, спляжаны. І не сказаць, каб вялікі быў дуб. Так год на 70. Ды, мабыць, трапіў па голым месцы. «Нішто сабе», – сказаў лотар. «А чаго нішто? На мяне адноечы 100гадовы ўпаў. І нічога. Часам толькі
Як же яго гана у шах страляе? У адчаі замычаў Басяцкі. Клянуся маці Божай святым Міхалам, упадаючы раптам у прыпадак гневу, сказаў Пархвер. Вось каго проста і Бог не дазволіць пакінуць без вогнішча. Ягоны тлушч адзін каштуе больш, чым усё ягонае вартае жалю жыццё. Гана, а чаго маё гэта жыццё? Яно мне нічога. І тут раптам ускіпеў Богдан. Ты хамуйла! Які ж ты тхор! Я пачынаю сівець, ты, шчанюк, і яшчэ нікога не дапікнуў жыццём. Мы памром, але ты вось так, дакараючы людзей самым каштоўным, што ім дадзена, памрэш раней. А калі дажывеш да маіх год і не атрымаеш плахі ў загрывак ці стралы ў тэльбух, значыць, беларусы сталі быдлам, і іхняй высокай пробы храбрасць памерла. Роскаш быў такі страшны, што, баючыся праклёну асуджана, у які тады верылі значна больш, чым цяпер суддзі, змоўчалі, і нават Пархвер сцішыў свой гнеў. Добра, сказаў Лотар. Ну, а ты? Наступны. Наступны чалавечак год пад 40, гарбаносы, са сквапным ротам у сетцы буйных жорсткіх зморшчын, шэрымі, адначасова фанатычнымі і сварлівымі вачыма, раптам закрычаў нейкім бязглузда страсным голасам. А што наступны? Што наступны? Вочы ягоныя бегалі. Ну, ты што? — спытаў Басяцкі. Можа, хаця ты сумленны чалавек? Чо сумленны? На што? Сярод такіх людцаў, ды сумленны. Я не сумленны, я мытар. Мытнік я, мытар. Даніэль Кадушкевіч, маё прозвішча. Братчык усміхнуўся. Чаго ж ты з мытараў пайшоў? У мядзведжых балвановічавых вочках бліснула цікавасць. Праца пачэсная, хорошая. Сам апостол Мацей быў мытар. А што Мацей? Што Мацей? Яму старой перачніцы добра было. Яго Бог да сябе прыблізіў, ён цуды бачыў. А я нават звера, как адрыла, толькі ў гішпанскай кніжцы глядзеў. І манаха марскога не бачыў. Чаго з мытару пайшоў? А таго, абрыдла ўсё. Раніцай устанеш, часам памыеш, пад'ясі. А што за ежа? Ай, дзярмо ў нас ежа. Продкі тура елі, хаця б табе тут турыны капыт. Ай, зямля паскудзела, дзіваў мала. А што? Неправда. Захоча чалавек разнасол з'есці, звычайнае, скажам, зубрынае вымя, чаго дзяды і за ежу не лічылі, а яму пруць кожан дзень мядзведжую шынку або чорнага буслану. А ён мне абрыднуў, як гнілая рыба. А потым ідзеш мыт браць, вазы чапамі мацаць, каб не везлі недазволенага. А чаго яны там вязуць? Хіба гарэлку? Няма таго, каб нешта такое, ну, гэтакае, каб аж вочы на лоб палезлі. Ну, хаця б нейкага там аднарога, а потым дадому, ды зноў есці, ды вячэры, ды жонцы пад бок. Хаця б жонка нейкая такая. Дык не, баба. Каб жа гэта яна мурынка, або русалка, ці што, або, на горшы выпадак, турецкая княгіня. А я абрыдла мне ўсё. Есці абрыдла, мыта абрыдла, жонка абрыдла. У іншых краінах дзівы здараюцца, каметы кожны дзень, зямля цераз ноч трасецца, ў небе тыя розным знакі. А ў нас, ай, толькі што цмокі у Лепельскім возеры паздыхалі. Дык я і тых не бачыў. Кінуў я ўсё. Лухта ўсё. Лухта. Дзіва бы мне, дзіва. Няма дзіва. Я, можа, увогуле прарокам быць хацеў. А мне мытарам. А што? Тфу, вось што. Лотар паціснуў плячыма, паказаў на лысага Мірона Жарнакрута.
Ну, доўга не будзем тут языком мянціць. Вячэраць час. А пра цябе я і так усё ведаю. Былі вы камедыянты. Выгналі цябе за бяздарнасць. Ты пайшоў, а паколькі ўсе спалі, то ты і фургон з вопраткай і іншым з сабою прыхваціў. Лысы жарнакрут падціснуў вусны. Вакол іх сабралася мноства зморшчынак, і рот стаў нагадваць зашмаргу каліты. Такія раты бываюць толькі ў з'едлівых і скупых да апошняга людзей. Як за бяздарнасць? Спытаў Мірон. Я? За бяздарнасць? Бровы ягоныя палезлі на лоб, у вачах з'явіўся гнеў, зашмарга каліты распусцілася, паказаўшы жоўтыя рэдкія зубы. Твар стаў падобны на бяздарна зробленую трагічную маску. Ён засмяяўся, і гэты смех спачатку рыпеў, як жорны, а потым перайшоў у трагічнае ха-ха-ха. Ды яны самі вы бездары, вось глядзіце. Мірон стаў позу. Дакуль ты будзеш? Нібы нясцерпна зарыпелі жорны, праўдзівей стары вятрак, бо ліцадзей не толькі рыпеў, але яшчэ і шалёна махаў рукамі ў паветры. Дакуль ты будзеш, Саул, дом Езусаў шматаць, мужоў па стогнах цягнуць і ў турму саджаць. Залямантаваў раптам Лотар. До! Ха-ха, бачыце, і вы не вытрымалі правялебнасць, сказаў Мірон. Здольнасць таму, што, ха-ха, а вы кажаце, бездар. Наступны, закрычаў Лотар. Заадно гэта з вас усіх галовы пасцінаць трэба. Бамбіза даўжынёй з ангельскую мілю зрабіў крок наперад і гукнуў. Асавелыя вочкі падстрыжаны па-бурсацку, доўгай да пят бурсацкай світцы пад хітонам і дзіўна з мордаю мамчынага сынка, нягледзячы на ўзрост. Нос панылы, куцейны. Джакопусум, сказаў ён. Якуб Шалфейчык, ас. Быў бы дыякан, ды толькі цяпер ужо не памятаю, ці мяне з бурсы выперлі, ці з дыякана ўжо расстрыглі. Памяць моя, дзякуючы хваробе маёй, а значыцца і Богу, табула раса, чыстая дошка. Ой, кожнаму сваё. Адны п'юць і блукаюць у завулках, другія носяць чырвоныя манты. Ты заўтра таксама раніцай атрымаеш чырвоную мантыю, сказаў Пархвер, зыркую мантыю. Дабі яго, сказаў Бамбіза. Прахвост ты, сказаў Лотар, валацуга ты, а не дыякан. Не верыце? Дык вось, ангел вапіяша, благадатней, чыстая дзева, радуйся. Голас быў мядзведжы, яловы, ён біў па галаве і нібыта пакідаў сотні скабак у вушах. Гаслі свечы, дрыжала і дзерлася слюда ў вокнах. І пакірэку! Якуб устаў на дыбачкі, наліўся крывёй, нехта нябачны пачаў гартаць адразу ўсе кнігі на стале, за якім сядзелі суддзі. Хопіць! По-моему, это не ангел вапіяша, а подземный дух Копша, сказаў Басяцкі. Наступны! Наступны выйшаў з рада. У ягоным хітоне было бадай што больш дзірак, чым у хітонах усіх астатніх. Варушыліся ў шырокіх драных рукавах спрытныя, нібы зусім без костак, доўгія пальцы рук.
Каўнер ягонага хітона быў падобны на манашы, шырокі ў складках, і ў гэтым каўняры, нібы ў глыбокай місе, ляжала правільна круглая галава з рэдкімі ў некалькі кучаравых валасоў вусамі. Тая галава была надзіва пыхлівая, з хуткімі такімі жывымі вочкамі, з такой вялізнай верхняй губой, нібы чалавек заўсёды трымаў пад ёю уласны язык. Гэта, аднак, была няпраўда. Язык гэты боўтаўся і званіў, як хацеў. «Глядзіце», – шапянуў Лотар, – «галава, якая гаворыць». Басяцкі усміхнуўся. «Уценьце гловы святego Яна, даруй мне грэшнаму. Судзіце вы нас не як суддзі ізраільскія. Няправільна судзіце. А самі не чулі, хто такі Ян Каток». Ён ударыў сябе шчыпоццю ў грудзі. «Утучняеце сябе, нібыта свінні непатрэбныя, а не ведаеце, што і храм Божы не гэтак для душы уратавальны, як я». Ён палез у кішэнь і дастаў адтуль голуба. Голасна зашаптаў яму на вуха: «Ляці да пана Бога, скажы, фокусника самой маткі боскай судзяць». Падкінуў голуба, і той вылецеў у акно. Каток чакаў. Потым аднекуль і, здавалася, з ягонага зада пачалі гучаць струны арфы. Фокуснік нібы прыслухоўваўся да іх. «А? Ага, кажаш, не за тое, што трэба судзяць? Правільна, не за тое. Кажаш, адмечу цябе дабратворнасцю. Адмячай, адмячай». У карнілы, а потым і ва ўсіх палезлі на лоб вочы. Проста з ілба ў Яна Катка вырас і пацягнуўся ўгору куст ружаў, якія струмельнілі зянне і водар. «Му!» – зажмурыўся жаба. «І яшчэ прагну раскошы тваёй». Вакол бандыцкай морды запалаў зорны німб. Каток склаў рукі на грудях і заплюшчыў вочы. І тут успыхнуў рогат. Фокуснік азірнуўся і плюнуў. У тонкай ягонай механіцы нешта не так спрацавала. У Яна Катка вырас вялізны і зіхоткі павін хвост. Тфу! Памылачка атрымалася. А казаў жа я піць не трэба было. «І ўрэшце ты, апошні», – сказаў цыганаватаму кардынал, – «і хутчэй, бо першая варта ідзе да канца». «Пане Божа», – уздыхнуў Лявон, – «то ж бо гляджу я, аж раз'юшыўся, так есці хачу». «Нагадуюць вас», – сказаў Лотар, – «назаўсёды нагадуюць. Ну, кажы». Вясёлы чорны чалавек відавочна махлярыў, нават вачыма. «Я Міхал Ільяш, майстра на ўсе рукі». Ягоны рот усміхаўся вуснымі зубамі, мускуламі шчок, дрыжэлі нібы ад затоенага смеху бровы. «Спачатку я гандляваў коньмі. У мяне бабуля цыганка, каралева краіны цыгані. Тут ужо нічога не зробіш. Супраць крыві не папрэш. Так наканавана. І гэта яшчэ Ян Багаслоў казаў, калі ўвесь іхні апостальскі хаўрус абвінавацілі ў канакрадстве». «Няпраўда», – сказаў камар. «Якое там яшчэ канакрадства? Іх не за тое». «А як яны белага асла дасталі? А? Бог ім сказаў, а яны пайшлі браць, а гаспадары спыталі, на што ім асёл, а тыя ўзялі. То конь асёл ці не? Конь. То што вам яшчэ трэба? Шкада толькі, што так павольна дабрэе чалавек. Тады пану Богу нашаму за гэта некалькі калоў загналі. Цяпер беднаму цыгану заганяюць адзін, але
так што гэта не лягчэй. І ніякага я тут поступу не бачу. Але дзед мой і маці з бацем былі тутэйшыя. Кінуў я гэты занятак. Нездаровы занятак дужа. Пайшоў прафесарам у акадэмію. Дабрэча ты іх, відаць, вучыў, сказаў Басяцкі. А чаго? Студэнты ў мяне былі цямлівыя, кемныя, як скажам, вы. Налажыліся да сваёй вучобы лепей, чым па нунцый да латыні. Бывала, прыйдзе такі дзікі жах, а там глядзіш, і нічога. І вось аднойчы стаю я на акадэмічным двары з улюбёным сваім студэнтам Міхасём. Ды вучу яго. Так, братка, а ну, паўтарэнне, яно, братка, матер студыёрум. А ну, дыяканскую велікодную службу. Ды так, ведаеш, каб зразумела было, што п'яны. Глупства, кажа, сказаў камар. П'янству ніякага дыякана вучыць не трэба, гэта ў іх у крыві. Міхась лапы шчапіў, ды як раўне. Чакай, якія лапы, абалдзела спытаў Лотар. Ды я ж, бацю, у якой акадэміі выкладаў? Я ў Смаргонскай, я мядзведзяў вучыў. І такі гэты Міхал быў кемны, такі здаравеня. А пасля велікоднай службы я яму і кажу: ну так, а ну пакажы, як нашы панкі да сябе дабро грабуць. Ён і тут усё ведае, сеў на пілавінне з пяском і пачаў яго да сябе лапамі грэбці, озвярэла грабе. Гэты самы пясок з пілавіннем мяне і падвёў, прыглушыў конскія крокі. Загадваю гэта я, а за маёй спіною стаяць 3 коннікаў. І галоўны з іх гетман Агінскі. Эх, кажу, Міхась, ты мацней, весялей грабі, панскага размаху ў цябе няма. Міхал лапамі мацней замахаў, і тут мне ззаду карбачом між вушэй. І ўбачыў я в адну хвіліну і Частагоў, і матку Астрабрамскую, і ўсе чыста, колькі іх не ёсць цэрквы ды мячэці. Таму што цыганы заўсёды былі той веры, якая ў той вёсцы, ля якой стаў табар. Пане гетман, крычу, пане... Міхал, а ну пакажы, які пан Агінскі смелы, ды прыгожы, ды мужны на вайне. Тут яно і здарылася. Ад многай навукі мядзведзь адурэў. Ці то ён зблытаў з бабай, якую муж з іншым заспеў, ці дужа быў разумны, толькі схапіўся ён за жывот і зароў. А потым пачаў стагнаць і качацца на пяску. Гетман за меч, і было б тут 2 Іліяшы, ды я раптам убачыў, паказваю рукою: бацюхны, глядзіце! На Іліяшавы твары быў такі нясцерпны жах, што Сенедрыён увесь нібы сціснуўся, гледзячы туды, куды ён паказваў. У наступны момант усе пачулі, як Карніла ціха сказаў: брэшаш. Усе зноў павярнуліся. Сотнік ля дзвярэй трымаў Іліяша за шкірку. Ды не ўцякаю я. Это я вам проста паказаць хацеў, як я тады ўцёк. Яны ўсе азірнуліся, а я скочыў цераз плот і кінуўся бегчы, як ніводны ніколі не бегаў. Яны за мной, я ад іх, лесам, да віллі. Скочыў я са стромы да ракі, пакаціўся. І тут убачыў човен, а ў ім 12 чалавек. Браткі, ратуйце! Коннікі выскачылі на крутаяр, але човен з намі ўжо закруціла, панеслася стрычка вілля.
Пасля хвіліны маўчання Лотар сказаў ціха: «Што ж, самазванства, спроба выдаць сябе Бог ведае за каго, твая, братчык, еретычная дабрыня да іншаземцаў, твае сумненні ў веры і тое, што ты разам з іудзеем начальніка ў народзе тваім зласловіў і адкупшчыкаў асуджаў, і тое, што совы лёталі над галавою, сказаў Басяцкі, і мача, якой зубы паласкаў, і тое, што падбілі 4 прыгонных уцячы ад пана і заклікалі Біблію і Евангелие самім без папа чытаць, сказаў Балванович. І тое, што папсавалі панскую маёмасць, сказаў Жаба, і ганьбілі нябожчыка караля, хлусліва сцвярджаючы ману, і казалі ерась аб шчупаку, сказаў Камар, і праз гэтага шляхцюка абражалі магнатаў і суд, называючы іх хамамі. За дуб, што ўпаў на зборшчыка, сказаў Лотар. За тое, што знакаў чакалі нябесных, калі іх саміх чакала мытарская служба, сказаў Балванович. За блюзнерства і апаганьванне брыдкімі фокусамі імя Божага, і тое, што арфы нябеснага Ерусаліма гралі ў яго у непадыходзячым месцы, сказаў Балванович. І за абразу гетману, па ўсіх грахах вашых адно вам пакарання. Хаўруснікі апускалі галовы ніжэй і ніжэй. Всё было ясна. Смерць, сказаў Лотар, страта заўтра на світанні. Раздзел 10. Христос прыйшоў у гародню. І вялікі жах апанаваў усю царкву. Дзеянні, глава 5, старонка 11. І тады сэр Хух і яго капелан, пачуўшы, што латнікі ў дзверы б'юць, згаварыліся на вялікі падман, не для Бога, а ў славу сваю. Старажытная балада. У моры агню валіла да замкавай гары гурма, шчацінілася нажамі, косамі, пожагамі, старымі фузіямі, друкамі. Пусцелі дарогаю дамы, будынкі цэхаў, выпаўзалі з зямлянак, падобных на норы, жабракі, у валасах іхніх была салома і сухое лісце, а ў руках вострыя кіі. Скакала над галовамі мора агню. Христос прыйшоў у гародню, багатыя Христа забіваюць. Як шырокая рака ў цясніну, натоўп лінуў на мост, варта не чакала нападу такой колькасці народу і спехам пабегла ў замак. Ратавацца. Нібы вострая сківіца упалі за імі краты, тыя, што нападалі, пачалі пускаць праз іх стрэлы, але ўжо за кратамі павольна сталі замыкацца цяжкія, акутыя бронзавай луской, 200-пудовыя палавінкі брамы. Яшчэ праз хвіліну, адразаючы брамныя краты, глуха, бо на жывое, ляснулася зверху суцэльная брама заслон. Зянону здзерла скуру з пляча. З-пад ніжняга краю заслона цяклі стогны і змаўкалі па меры таго, як заслон опускаўся пад уласнай вагой. «Бервяно!» — крыкнуў мужик. «Бервяно! Бервяно сюды!»
Яно з'явілася, нечыя рукі падсунулі яго пад ніжні абрэз заслона, спынілі ягоны павольны спуск, сяк так падклаўшы яшчэ пару бярвенняў, удалося выцягнуць чалавек 6 напалову мёртвых, напалову знявечаных. Толькі тут Зянон зразумеў, адкуль бярвенні. Мяшчане і рамеснікі разнеслі па бярвяну перадмостную вартоўню. Цягнулі бярвенні на мост. І тут сярэдзіна моста спознена пачала была ўздымацца. Рыпелі ў брамнай вежы вароты, ляскалі ланцугі, але варта ўзялася за гэта позна. Пад цяжарам людзей, што стаялі на ім, пад'ёмная частка моста толькі ўздыхала, падымалася трохі і ляскалася на месца пад акампанемент глухога «р» у вежы. Это калаўроты не ў змозе трымаць цяжар спускалі з сябе ланцугі. Некалькі чалавек звалілася ў роў, астатнія па загаду майстра на ўсе рукі Ява, Турая паклалі некалькі бярвенняў поперак моста і ўвагналі іх канцамі ў схілы рова. Цяпер мост нельга было ўзняць. Кіры Квястун махнуў рукою. У шчыліну пад заслонай пачалі торкаць бярвенні, складаць сістэму падважнікаў, павольна ўздымаць жалезную пліту, кастром падкладаючы пад яе плаху за плахай. Урэшце заслону ўдалося ўзняць на такую вышыню, каб спакойна прайшоў чалавек з дзідай. З вежы паспрабавалі былі страляць, у адказ паляцеў каменны град. Прашчнікі не давалі нікому ўзняць галавы. Пачалі дзярбаніць у краты бярвеннямі. Нешта глуха дрыжэла, бухала ў чэраве вежы. На галовы тых, што таранілі градам, бобам абсыпалася цамянка. Крычаў, надзіраўся, распараджаючыся Кіры Квястун. Краты ўжо амаль выбілі. І тут з верхніх прадушын паліліся на людзей расплаўленае масла і гарачая смала. Толькі што, відаць, растапілі. Шчасце, што паспелі выскачыць з лёгкімі апёкамі ды спаленымі валасамі, і ніхто асабліва не пацярпеў. Абложнікі стаялі ля варот і не ведалі, што ім рабіць. Урэшце частка людзей на чале з Маркам і Ціхонам Вусам пабегла па лесвіцы. Несці іх трэба было здалёк з цэха муляраў на вуліцы Адвесу. Для жаху прашнікі ўсё яшчэ кідалі на вежу камяні, все чорныя, у куродыме людзі стаялі перад брамай і гублялі залаты час. І тут каваль, якому не цярпелася, убачыў раптам вялізную купу вільготнай гліны ля размётанай вартоўні. Відаць, прывезлі, каб абмазаць сцены, якіх ужо не было. А што, хлопцы, выскаліў зубы Вястун. Прапалі сцены, то няхай і абмазка прападзе. А ну, скочце, хлопцы, ды здыміце 3-4 першых лепшых варот. Яго зразумелі, яго надзіва хутка зразумелі, нібы ён усё жыццё толькі і вадзіў войска. Чуй дух прыцягнулі знятыя вароты, тоўстым слоем пачалі раскладаць па іх мокрую гліну. Дзякуючы прашнаму дажджу, варта не бачыла, што ёй рыхтуюць, ды і пара з дымам засцілала байніцы верхняга і ніжняга абою. Палавінкі варот узнялі на латы і бярвенні, панеслі ў цёмны тунель падарку. Пасля пад прыкрыццём мокрай гліны і дрэва туды ж рушылі тараншчыкі з бярвеннямі наперавес. Хутка вежа зноў здрыганулася ад глухіх страшных удараў. Цяжкія білі 3 бярвяны ў лускаватую паверхню брамы, мачаліліся аб бронзу, расколваліся аб доўгія ў локаць шыпы, што тырчэлі сям і там. Тады зноў паліліся масла і смала. Ліліся на гліну, курэлі, сцякалі пад ногі.
Ланцуг людзей ледзь паспяваў перадаваць з рова вёдры смярдзючай вады і ліць іх пад ногі абложнікам. Сычэла пара, людзі працавалі бы ў пекле, Зянон загадваў біць у тыя месцы, дзе было дрэва, між бронзавай луской. Удары паступова расхіствалі браму, калывалі петлі, абсыпалі цамянку, але ўсё адно было зразумела. Біць давядзецца гадзіны 3. Ды і тое, ці зламаеш яшчэ. Моцная была брама, і каб напад не быў такі нечаканы з самага горада, а не з-за валоў замак, ніхто не ўзяў бы, як не бралі яго ворагі. А тут што ж? Проста разгубілася варта. Брама пачынала трашчаць, і тут здарылася тое, што ледзь не пагубіла справы. Некаторы час усе чулі, як нешта грукоча ў верхнім жыллі брамнай вежы. Думалі, што цягаюць катлы, і раптам з акна верхняга бою высунуўся хобат, вельмі падобны на гарматны, натоўп зарагатаў. Праз байніцу верхняга бою канон мог плюнуць, але па старым рынку, па камяніцы дамініканцаў, туды, дзе зусім не было людзей, над іхнімі галовамі далёка. А абложнікі весела скакалі на мосце і на перадмостным пляцы. Клеонік паспрабаваў нешта крыкнуць, яго не ўчулі. І раптам хобат рыгнуў доўгай спадзістай паласою агню. Чорна-чырвоным струменем, з якога падаў уніз агнявы дождж. Рогат змяніўся стогнамі, енкамі і крыкамі жаху. Людзі кінуліся прэч. Сярод агню, які заліваў мост, курчылася з дзесятак цел, і адразу рык гневу даляцеў адусюль. Народ зноў кінуўся да брамы, і хобат зноў плюнуў, на гэты раз бліжэй. Людзі кінуліся з моста. «Стойце!» Клеонік выбег з тунеля. «Стойце, стойце, брыдкія вы, стойце! Гэта агнявы канон! Ён толькі 2 разы плюецца. Потым яму стынуць трэба, іначай выбухне ў вежы. Ён біў тых, што ўцякалі дрэўцам дзіды. Яны не будуць адразу, ды стойце ж! Яны не рызыкнуць спаліць сябе!» Не быў адказ на ягоныя словы. З верхняй прадушаны бухнуў у брамны тунель другі вогненна-дымны язык. Людзі пабеглі адтуль, бо гарачая нафта і агонь пацяклі па мурах на брук, і яшчэ плявок туды ж. Тыя, што таранілі, прыбеглі ў страшным выглядзе, закураныя як вугаль, без броваў, без вей. У некаторых амаль не было на нагах порткаў. Двое мацалі паветра. «Вочы мае, вочы мае!» Шчасце, што гліна зберагла ад прамога агню. Але ўсё адно ўвайсці ў браму цяпер было нельга. Адтуль валіў дым, цяклі агнявыя ручаі нафты, потым нешта бухнула, чорны з залатымі пражылкамі, зменлівы шар вылецеў адтуль. Гэта абваліўся памост прыкрыццё. «Клеонік!» — разгублена спытаў вястун. «Гэта што ж, пекла?» Разьбяр сурова сціснуў вялікі прыгожы рот. Залацістая хмара валасоў была брудная ад куродыму. На віну завялі. Аршанскі агонь выдаў такі ім нехта таямніцу. Не думаў, што застаўся хоць адзін знаўца. Ведаеш, чаму калісьці Літва аршанскае благавешчанне доўга ўзяць не магла? Вось з-за гэтага. Ды што ж гэта? Ледь не плакаў ад адчаю каваль. А я і сам дакладна не ведаю. Кажуць, на Дняпры часам ля берагоў вада масляная. Гэта каменны алей плыве. Невядома ўжо з чаго яго падземны валадар душыць. З цмокаў, можа, ці з волатаў, а мо і сапраўды з камянёў. На Куцейне ля Ларынавай дубровы цячэ ён. Кажуць, нават
струменьчыкам з пруток таўшчынёй. Монахі ім у пячорах свецяць. Вось, кажуць, яны і прыдумалі. Агонь на мосце згасаў, але камяні былі ўкрытыя нібы акалінай. Зрабілі нібыта каменную кадушку, паставілі высока, з яе вывелі такую вось трубу, над ёй ля самага зрэзу сталёвыя колады крэменя, ад яго жалезны пруток, а ў кадушку гэтае д'яблава масла, а над ёю такі жом, як з арэхаў ці з яблыкаў, калі націснуць. За пруток нехта таргне, вось яно і плюе. Недалёка, брат, а страшна. Але толькі і можа плюнуць штодвойчы. Раз, ды яшчэ другі. Да канца падважнік толькі апусціўшы. Падумаў. У іх, відаць, два было. Бацька Фаўстыны казаў, ён там залезных спраў майстра. О, брат, халера, а думаў, згарым. То што ж мы стаім тут, спытаў злосна адапёкаў Зенон. Цяпер, пакуль не астыне гэтай халеры, ў кадушку заліваць нельга. У браме ўсё яшчэ гарэла, і раптам цёмна-сінія клеонікавы вочы гарэсліва бліснулі. Разбірай яшчэ адну хату. Чаго? Спытаў Зенон. Разбірай, кажу. Каваль з групай людзей пабег да першай у шэрагу хаты. Скора пасыпаліся бярвенні. Асцярожна! Закрычаў разьбяр. Не хапала яшчэ, каб прыдушыла. За мной! Людзі з бярвеннямі на плячах пабеглі да брамы. У байніцах верхняга бою з'явіліся галовы. Са здзіўленнем глядзелі на дурняў, якія зноў у дыме пасля такога пачастунку збіраюцца тараніць браму. І ўсё ж абаронцы заспяшаліся. Над хобатам агнявога канона з'явілася вядро. Прашчнікі падрыхтаваліся біць. Не чапайце іх, крыкнуў Клеонік. Хай студзяць. Канон ахутаўся парай. Клубы яе са свістам ірваліся ўгору. У паветры задушліва і кісла запахла воцатам. Клеонік зусім не збіраўся тараніць браму. Па ягоных указаннях людзі проста разгойдвалі бярвенні, кідалі іх у прорву брамы і беглі назад. У дыме і пары абаронцам кепска было відаць, што яны там такое робяць. Разьбяр гайдаў кастры бярвенняў пад заслонай. Нават воцат кепска студзіў разжараны метал, і тады варта зноў пусціла ў прадушаны гарачае масла і смалу. У цёмным тунелі на хвіліну засычэла і пацьмянела. Клеонік з апошнімі падручнымі з усёй сілы кінуўся бегчы прэч ад моста. Яму зусім не хацелася заскварыцца зажыва, калі зноў плюне аршанскі агонь. Павольна цяклі хвіліны. Прыбеглі людзі з лесвіцамі. Маркай Ціхон Вус паперадзе ўсіх спусціўся ў зялёную смярдзючую ваду рва, палезлі да муроў. На зубцах у тым месцы, дзе прыстаўлялі драбіны, з'явілася варта ў кальчугах. Крычаў на іх, памахваючы рукамі, сотнік Карніла, разяўляў рот. Да ног абаронцаў паўзлі па сценах, падалі на іх лесвіцы. Варта кінулася разгойдваць, скідаць іх з муроў. Доўгія жэрдкі ўжо ўперліся ў адну, дрыжучы адштурхнулі разам з тымі, хто лез. І ў гэты момант заляскалі па бычыных скураных рукавіцах цяцівы лукаў. 5 з лішнім дзесяткаў лучнікаў пачалі з-за рова страляць па зубцах. Узвілася над імі дудная песня. Трыумфавала, захлыналася. Стрэлы заляскаталі па зубцах. Варту нібы змяло. Відаць, падбадзёрваючы яе, ўзнік між зубцоў сотнік. Стаяў тварам да вояў, якія перапалохаліся, трос мячом у паветры. Звякнула нечая цеціва. Карніла пакіснуўся і знік.
Дождь со стрел размерана 6 разоў на хвіліну, нярэдка і нечаста, як то належыць пры аблозе, падаў на зубцы. Цяпер па лесвіцах лезлі, не баючыся. Клёнік між тым зразумеў: час. «Хлопцы!» — загарланіў ён шалёна. «На злом!» Крык падхапілі, людзі павольна рушылі наперад, павольна, бо чакалі, што вось-вось плюне агнём канон. І струмень аршанскага агню зноў узвіўся ў паветры. Зарана людзі не трапілі пад яго, варта не вытрымала і паспяшалася. Зноў зарыкаў агнявы шквал, і, нібы не вытрымаўшы ягонага напору, бухнулася ўніз. Жалезная брама, фырнулі, паляцелі з-пад яе галавешкі бярвенне, жар. Не зразумеўшы, у чым справа, адчуўшы толькі, як здрыганулася вежа, абаронцы, напэўна, падумалі, што гэта тараняць браму, жадаючы хоць некуды выбрацца з тунеля, заспетыя там полымем абложнікі. Стрэліў у тунель брамы другі канон. У амаль наглуха закаркаваным праходзе выбухнулі вылітыя раней масла і смала. Глуха, страшна ахнула нешта. Заслона ўспучылася і ўпала. У клубах агню і дыму рванула штосьці, нібы з гарматнага жарала. З грукатам паляцелі адтуль уламкі кратаў, у паветры свісцела, выбухала раўло, агнявыя галкі шыпам ляцелі ў роў. Калі дым трохі разышоўся, людзі ўбачылі, што пярэдні мур вежы трохі рассеўся, што з яго і з байніц дымее. І яшчэ ўбачылі агнявое пекла ў брамным тунелі. Унутраная брама ўстаяла, нават выбух не вываліў, а выбіў яе, але затое яна палала зыркім гарачым полымем. «Вось яно», — сказаў вястун, — «трохі шчакаем яна і упадзе». З палаючых палавінак ляцелі жарынкі, пырскала расплаўленай бронзай. Абаронцы, відаць, толькі тут апрытомлені і, пэўна, пачалі ліць прадушынамі ваду. Ім удалося трохі збіць агонь, але затое вежа цяпер стаяла ўся ў хмарах дыму і пары. «Нічога, это нам з рукі», — сказаў вястун, — «хутчэй згасне агонь. Гэта нам тым больш з рукі, што яны зараз кідаюць вежу», — сказаў разьбяр. «У такой лазні жывы чалавек не вытрывае». Над вежаю стаяў сівы, непразрысты слуп. Калыхаўся, плыў у ноч. Пан пісар паставіў на лісце апошні подпіс і скруціў яго ў скрутак. «Ну вось», — сказаў лотар, — «страта заўтра на зітхальным гарбе, папросту на ўздыхальніцы. Раніцаю ў канцы апошняй начной варты. Хто хоча апошняе суцяшэнне, будзе яно. Апошняе жаданне, каб вы здохлі ад чумы», — сказаў непапраўны Богдан. «Выканаем, Бог з вамі. Ідзіце, грэшныя душы, і няхай злітуецца з вас Бог і Марыя Заступніца». Кат падышоў да братчыка. Барвяны капюшон быў апушчаны на твар. «Ідзі», — сказаў ён. У гэты момант пархвер стаў чуйна прыслухоўвацца, усе насцеражыліся.
Скора нават глухаватыя пачулі тупат. Ляснулі дзверы, і ў судную залу ўваліўся Карніла. Закураны, з рагамі бруднага поту на твары, і ён смярдзеў дзікім зверам. «Ваша правялебнасць!» — загарлаў ён. «Даруйце, не папярэдзілі, думалі, куды ім? Што такое? Народ патрабуе Хрыста!» Муры ў палацы былі такія тоўстыя, што знадворку сюды дагэтуль не даляцеў ніводны гук. «Лезуць на замак!» — крычаў Карніла. «Браму выбіваюць, рабаваць будуць!» «Той, хто бацьку разарае, сын сарамотны, несумленны», — сказаў Жаба. «Дык разгані іх», — сказаў Басяцкі. «Схапі». Карніла падыходзіў да стала неяк дзіўна, не сваімі нагамі, нібыта з ім нешта здарылася, і толькі калі ён выйшаў на святло, ўсе ўбачылі прычыну гэтага. У сотнікавым задзе тырчала доўгая, багата апераная страла. «Нельга!» — прахрыпеў ён. «Думалі на сцены не пусціць. Лезуць! Стрэлы дажджом, а ў замку варты 30 чалавек, ды паюкоў 20. Астатніх вы самі за царкоўнай дзесяцінай паслалі. Кат! Выраж стралу хутчэй, яна не глыбока». «Зброду баішся?» — пачырванеў Жаба. «Гэтага зброду не менш як 7 сотень!» Все змоўклі. Вялікі белы сабака, якога прывёў Жаба, панюхаў, падышоўшы стралу, падціснуў хвост і, стараючыся не стукаць кіпцямі, зашыўся ў кут. Якраз у гэты момант страшэнны ўдар скалануў будынак. Пасыпаўся са столі пыл. Гэта быў той самы выбух у галоўнай браме, які разнёс ушчэнт краты і заслону. Цяпер толькі лічаныя хвіліны вырашалі пытання. Лічаныя хвіліны аддзялялі гэтых людзей ад імгнення, калі замак падзе. Брама палала уваўсю. Сям-там абвалілася ўжо луска, і разжараная зяла на плітах, якімі быў забрукаваны пот тунеля. Ужо секліся на зубцах, і мур усё больш расцвітаў агнямі паходняў. Смельчакі ўжо грукаталі па дахах палаца, а Марка і Ціхон Вус у суправаджэнні 2 з паходнямі быў вятох, самы ягоны сход, і іначай біцца было амаль немагчыма, бо можна было забіць сваіх. Дзерліся пазабралі да Зафеі, каб расчысціць шлях сябрам, калі брама ўпадзе. Нападаючых было так многа, што сур'ёзна адпору яны бадай што і не бачылі. Калі апошнія абаронцы гэтай часткі мура гарохам пасыпаліся з яго, натоўп і на мурах, і на плошчы ўзняў галас і трыумфальны крык: «Хрыста! Хрыста вызвалім!» Рык быў такі, што ён даляцеў нават да суднай залы. «Што рабіць?» — шэптам спытаў Лотр. Ён глядзеў на хаўруснікаў і разумеў, што акрамя Басяцкага, які задумаўся з чагосьці, спадзявацца тут няма на каго. «Што рабіць, сябра Лотр?» — мядзведжыя вочкі Балвановіча выбегалі. Равунні глядзеў на іх з іроніяй. «Сябра», — сказаў ён, — «хавер. Такі не хавер, а хазер. Хазер Лотр. І гэта, скажам прама, зусім не хавейрым, а хазейрым». Суддзі маўчалі. «Што ж рабіць?» — галаснуў камар. «Пане Божа, што рабіць?» «І збіваць грушы!» — са злараднасцю шапянуў іудзей непрыстойную прыказку. «Нічога, Юрась, нас заб'юць, але ім таксама будзе». Цішыня. Толькі раптам усміхнуўся Басяцкі.
хацеў сказаць нешта, але паспеў толькі кінуць: ціха, панове. Нас у саламанцы вучылі думаць. Ага, вось што. І тут залямантаваў раптам здагадаўшыся жаба. Божа мой, пане, галасам загаласіў ён, бяда будзе, як казаў Ісаія, аголіць пан Бог цемя дачок Сіёна і раскрые пан Бог сарамату іхнюю. Жоўты лісіны езуітаў твар перакрывіўся амаль прыемнай усмешкай, разумнай, смелай да блюзнерства. Рабіць яму больш няма чаго, непарушальна сказаў Басяцкі. А што, уласна, крычаць? Паказаў белыя вострыя зубы і праз іх кінуў у цішыню. Яны патрабуюць Хрыста? Дайце ім Хрыста. Ды няма ж яго ў наяўнасці, загарлаў камар. Няма Хрыста. Маеце рацыю. Хрыста няма. Дык, а вам абавязкова, каб быў сапраўдны? Ну, як? А гэтыя? І адзін з заснавальнікаў будучага ордэна спакойна паказаў на бадзяг. Гэтыя? Абурыўся Лотар. Гэтыя, спакойна сказаў каплан. Не горшыя за іншых. Скажам, нам строіць дурня, схомкі каўпак здымаць не хочацца. Цалкам натуральна зрабіць з гэтых еретыкоў саюзнікаў і імі ўтаймаваць быдла. Вядома, давядзецца дараваць быдлу і дараваць еретыкам. Першым, таму, што яны рабілі мілую Богу справу, другім таму, што гэтыя махляры яны ж апосталы. Усе маўчалі прыгаломшана. Басяцкі казаў далей. Вы палічылі іхняе з'яўленне няшчасцем? Наадварот, сие сведчыць аб промысле Божым. Ён абвёў разумнымі, халоднымі вачыма сяброў. Ва ўсіх членаў сінедрыёна былі не тое, каб танзуры, а проста такі даволі вялікія плешы. І мніх усміхнуўся. Аб тым, што без ягонай волі і волас не ўпадзе з нашай галавы. Шчапіў вузкія нервовыя пальцы. У краіне цяжка, неспакойна. Каб не было гэтага прышэсця, яго варта было б выдумаць. Толькі наша лянота перашкодзіла нам у гэтым. Але як? Усё яшчэ жахаўся такой справы Лотар. Я сказаў і ўратаваў сваю душу, усміхнуўся дамініканец. Яго зразумелі правільна, хаця і не ў тым сэнсе, які меў на ўвазе аўтар прыказкі. Так, сказаў Лотар. Ну, валацугі, хочаце быць апосталамі? Не! Хорам адказалі валацугі. Усе здзівіліся. Тот бок як гэта? Спытаў камар. А так, адказаў Юрась. Махляры мы, жулікі, гэта праўда. Можам нават сарочку з плота сцягнуць, але апосталамі быць не хочам. Ведаем мы, што такое азначае звязацца са слугамі Христовымі. Праўда, што загучалі галасы, але смерцю карайце, а апосталамі быць не хочам. А вось гэта мы зараз паглядзім, ашчэрыўшыся, сказаў Лотар. Кат! Чалавек у агністым капюшоне падышоў да схопленых. Вядзіце іх! Варта рушыла да лицадзеяў і павяла іх да страшных дзвярэй у заднім муры.
Брама палала, і цяпер яе можна было б лёгка выбіць самым простым ударам бервяна, але падлога тунеля была густа і тоўста, дюймы на 4 засыпана жарам, а тыя, што біліся на мурах, все яшчэ не маглі зламаць добра ўзброенага ворага, закутага ў латы, і прабіцца да брамы з унутранага боку. Жар палаў, шугаючы сінімі агнямі. Такі самы жар палаў і ў катоўні. Жароўня з ім стаяла проста перад тварамі ў бадзях. Па скляпеннях скакалі тені. Чырвоная цэгла здавалася крывавай. Чорнай паласой перакрэслівала зарыва бервяно прэнга з цёмнымі раменнымі петлямі. Маскі, што віселі на сценах, здаваліся ад скокаў агню жывымі, і як маска, што ажыла, стаяў перад валацугамі кат. Ён адкінуў капюшон і застаўся ў лічыне з барвянага шоўку. На сценах, нібы залітых крывёю, віселі акрамя масак варонкі, шчыпцы, ціскі для ламання рэбраў, стаялі ля сцен абрыдлівыя, незразумелай формы і прызначэння станкі. Братчык з непаразуменнем абводзіў усё гэта вачыма. Тут працавалі таксама чалавечая фантазія і ўменне, працаваў чалавечы мозг, і ад усяго гэтага можна было хутка і назаўсёды пазбавіцца веры чалавека і ў ягоную будучыню, ў ягонае прызначэнне, і ў тое, што з гэтай жывёлы калі-небудзь што-небудзь атрымаецца. Ён не падумаў аб тым, што самое існаванне такога сведчыць аб тым, што ёсць, няхай сабе і рэдка, іншыя людзі, дзеля якіх гэта ўсё існавала. Тут немагчыма было думаць пра гэта. Тут было пекла, тым больш абрыдлівае, што стварылі яго людзі, а не д'яблы. Жалезныя з ігламі шлема, іспанскія боты і іншае невядомае. Сучасны чалавек, незнаёмы з сутарэннямі гестапа, асфаліі і іншых падобных устаноў, параўнаў бы ўсё гэта з кабінетам зубнога лекара і тым абрыдлівым пачуццём той дрыготай, якую выклікала ўсё гэтае начынне ў дзяцінстве. Але гэтыя па розных прычынах не ведалі кабінета дантыста і таму параўноўвалі ўсё гэта з тым, чым яно і было, з катоўняй. Нельга было паверыць, што такое можа быць між людзей. Братчык заплюшчыў вочы і з сілай ушчыкнуў сябе. Ты што, мазахіст? — спытаў кат. Гэты голас вярнуў Юрася да прытомнасці. Не, — сказаў ён. Я проста усмерчваю плоть і заадно веру. Всё было на месцы, гэта была праўда. І воласам не варта было ахвяраваць дзеля ўсяго гэтага быдла, на ўсёй гэтай паршывай зямлі, хай бы сабе выдахлі. Гэта на што? — спытаў у тузе аўтухконаўка. Нельга ж забіць падабенства Божае, — разважліва сказаў кат. Трэба, каб яно раней перастала быць Божым. Падабенства Божае, — думаў братчык. Падабенства самога сатаны, вось што, бруднае быдла, не Садом і Гамора, усе гарады, усіх вас, всю зямлю трэ было выпаліць агнём і перасеяць новым насеннем. Ён узняў галаву і аглядзеў усіх. 2-3 вартыя твары, ды і на тых жах. Хай бы ж яно... Не хачу, — сказаў Акіла. Пачынай, кат, — скамандаваў лотр.
Ну, ці на прэнг, ці ў апосталы? У крывавым святле твары іхнія былі, як пашчы саміх д'яблаў. І раптам зарыва аддаўся гучны голас. «І слухаць я вас не хачу», — сказаў Юрась. «Галасы ў вас д'ябальскія». Жаба ўжо вярнуў сабе спакой. «Брэшаш, раб! У начальных людзей д'ябальскага голасу быць не можа. Нават калі Ірад гаварыў у Сінедрыёне, і то народ усклікаў: «Се голас Бога, а не чалавека». Лявона конаўку падвялі да прэнга і заламілі рукі назад. Прэнг зарыпеў і пачаў набліжацца да рыбака, як страла пад'ёмнага крана, сказалі б вы, як прэнг, сказалі б яны. Лявон бегаў вачыма, у якіх усё яшчэ бачны быў відаць забыты забіяцкі азарт, забыты таму, што рот скрывіўся. «Ды што там, хлопцы?» — сказаў конаўка. «Я што, бадай што і згодзен?» «І я, гэта і я. А чаму б і не я? Гонар мне не дазваляе на хамскім тым прэнгу. І я». Галасы гучэлі і гучэлі, і разам з імі пасялялася ў сэрцы пагарда. «Вось і добра, дзеці мае», — сказаў дамініканец. «Бласлаўляю вас». «Я не згодзен», — сказаў раптам братчык. Ён пагарджаў зараз гэтым быдлам аж да апошняга. Худоба, паршывыя свінні, жывёлы, чарвякі. «Ведаю я, не еш вішні з папамі, каменьчыкамі закідаюць. Ведаю, як звязвацца з псамі пана Бога. Я, калі пройдзе ва мне патрэба, знікаць не збіраюся. Бадзяга я. Вось і ўсё». «Шкадую», — сказаў Басяцкі. «Кат, уздзейнічай на яго міласэрным перакананнем». Біцца не мела сэнсу, як на эшафоце. Потым будуць казаць, што баяўся, што кусаўся, як пацук. Каты трох падручных схапілі братчыка, здзерлі з яго адзення, корт адабралі раней і прывязалі да кабылы. «Якія пасля гэтага апостал?» — плюнуў шкаляр. «Бачыў хто-небудзь з вас задніцу святога Паўлы?» «Па ўпартасці і цвёрдасці табе Хрыстом быць», — сарамаціў Лотр. «А ты замест таго вось-вось з хвастанай задніцай будзеш. Або ператварайся ў Бога, або лупцоўка да паўсмерці». «Не хачу быць Богам!» — праз зубы працадзіў братчык. Ён бачыў злосныя перапалоханыя твары суддзяў, бачыў, што нават хаўруснікі глядзяць на яго няўхвальна, але яму была ў вышэйшай ступені ўласцівая тая ўпартасць і цвёрдасць, якая пасуе сапраўднаму чалавеку. «Во асёл! Во нагр!» — сказаў Балванович. Маўчанне. «Братка!» — з годнасцю сказаў Богдан. «Я ганаруся табой. Это нам, беларусам, заўсёды шкодзіла. А мы ўсё адно. Галовы нам за гэта, выгаднае іншым, прабівалі. То няўжо адзін раз за сябе не можаш паступіцца? Гонар жа страціш, кабыла ўсё адно, што голая зямля. Ведаць я вас не хачу!» — прарыкаў Юрась. «Ведаць я гэтай зямлі не жадаю, чалавек я. Не хачу быць Богам.
Басяцкі набожна ўзвёў вочы ўгору. Глядзі, каб суддзя не аддаў цябе. Сам ведаеш каму, а? Сам ведаеш, хто не ўвергнуў цябе у цямніцу? Кажу табе, не выйдзеш адсюль, пакуль не аддасі і апошняга шэляга. І зусім іншым дзелавым тонам дадаў: Евангелле ад Лукі, том 12, раздзелы 58-59. Гартань іхняя адчыненая труна, як падшыбленую апусціў галаву шкаляр. Усе, нават прарокі, хочуць жыць. І таму, калі з'явілася надзея на жыццё, захацелі жыць нават моцныя. Кінь, сказаў Роскаш. І нашто так мучыць людзей, сказаў Равуні. Яны ж са скуры лезуць. Ты ж разумны чалавек, у школе вучыўся. Угаворшчык, угаворвай, сказаў камар. Не, пачакай. Малітва. Кат са свістам круціў бізун. Перад вачыма братчыка раптам закачаліся маскі, клешчы, станкі, іспанскія боты, ціскі, і з гэтага шабашу даляцеў размераны голас. Кардынал чытаў, склаўшы далоні. Апостола нашага Паўлы да рымлян паслання. Будьце ў міры з усімі людзьмі, не помсціце за сябе, але дайце месца гневу Божаму, бо напісана: «Мне адпомшчанне аз адплачу, кажа пан Бог». Дык вось, калі вораг твой галодны, накармі яго, калі засмагнуў, напаі яго, бо робячы гэта, ты збярэш яму на галаву разжараныя вуголлі. Разжараныя вуголлі шугалі ў жароўні, і паступова пунцавелі ў іх шчыпцы. Чакаючы ўсяго гэтага, братчык рыхтаваўся ўхапіць зубамі скуру, што абцягвала кабылу. Ён глядзеў на маскі, карбачы і іншыя, і ўнутрана ўвесь ціскаўся. Яны не ведалі, што ён можа сцярпець. Не ведалі, як можа валодаць сабой чалавечая істота. Яны нічога не разумелі, гэтыя жывёлы. А ён ужо столькі сцярпеў, столькі... А ды што там? Размерана жундзеў лотраў голас. Аднекуль даляцеў свежы павеў. Слухай, шапянуў Юстын, кінь пароть бязглуздзіцу. Ты мужчына. Але ж пасля цябе возьмуцца за іх. Юрась не адказаў. Адчуўшы павеў, ён узняў вочы, убачыў у акне на знарок прабітым для катавальні празрыста-сіняе неба і ў ім зорку. То белая, то сіняя, то вясёлкавая. Яна гарэла ў глыбіні неба, далёкая, недасяжная для ўсіх. Божы ліхтар, як казалі гэтыя лямуры, што зараз у імя Бога, што ім карысці ў Божых ліхтарах, вось будуць катаваць і іх. Нашто? Шкадоба за іх, змешаная з жалем да сябе, авалодала ім. Нашто? Хто ўведае, што тут здарылася? Хто ўведае, якія былі ягоныя братчыкавы апошнія думкі? Здохне, згіне, пойдзе ў яму, і адметныя думкі разам з ім. Нашто гэта ўсё, калі ўсё адно незваротна закінуты ў жыццё на ледзяную самоту, паміраць будзеш сярод гэтых людзей, сярод іх,
а не сярод іншых. Это толькі кажуць, што нарадзіўся, што прыйшоў не ў свой век. Куды прыйшоў, там і застанешся, а каб перанёсся ў другі, і там іншае, і там будзеш чужы. Трэба быць, як яны, як усе яны, раз ужо трапіў у гэткую саладуху. Тады не будзе нясцерпнай духоўнай, тады не будзе фізічнай пакуты. Здаючыся, ён панікнуў, забыў аб усім, што думаў. І адначасова ў яго сам сабою падабраўся голы зад, як у раба. «Эй, кат!» – раптам сказаў братчык вельмі звычайным голасам. «Штосьці мне тут ляжаць абрыдла. Ногі, разумееш, пацерплі. Рукі, разумееш, перацягнулі халеры. Ну, чаго там з-за дробязяў, з-за глупства? Ладно. Апостол дык апостол. Хрыстом будзеш, сказаў камар. Не, апостолам адказнасці меней. Хрыстом, з пагрозай сказаў лотар. Ды я ж недавучка. А ён, цесля, думае, што, універсітэт у Саламанцы скончыў, усміхнуўся дамініканец. Ды я ж чалавек, таргаваўся шкаляр. А ён? Памятаеш, як у Лукі Хрыстова радаслоўная заканчваецца? Еносаў, Сіфаў, Адамаў, Богаў. І ты ад Адама, і ты ад Бога. 76 пакаленняў між Хрыстом і Богам. А ўжо амаль 1500 год з Галгофы мінула. Значыць, з таго часу яшчэ, ой, колькі пакаленняў прайшлі. Значыць, ты больш высакародны, і род у цябе больш старажытны. Зразумеў? Гэты бацька будучых езуітаў, гэты сябра Лайолы, плёў сваю казуістыку нават без усмешкі і дакладна, як павук. Ён і блюзнерыў з адчуваннем, што гэта неабходна справе. І гэта было глупства, але страшнае глупства, таму што яно мела падабенства праўды і логікі. Жахлівая машына ваяўнічай царквы, усіх ваяўнічых цэркваў і ордэнаў, колькі іх было і ёсць, стаяла за гэтым няспешным пляценнем. «Зразумеў», – сказаў братчык. «Адвязвайце, ці што?» «Ну, вось», – сказаў лотар, – «так яно лепей. Праўда і талент – гэта зброя слабых. Таму яны яе і патрабуюць, ды яшчэ і з дурной стойкасцю». Адвязаны братчык плюнуў. «То ж бо вы моцныя закруціліся, як на патэльні». «Нічога», – сказаў лотар. «Думай, што хочаш, абы танцаваў па-нашаму пан Христос». Між тым брама дагарала, пунцавела разжараная бронзавая луска, палавіны амаль абваліліся, сычэў жар, на які лілі ваду. «Мілімончыкі!» – нявесела жартаваў Клеонік. «Христос! Христос! Калі вы ўжо так верыце, што Христос, то чаго вы пяткі свае парэпаныя падсмаліць баіцеся?» «Доўжа табе», – кінуў Геаў Турай. «Спадзявацца яно трэба, але волю Божую выпрабоўваць справа апошняя.
За брамаю ўсё яшчэ шалёна ляскалі мячы. Варта, закутая ў сталь, гінула, не пускаючы абложнікаў з муроў. «Пайшлі», — сказаў каваль. Мяшчане з бервяном рушылі проста ў пару і дым. Ударыла ў агонь бервяно, узвіўся фонтан іскраў, паляцелі галавешкі і вуголлі. Карніла ўжо без стралы ўварваўся зноў у катоўню. «Гінем!» «А вам за што плацяць?» — спытаў жаба. «За апошняга б'ёмся, знемагаем!» — прахрыпеў сотнік. «Хутчэй, вось-вось уварвуцца, ну!» «Вось», — сказаў Лотар, — «тут справа важлівая, ролі размяркоўваем. А ты не сказаўшыся, а ты без дакладу!» Карніла прагна хапаў паветра. «Дык вось, пан Хрыстос», — непарушна сказаў Лотар, — «адна перад табою умова. Праз месяц кроў з носа, а ўзнясіся. Каб у шэсця на славу было. Я, можа, і раней, не. Пакуль не паробіш усіх спраў тваёй царквы, і не думай, ты, Карніла, за ім сачы. Захоча халера раней узносіцца, бій яго ў маю галаву і цягні сюды». «Гэта Бога?» Лотар пачырванеў. «Ты што, вышэйшы за святога Паўлу?» А Паўлу раздзіраў і шкаматаў царкву, уваходзячы ў дамы і цягнучы мужчын і кабет, аддаваў у цямніцы. За нізкім лобам у сотніка нешта варочалася, хутчэй за ўсё непамернае здзіўленне. «Ды ну! Настаўнікі нашы кажуць, намеснікі Божыя, выканальнікі ягонай волі, першыя правадыры царквы на зямлі. Дзіўна! Імем Хрыста клянуся?» Сотнік выцягнуўся. «Слухаюся. Сачы і глядзі, каб не прывабіў цябе філасофіяй і пустою спакусай». Па сотнікавым твары адразу было відаць, што спакусіць яго ніякай філасофіяй немагчыма. Гэтыя філосафы маюць нахабства пра жыццё і смерць разважаць, а жыццё і смерць — гэта наша справа, царкоўнага суда справа, моцных справа, і гэта нам разважаць, жыццё там каму або смерць. І нікому больш. Лотар абвёў вачыма бадзяг. Убачыўшы роскаша, які трымаўся ўсё з той жа годнасцю, ганарліва адставіўшы нагу. «Значыцца так. Ты, Богдан Роскаш, за шляхецкую партасць тваю зныне апостол Фома, Томаш неверны, іначай званы Блізнюк». Чырвоны, як памідор, твар апостала Томаша пачырванеў яшчэ больш. «Мала мне гэтага па роду майму. Хопіць. Лявон Конаўка, рыбак. А? Тытунёвыя вочкі нядобра забегалі. Цябе з рыбакоў ледь не першага завербавалі. Быць табе Кіфай, апостолам Петрай». Конаўка пачухаў лысіну, якая пачынала прабівацца між буйных кучараў, падступна усміхнуўся. «А што? Я гэта заўсёды ведаў, што ўзвышуся. Я ж незаконны сын караля Алеся. Кроў, дык першым апостолам быць — гэта мне лузанцы. Брат ягоны Аўтух, быць табе апостолам Андрэем». Танклявы Андрэй сутаргава праглынуў сліну. «Нічога», — сказаў Лотар, — «ім таксама спачатку страшна было». Лотар моцна забраў свае рукі справу, і Басяцкі яму не перашкаджаў.
высунуў ідэю, уратаваў усім шкуры і до. Цяпер, калі Ватыкан будзе незадаволены, можна будзе казаць, што думку кінуў, а далей усё рабіў нунцый. Калі будуць хапаць, ён воленс-ноленс заступіцца за мніха адной вяроўкай звязанай. А Лотрава рука шмат чаго вартая. Магутныя сваякі, сувязі, багацце. Каплан унутрана усміхаўся. «Сила гарнет», — сказаў Лотр. Гаргантюа плямкнуў платаядным ротам і засоп. «Ты, Іакаў Зеведеяў, апостол Якуб». Хай, яны таксама рыбачылі на Галілейскім моры. «Цікава, якая там рыба вадзілася?» — спытаў новы апостол Якуб. Пытанне засталося без адказу. Трэба было спяшацца. Лотр шукаў вачыма падобнага на дзяўчыну Ладыся. «А брат твой па жанчынападомству Іоанн Зеведеяў, апостол Ян, евангеліст Ян». Мудрагелістыя вочы Ладысевы пашырыліся. «Прыемна мне, але пацерам то мяне вывучылі, а іншаму ні-ні, і нікога не паспелі за тыя часы. Іншыя пачалі першыя літары, а я тут прапаведваць пачаў. То я нават не ведаю, як «а» выглядае. Ані ў главе гэта ў мяне, ані...» Лотр усміхнуўся. «Яны, рыбары гэтыя, думаеш, дужа пісьменныя былі?» «То няхай», — закаціліся юродскія вочы. «Значыцца, вы Заведеевы», — з няўлоўнай іроніяй сказаў Басяцкі. Равунні уздзеў вочы ўгору. «Ваанергес», па-старагебрайску сказаў ён. «Божа мой! Праўда твая», — сказаў Басяцкі. «Дужа яны гучна, сыны Громавы». Лявон Конаўка Пятро падспудна засмяяўся. «А што? Хто ўжо? Што? А я гэта ведаю. З імі ў адным будане начаваць немагчыма. Такія ўдоды! Хопіць!» Перарваў яго Лотр. «Акіла Кіёвы». Целяпень скалануў іржавымі валасамі, дабрадушна усміхнуўся. Зразумеў. На вогнішча не пацягнуць. «Гана, я... Ты з гэтага дня Філіп з Фіфсаіды, апостол Піліп». З цяжкасцю захадзілі вялікія надброўныя дугі. «Запомніш?» «Павучу пару дзён. Запомню. Я здольны. Ты, Даниэль Кадушкевич, быў мытар? Быць табе па схожасці працы евангелістам Матфеем, апостолам Матфеем». Сварлівыя фанатычныя вочы змежыліся. «Ты, лицедей Мирон Жернакрут, зныня Варфаламей». «Хто?» — зарыпеў Мирон. «Апостол Балтрамей», — растлумачыў Лотр, «за бездарнасць тваю». Той таксама ў самога Хрыста вучыўся, а потым у дзеяннях. Яго і не нагадваюць. Лотр разглядаў бурсацкую морду наступнага. «А ты, Якуб Шалфейчык, апостол Якуб, Іакаў Алфеяў меншы». «Якія тут меншы? Я тут вышэй за ўсіх. Максімус». І пакрыўджана змоўк. Бурмістр Юстын глядзеў на фокусніка. Правільна круглая галава, скінутая ў несамавітым гонары, верхняя губа надзьмутая. «Гэтаму Янку Катку, — стаў бурмістр, — па самахвальству ягонаму трэба лявея даць». «Праўда, што, — сказаў Балванович, — лявей празваны Фадзеем, апостол Тадэй, а паколькі
у Евангелиях разначытанні, хто ў лес, хто па дровы, то ён жа Іуда Іакаваў, ён жа Нафанаіл. Бачым ён колькі. Дзякуй, сказаў каток, я амаль задаволены. Міхаіл Іліяш глядзеў на Лотра чорнымі хітрушчымі вачыма, усміхаўся. Ты, Міхал Іліяш? З гэтага часу Сымон Кананіт, памянушцы Зілот, таму што няма ў ім хітрасці. Навісла маўчанне. Равунні глядзеў Лотравы вочы, кардынал скрывіў усмешкаю рот. Ну, а табе, Равуні, і Бог загадаў быць Іудай Скарыёт? Чаму? А таму, што ты тут бадай адзіны, хто да 30 лічыць можа. Я сумленны? Ну і добра. У ходзе працы перавыхаваешся, паверыш у свае здольнасці, пан апостал Іуда. Іудзей уздыхнуў. Ну што? Ну, дзякуй на тым. Не я адзін. І не я першы, раз я за гэтага басяка адказваю. Лотр устаў, і за ім узняліся ўсе. Усім, хто яшчэ звязаны за дрэнны звычай даваць волю рукам, усім гэтым, хто добра біўся, развяжыце рукі. І хадзем да брамы. Адшукаў вачыма Карнілу. Ідзіце наперад. Пастарайцеся ўпарадкаваць энтузіязм, сотнік. Суддзі адкінулі свае капюшоны, скінулі чорныя мантыі, варта зняла са сцен паходні. У іхнім трапяткім святле шэсце пацягнулася да дзвярэй. Раздзел 11. І падуць перад ім народы. Лёг перад змеем, гледзячы ў прах, і паставіў ягоную нагу сабе на патыліцу, а сэрца маё калацілася, як рыба на пяску. Егіпецкае паданне. Абурыўся духам пры выглядзе гэтага горада, поўнага ідалаў. Дзеянні, глава 17, старонка 16. Прарок Іллюк прымазаўся да нападаючых позна. Можа, п'яны быў і толькі што праспаўся. Цяпер ён стаяў і крычаў на ўвесь стары горад. «Біце, вызваляйце! Як Христос прыйшоў на нейкі там год праўлення Таверія, так і на гэты раз, на нейкі там год праўлення Жыггімонта зноў ён прыйшоў». Нячэсаная кучма калацілася, звярыныя шкуры здаваліся ў агні запёклай крывёй, а голыя страшныя мускулы рук былі нібы з медзі. «Прадказаў вам прыход ягоны я, Ілія! Старайцеся, хлопцы! Бог вялікі глядзіць на вас! Вызваляйце! Аддасць ён вам багатыя дамы на рабунак!» Два чалавекі ў чорным сукне пераглянуліся. Стаялі яны наводдаль, каб тыя, хто біў бервяном у браму, не зачапілі. Прарока гэтага даўно трэба ўзяць. Адразу, як толькі прарвуцца, хапаем яго і валачом. «Кінь», – сказаў другі. «Каму ты яго павалачэш? Гаспадарам нашым? З іх вось-вось галовы палятуць». «Кепска ты іх ведаеш. Усё скончыцца мірам. Брэшаш. Убачыш». Вароты бурыліся ўжо вялізнымі кавалкамі.
Іскры цягнула бы ў трубу, ляск мячоў за імі скончыўся, а замест яго ўзніклі аднекуль анёльскія ціхія спевы. Нібы з неба. Дзіўнае нешта адбывалася ў замку, таму, відаць, біцца і кінулі. А апошні удар бервяна разваліў браму, веерам, кілімам ляглі на зямлю жарены, топчучы вуголлі, натоўп уварваўся ў замак. «На злом!» — раўлі галасы. «Хрыста, Хрыста забіваюць!» Гурма валіла валам і раптам спынілася. Анёльскія спевы ўзнесліся ўгору. З вялікім здзіўленнем сачыў народ, як рухалася ім насустрач разубранае шэсце з крыжамі, як ішлі перад ім 13 чалавек, апранутыя ў радно. Людзі стаялі моўчкі, завязваўся світанак, і ў ягоным няпэўным святле цьмяна ззяла золата рыс, і адзіная залатая пляма ў гурме тых, што нападалі, залатыя вышэй кісцяў рукі Ціхона Вуса. І нягледзячы на тое, што святлела, некаторым у натоўпе рамеснікаў здалося, што наступае ноч. Зноў наступае, таму што невялікі хрэсны ход падыходзіў, а з усіх нібы вынялі душу. І Вус, і Зянон, і Турай з сынам, і Разьбяр, і Каваль, і яшчэ некаторыя разумелі, што гэтых залатых трэба няшчадна да апошняга біць, але біць іх было нельга. Паперадзе, перад шэсцем ішлі 13 апранутыя горш за апошняга мешчаніна, але ўсё ж так, як усе. Яны былі шчытом, які нельга было патрушчыць. «Лёгка ж яны абышліся», — ціха сказаў Клеонік. «А табе што?» — агрызнуўся нехта. «Ты ж Хрыста патрабаваў, вось ён». «Дурань», — сказаў Клеонік, — «я праўды патрабаваў». «Ну і трымай». Лотар уздзеў рукі. «Людзі славутага горада», — узгласіў ён, — «мы з пострахам праверылі ўсё, што магчыма, і ўпэўніліся, наколькі можа ўпэўніцца слабым сваім розумам чалавек у тым, што яны кажуць праўду». Натоўп забурчэў, усе радаваліся, што адолелі, але адначасова было неяк ніякава на душы, таму што разлічвалі на другі канчатак, і ўсе чыста настроіліся на яго, а цяпер было так, нібы сабраўся ехаць, а тут выявілася, што ў гэтым няма патрэбы. «Што ж крычыцё вы? Ныне і мы разам з вамі удзячна ўсклікнем: Христос прыйшоў у гародню». Ён зрабіў вялікасны і пагрозны жэст. «Занадта доўга чыніліся распусты. Вось градзе Езус узвысіць царкву і ўратаваць свет». Радасны галас пакрыў ягоныя словы. Натоўп выбухнуў крыкамі шчасця і захаплення. Раздзел 12. Цуды першага дня. «Я хлеб жывы, што сышоў з нябёс». Іоанн, глава 6, старонка 51. Слова ад летапісца. І вось нібы вочы тагды адняло ва ўсіх. Добра быў людства цёмнага, дбанне майцоў царквы непрасветленага яшчэ. Розум узяў нячысты і ў мяшчан багатых, і ў гандляроў, і ў людзей
Са свентай службы аж да нунцыя і ў генеральнага камісарыя, і жах сказаць, у літасцівага кроля нашага, і ў князя маскоўскага дысідэнта, і нават у тых, што вышэй за іх. Якімі чарамі дабіліся гэтага шалберы тыя, ведае Бог. Але дзіўна, чаму ўсе як аслеплі, і чаму тая слепасць ад чарадзейства брыдкага так хутка мінула пасля, калі пачалі іх законна гнаць і за блуд іхні, за тое, што хлеб знаходзілі, дзе яго не было, і ворагаў моцных, з малым людзям супраць іх выправіўшыся, грамілі, а пэўна ж, сілаю сатаны. Слова ад другога летапісца. Той злодзей Пятра Рыбака, а хто кажа мешчаніна, і іншых сабе падобных 12 ведлух лічбы апостальскія выбраў, а сам ся Христом назваў і падмануў тым святую маці нашу царкву. Бо княжаці царквы простыя былі, як галубы, і чыстыя сэрцам, як дзеці, якіх ёсць царства нябеснае. І тыя княжаці аб простым людзе паспалітым думалі і меркавалі, што пан Бог, ся з'явіўшы, палёгкую радасць велькую таму люду зробіць. О, велькі быў пасля гнеў іхні за падманутую зладзеямі тымі веру, бо адкрыў ім і зверхнасць Господ вочы і загадаў мячом караць і тых махляроў за еретычныя вымыслы іхнія і ерась тую агнём выпальваць і, а зладзеяў тых нішчыць. А покуль злыдні тыя ў гародні кілка дзён замешкаўшы, як бы апантаныя ад д'ябла ўчынялі, і жыўнасць стараннем сабе і людзям здабывалі, бо сваёй кухні не мелі. І той Христос тады, там як бы шалёны па гасподах і рынках бегаючы па крамах, хлеб людзям хапаў і мяса з гарнцаў і міс шарпаў, і на свае таварышы мятаў, а яны іх хапаючы і елі. І была там на той час вялікая вялікасць людзей. Слова ад двух сведкаў. І зноў брахня. І абрыдзела ўжо нам, людзям, што з ім хадзілі, чытаць гэта і слухаць гэта. Але ж хто ачысціць праўду ад калу і возграў, калі не мы? Хто застаўся жывы? Гэтыя два, што вышэй, яны яшчэ хоць трохі паловай слова праўду кажуць. Знаходзілі і хлеб, білі і ворагаў, здабывалі і мяса, і рыбу, і жыўнасць людзям, і была там сапраўды вялікая вялікасць людзей. Але ў іншым хлусня, самі бачылі, як мы гаротныя тую царкву і начальства тое абдурылі пад пагрозай прэнга і вогнішча. Самі зведаеце, як гэта іхняя слепасць прайшла, ледзь ён руку на золата царкоўнае падняў. І што тады зрабілі тыя простыя, як галубы? Зведаеце вы таксама. Але варлам і летапісцы збуйнічаў менш хлусяць. Вы Марціна Бельскага паслухайце. Ён братчыка Якубам Мелштінскім заве, шляхцюком каронным. У той час, як не ведаем мы, ці быў ён нават мірскім шкаляром. Дзіўны занадта быў для шкаляра. Ці разумны дужа, ці з месяца ўпаў. Проста розуму не дабярэш. А было так. Кінуліся да нас людзі, тысячы многія, падхапілі на рукі, узнялі, панеслі, а за намі панеслі
тых самых князёў царквы. Д'ябал ведае, адкуль з'явіліся ў руках угору ўздзетых паходні, стужкі каляровыя, кветкі, агонь скача, а мы, шчаслівыя, смеёмся, з кону пазбеглі бедныя. Каб ведалі, колькі нам з тым апостальствам пакутаваць яшчэ. Плакалі б, як іудеі на рэках вавілонскіх. А замест таго, каб ліры на вербы вешаць, ім, падобна, самі б на тых вербах павесіліся. Натоўп скача, раве, лікуе, Христос у гародню прыйшоў. А мы ўжо на старым рынку зразумелі, у якую саладуху квэкаліся. Там нейкі чалавек, слабы, відаць, вераю, цэлы воз мышаловак прывёз. Мышалоўкі, крычыць, дзівосныя мышалоўкі. І тут народ удрус і ўшчэнт разбіў той воз і разнёс, а мышалоўкі стаў таптаць нагамі. Нашто нам мышалоўкі, маўляў, калі ў нас вы ёсць? Тут мы і спалохаліся. Цуда! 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 Крычаць і воплескі. Братчык быў разгубіўся, але потым паляпаў свайго коня, нейкага мужика Зянона, каб той спыніўся, пад'ехаў да Богдана Роскаша, а цяперака Фамы невернага, ды і шапянуў яму нешта. Фома галавою затрос. «Прррр», сказаў Христос. «Добра, людзі, зробім усё. Будзе вам цуд». Закасаў рукавы. «Прынясіце нам ад дамоў сваіх 100 мышэй». «Але», пацвердзіў каток Тадэй, «дый вымае з-за пазухі мыш». Натоўп узвыў, пабеглі за мышамі. І вось сядзім мы ўсе ў нейкай пуні за мноствам клетак. Тумаш дастае з клетак мышэй, а мы іх дзёгцем мажам. І ўсё гэта здорава нагадвае фабрычны канвеер. Правільна гэта братчык прыдумаў. А Фома Тумаш пацвердзіў. Мыш ён дзёгця не любіць. Пусціш такога, ён іншых перапэцкае, тыя іншых. Мышы палову жыцця мыюцца, а дзёгаць языком не адмыеш. Пачнуць яны кідацца ў другія дамы бегчы, в свае, і там пэцкаць. Пачнецца страшэнная бойка, і сама позняя праз дзень усе мышы з горада выйдуць. І вось мы працуем, дастаем, трымаем за хвост, квачом плюхаем, і Іуда тых мышэй у норы выпускае. І выйшлі мы з пуні тае, і зноў знялі нас на рукі, і паабяцаў Христос, што заўтра мышы пойдуць з горада, бо пачуў бацька ягоны на небе маленні чалавечыя. Всё было б добра, але тут Іуда ўбачыў, як Лотр з Балвановічам глядзяць на братчыка нібы на сваё стварэнне і ўсміхаюцца, быццам ацэньваючы, а нішто, і рукі іхнія сустракаюцца ў моцным поціску. Так непамысна тады зрабілася, нібыта будучы лёс свой убачыў. Потым уражанне ад абяцання мінула, і тут усе гэтыя людзі са змарнелымі тварамі, бледныя кабеты, жабракі ў лахманах, дзеці няшчасныя, усё гэтае беднае мора адчула, што галоднае яно, што рызыкавала жыццём за гэтага чалавека і мае цяпер права
прасіць аб найвялікшым дзіве, якое магчыма на зямлі, аб кавалку хлеба. І пачалося маленне аб другім дзіве хлеба, хлеба, хлеба. Рукі цягнуць. І тут разгубіліся ўжо не толькі мы. Разгубіліся і простыя галубы, князі царквы. Шчасце вялікае, што некаторыя пачулі маленне людское, падумалі, што вось сапраўды дасць хлеба і тым гандаль падарве, ды ад аднае тае думкі трохі пашалелі. Глядзім, праштурхаліся праз натоўп ад сваіх крам два чалавекі. Адзін худы, рыжы і вэнджанай рыбаю пахне, другі нібы з боханаў хлебных збіты, і апошні са з'едлівасцю такою Христу кажа: «Але, хлебчыку, ствары ім цуд». А другі з такой фарысейскаю мордаю пытае: «Што ж не нагадуеш іх хлебам і рыбай?» Братчык маўчыць. «Ці не можаш? І гандлярам трэба рабіць гэта?» – пытае хлебнік. І тут свеженькі наш Христос нібыта зразумеў нешта. Паглядзеў на гандляроў, на крамы, на цэхавыя знакі над іхнімі дзвярыма. «Гэта вашы склады?» «Ну, нашы». То прасцей, відаць, было б, каб гэта вы людзей нагадавалі. «У нас нямашака, – кажа хлебнік, – Евангелем святым клянуся. Ды яны ў нас пустыя, хоць ты сабак ганяй». «Добра, – кажа братчык. Што ў вас ёсць, людзі?» Пашукалі ў натоўпе, урэшце кажуць: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны». «Вось і добра, – усміхаецца шкаляр. Вось мы іх зараз і парэжам. А каб не бачылі вы на свае вочы Божага дзіва, мы зробім так. Ты, Тумаш, вазьмі трохі апосталаў і 2 рыбіны, ды ідзіце ў тыя дзверы. Вось я іх бласлаўляю. А я 6 хлеб возьму, ды пайду сюды. А вы, людзі, ставайце ў хвост, не штурхайцеся, без чаргі не лезьце, хопіць на ўсіх. А хлеб і рыбу падаем праз акенца». Хлебнік з рыбнікам кінуліся былі да яго. Той голас узвысіў так, што глядзець на яго страшна стала. «Чаго вам? Людзі, вы ўсе чулі? Гэтыя Евангеллем кляліся, што ў іх там пуста. То чаго шкодзіць вам свой хлеб атрымаць?» Толькі мы і чулі, як шыпеў хлебнік ля сваіх дзвярэй: «Нельга сюды! Канкурыруеш, пан Езус?» Натоўп насунуўся бліжэй, і тут залямантаваў ля сваёй крамы рыбнік: «Па жаданню веруючых цуду не будзе». Але іх ацерлі ўжо. Христос твар свой амаль да самых вачэй рыбнікавых прысунуў. «А ну, ляці адсюль!» Той не хоча. «У вас жа там нічога няма?» – зноў спытаў Христос. «Ну, тады і зыдзіце!» І пацяклі натоўпы. 2 вялізныя змяі чалавечыя, а мы падавалі і падавалі праз акенцы хлябы, вэнджаную салоную рыбу, мяхі з сухарамі і збожжам. Пазней сказалі нам, што хлебнік з рыбнікам спалохаліся, што разарве іх галодны натоўп.
але да самага канца глядзелі, як гэта можна з пустых складаў 2 рыбамі і 5 хлябамі нагадаваць увесь горад. Надта гэта ім цікава было. І нібыта хлебнік сказаў: «Гадавец, а яшчэ Христос. Ці Христос бы так зрабіў?» А рыбнік нібы адказаў яму: «А я здзіўляўся яшчэ ў царкве, якія гэта дурні крычалі: «Расмадні яго, дурань стары!» І нагадавалі мы тымі хлябамі і рыбінамі увесь горад, і ў запас людзям далі, і самі наеліся, так што лоб і жывот былі аднолькавай цвёрдасці. Ды яшчэ і засталося 12 кашоў аб'едкаў. А адно насцерагала. З моманту гэтага большасць апосталаў адчула смак у салодкім жыцці і страціла адвечную пільнасць валацуг. Яшчэ б, то кралі, а тут самі нясуць табе. І нікуды не трэба ўцякаць, і тут добра. А катавальня – это нешта далёкае. Лявон Пятро, нават блюзнеры, угладзіў сябе па пузе і ўздыхаў: «Царства Божие ўнутр мяне ёсць». А як братчык сказаў яму, што не скончыцца гэта добром, ён яму кінуў: «Уцякаць не ўздумай, выдадзім. Тут грошай рэкі». Як не казаў Іуда, што разумны чалавек даўно б падумаў, як адсюль навастрыць лыжы, ніхто пра гэта сур'ёзна не думаў, бо рэдкая гэта з'ява на зямлі – розум. Што ж датычыцца мышэй, дык яны сапраўды пайшлі з горада. Моўчкі стаяў натоўп, у адчыненую браму ветрам несла смецце і пыл, і вось з'явіўся ар'ергард мышынага войска. А потым пайшло і пайшло перапэцканая трывожна-маўклівая рака. Ішло войска, запаланяла браму, плыло, рухалася у нейкі свой апошні паход. Раздзел 13. Вялікая блудніца. І цары зямныя любадзейнічалі з ёю, і купцы зямныя ўзбагацелі ад вялікай раскошы яе. Выйдзі ад яе, народ мой, каб не ўдзельнічаць вам у грахах яе і не зазнаць язваў яе. Колькі славілася яна і раскашавала, столькі аддайце ёю адплату пакут і горкіх нягодаў. Апакаліпсіс, глава 18, старонкі 3, 4, 7. Поп быў не дурань выпіць, а няго ж. Чосер. Кентэрберійскія апавяданні. У невялічкім пакоі новага дома на старым рынку сядзелі 3 чалавекі. Сядзелі і маўчалі. І маўчанне тое цягнулася, відаць, вельмі даўно, бо, відавочна, гняло іх. Гэта быў дзіўны пакой, не падобны на ўсе іншыя багатыя пакоі гародні, скляпенчатыя з маленькімі акенцамі. Тут вокны былі шырокія і вялікія, забраныя кутымі танюткімі кратамі. Ніхто і не падумаў бы, што гэтыя краты ад злодзея або віжа, так яны нагадвалі карункі або сплеценыя кветкі.
Столькі ранняга цёплага сонца лілося ў вокны, што ўвесь пакой аж плаваў у святле. Безліч кніг на паліцах, стале, у разблёных скрынях і проста на падлозе, чучалы жывёл і вясёлкавых птушак, скураныя папкі з гербарыямі, дзве дубовыя шафы з мінераламі, кавалачкамі дрэва і тарпы. За адчыненымі дзвярыма ў суседні пакой цьмяна свяцілася зорная сфера, блішчэлі шклянымі бакамі колбы і пузатыя бутэлі, грувасціліся ціглі, стаяў перагонны куб. Адзін з трох быў ужо вядомы нам — разьбяр багоў Кляонік. Побач з ім сядзеў у крэсле румяны чалавек у белым францысканскім плашчы, ачышчаў ад паціны старую бронзавую статуэтку велічынёю ў палову мезенца і раз-пораз разглядаў яе павелічальнае шкло. Вочы ў чалавека былі цёмныя і мяккія. Гэта быў былы прыёр маленькага францысканскага кляштара брат Альбін з Арэхвы, а ў ранейшым жыцці Альбін Рагвал Алёйза Крыштофіч з Дубатыння. Былы нобель, былы прыёр, ён быў цяпер еретык, пакінуты пад моцным падазрэннем. Ад усіх яго імёнаў засталіся ў ягоным распараджэнні дзве мянушкі — Геамант і Пожах. Абедзве распусціла царква. Паходжанне першай мянушкі больш-менш яснае, другую трэба растлумачыць. Францысканец гэты даўно займаўся навукай, праслаўляў вопыт, важдаўся з чарнакніжнікамі, а значыцца і з нячыстай сілай. Чытаў не адных хрысціян і дакаціўся да таго, што стаў адмаўляць самога Арыстоцеля, тройцу, непарочнае зачацце і тое, што Христос выкупіў смерцю сваёй першародны грэх. Святая служба даўно сачыла за ім, але да часу яму ўдавалася пазбегнуць яе кіпцюроў. Схапілі яго ў часе ягонай паездкі ў Рым па даносу сябра. Галоўным пунктам абвінавачання было тое, што еретык Альбін Крыштофіч, брат Альбін, падзяляў погляды Арыстарха Афінскага і горача прапагандаваў іх. Але паколькі гаварыў ён аб гэтым у краіне, адкуль немагчыма было прывесці сведкаў, паколькі ў Рыме сведкам ягонай гнюснай ерасі быў толькі адзін чалавек — даносчык, паколькі святая царква ў тыя змрочныя часы лічыла, што даносу аднаго чалавека вергаць нельга, Крыштофіча аддалі на катаванне і паступова спускалі з прэнга на востры пожах. Ён вісеў на руках 40 гадзін і не прызнаваўся ні ў чым. І, значыцца, даносчык не меў рацыі. Яго знялі і тыдзень паілі адным малаком. Калі ён у першы раз адчуў позыў, яму здалося, што зноў уваходзіць у ягонае цела востры кол. Ён страціў прытомнасць. Лекар-магамятанін вылечыў яго. Пасля Крыштофіча адпусцілі. Цяпер першы данос мог зноў павесіць яго на прэнг, але да Рыма было далёка, і гэты чалавек нічога не баяўся. Трэці субяседнік быў юнак, амаль хлопчык,
апрануты бадай залішне франтавата, дарма што сядзеў у сваім доме. Гэтага перш за ўсё можна было заўважыць нават у самым вялікім натоўпе. Твар з румянымі усмешлівымі вуснамі і вялізнымі цёмна-сінімі вачыма быў гожы той рэдкаснай прыгажосцю, ад сузірання якой адразу прыходзяць у галаву думкі аб тленнасці зямнога, аб тым, што цябе вось чакае пекла, а гэтага стройнага, як трысцінка юнака, жыўцом возьмуць на неба. І аднак, калі верыць рупліўцам аб веры, менавіта гэтае дзіця ўжо зараз не чакала неба. І аднак гэта менавіта яму праз некалькі год пагражалі пеклам і вечнымі пакутамі шматлікія прапаведнікі Італіі. Ледь не ўсе папы Беларусі, Польшчы і жмойскай зямлі, і, вядома ж, уся святая служба. Юнака звалі Кашпар Бекеш. І калі нехта і стварыў той час славу гродзенскай зямлі, то гэта ён і Крыштофіч, еретыкі, асуджаныя членамі святога трыбунала. Імёны ж гэтых членаў ты вясі, Божа, а не людзі, нават самыя вучоныя. Бекеш трымаў на каленях познюю копію адной з сафоклавых трагедый, чытаў яе сам сабе і па чарзе падціскаў пальцы. Пасля нешта запісваў сшытак, што ляжаў на нізенькім століку. Копія была сапсутая шматлікімі перапіскамі, часам у ёй не было ніякага складу, і вось ён правіў, аднаўляў яе, лічачы склады і раздумваючы над некаторымі словамі, якія недасведчаныя пісцы даўно ператварылі ў абракадабру. Аблічча было сур'ёзнае, трошкі рэзкае ў выліцах, мабыць, ад продка венгерца. Тонкая рука часам адкідала з ілба сонечна-залацістыя валасы. Людзі маўчалі, але нешта прыгнятала іх, перашкаджала працаваць. Можа, нялюдскі шум і крыкі з вуліцы? «Зачыніў бы акно, Клеонік», – сказаў брат Альбін. «Гэтыя жывёлы вытрасуць Кашпара увесь рытм, а з мяне все астаткі маёй думкі». «Я сёння ўначы таксама увязаўся ў гэтую справу», – сказаў разьбяр. «Не шкадую аб гэтым». «На што шкадаваць? Пакрычалі, папалохалі. Але няўжо ты верыш у яго? Я? Кім ты мяне лічыш? Я так і сказаў: шкада, людзі». «Правільна», – адарваўся ад рукапісу Бекеш. «Бог ёсць?» «Ёсць», – адказаў Крыштофіч, а Клеонік моўчкі схіліў галаву. «Бог ён ёсць», – сказаў Бекеш. «Але хто сказаў, што яго можна памацаць, схапіць, звязаць, пацягнуць у турму?» «Хрыста ж схапілі», – сказаў разьбяр. «А я не думаю, што Христос быў Бог», – усміхнуўся Кашпар. «Па-мойму, гэта быў вялікі прарок, большы за ўсіх біблейскіх. Таму яго і абагавілі. А можа, і не прарок, а так, прыхадзень аднекуль з зямлі справядлівасці, што ляжыць за цёплым морам і пра якую мы, бедныя, нічога не ведаем». «Ну», – недаверліва сказаў Крыштофіч. «Чаму ж не сказаўся? А што б ён растлумачыў цёмнаму таму люду? Слово «справядлівасць», слово «роўнасць», слово «гуманізм», слово «праўда», слово «пазнанне»? Але заўваж, ён нідзе сам не называў сябе
Сынам Божым. Не хацеў хлусіць, хаця і не забараняў вучням здагадвацца аб гэтым, бо так яны лепей разумелі і так было ім лягчэй. І потым, чаму ён на крыжы крычаў: «Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Ён жа сам непадзельная частка Бога. А калі дагмат аб трагічнасці неверны, калі ён частка Бога, як сын частка бацькі, то чаму ён не клікаў бацьку, а нібыта чужога чалавека? Брат Альбін пацягнуў носам. «Слухай, Кашпар, сын мой, табе не здаецца, што тут пачынае смярдзець?» «Чым?» «Блізкім вогнішчам, сын мой. Сюды яны не дастануць. Тут іхняй улады макавае зерня. А праз некаторы час будзе ўся ўлада. Мы занадта слабыя, каб даць па іхніх лапах. Доказ гэтаму — той шабаш за акном. Страшная рэч». «Што ты думаеш аб ім?» — спытаў Клеонік. «Прахвосты самазванец», — сказаў Альбін. «І я гэта ведаў. Ды толькі думаў, што мы ягоным імем тут пачысцім трохі. А выяўляецца, яны і імя прыбралі сабе. Ды наш жа і ў дурні. Цяпер вылюдства гэтае, ізуверства адсюль за 100 год не вымецеш. Чуеце?» Яны ўсталі і падышлі да акна. Унізе на плошчы дробна варушыліся галовы, раз-пораз выбухаў крык, раўлі званы. Проста перад сябрамі быў замкавы мур, і гэта да яго цягнуў рукі натоўп. «Божа, блаславёны будь, бацька ты наш!» Бекеш паціснуў плячыма. «Вы іхнія морды бачылі? Гэта ж нешта неймавернае. У завулку ўначы спалохаешся. І вось нібы сляпакі, нічога не бачаць. А ясна, што прарокі з такімі не бываюць. Тыя, што дасылаюцца часам на гэтую няшчасную цверть, каб хаця зернейка нейкай думкі пакінуць. Ну, я з імі крычаць не буду», — сказаў брат Альбін. «Гэтая вера узвышнатуральная, гэта дурасць і невуцтва несамавітае. А гэты чалавек, ясна, што шалбер, махляр, круцель і ашуканец. І прыдумала яго тое прагнае быдла. А я ў іхнія пастулаты і догмы не веру. Не хаці ты ракаў, не мачы ты портак». Людзі пад імі плылі і плылі да недалёкай царквы, і паўсюль на іхняй дарозе стаялі манахі, са звонам патрэсваючы блюдамі. Клеонік раптам заўважыў, што бекішавы вочы нібы блішчаць. «Бедная ты, няшчаснае ты быдла, народ мой», — сказаў Кашпар. «За якія такія грахі?» У вежным пакоі варты, дзверы з яго выходзілі на забрала замкавых муроў, ішла між тым вялізная, сапраўды апостальская п'янка. Большасць былых валацуг была ўжо і еле можаху. Адносна цверазейшыя былі 3 чалавекі: Равуні, братчык і яшчэ Грынь Балванович, які так і прыляпіўся да новай кампаніі.
вісеў на плячы ў Хрыста. А братачка ты мой, а падумаць толькі, якога слаўнага чалавека ледзь не спалілі. А Божа ты мой найсалодшы, ну дай жа ты бусю старому грэшнаму пастыру. Братчык крывіў рот. Не глядзі ты на гэтае свінства, сказаў Кашпару Клёнік. Зірні, дзева, колькі, гожыя. Тая? І сапраўды. Непадалёку ад іх, летні каля самых муроў, стаяла дзяўчына год 17. Блакітны са срэбрам караблік маладзіковымі рожкамі тырчаў над галавою, а з-пад яго падала да самых каленяў таўсценная залацістая каса. Пухлы раток прыадкрыты, у чорных з сінявой у вачах цікаўнасць, чаканне і захапленне, уся нібы цягнецца да забрала, на якім зараз нікога няма. Чакае. І ледзь з'явіцца на забрале вартавы, уздрыгваюць даўжэзныя вейкі. Відаць, што звычайная шкура на ёй гарыць, але цяпер нібы з'яўлення цудатворнай іконы чакае. На шчоках празрысты, лёгкі, з глыбіні недзе румянец, высокія грудзі, хоць ты на іх поўную чашу стаў, абцягвае сіняя казнатка. І яшчэ не зусім вайшла ў цвет, але ясна, што абяцае. Ах, д'ябал, сказаў Бекеш. Хто такая? Мечніка Палянкі дачка. Нічого, заможныя, статэчныя гараджане. Ды што мне ў гэтым? Імя як? Анея. Сяброўка Фаўстыны маёй. Ох, якая! Бекеш нібыта забыў пра ўсё. Ах, Божа мой, прыгажосць невыказная. А як бы я маладзейшы быў, то і я, сказаў Крыштофіч. Дык давай, дзядзька. Не, брат, не тыя ўжо ў каня зубы. Тут, брат, жаніся, а яна мяне макам напоіць ды з-пад бока на пасядушкі да хлопцаў. Я пры маіх гадах всё больш унь да такіх. А што, сказаў Клёнік. Ой, нішто. Да брамы ў гэты момант прадзіраліся праз натоўп два чалавекі. Жанчына на муле, укрытым сеццю з залатых ніцяў, і за ёю на вараным жарабцы кардынал Лотр. Смертаносная прыгажосць, сказаў Клёнік. Я з яе Магдаліну рэзаў бы. Марына Крывіц, кінуў Бекеш. Людзі кажуць, самадайка. А мне, здаецца, не можа быць хлуслівай гэткая прыгажосць. Можа, і дрэнь баба, але жыццё ж якое. І ўсё адно не веру, што дрэнь. Ты, бацька Альбін, не занадта зіркай, сказаў разьбяр. Лотр за грэх з ёю на браме павесіць. І потым, это ж смяротны грэх, ты ж монах, хаця і кепскі. Няма, браток, у прыгажосці смяротнага грэху. Да і вогуле, што такое плотскі грэх? Ён махнуў рукою. Няма ў жаночых абдымках нічога грахоўнага. Глядзець не грэх, і ў чалавека ёсць вочы. Цалаваць не грэх. Маладыя зарагаталі. Чаго рагочаце? Праўда? Каб Бог прадугледжваў манахаў, ён бы прадугледзеў дзеля гэтай мэты і людзей з пэўнай вадай. А раз гэтага няма, то значыцца лухта гэта ўсё. Братчыку абрыдлі п'яныя пацалункі Грыня, ён адвязаўся ад яго, кінуў кампанію і пачаў спускацца з гульбішча.
мяркуючы схавацца недзе ў царкоўным бабінцы і падумаць. Ён чуў крык натоўпу за мурамі, захоплены галас, бачыў праз байніцы, як плыве ў храм людская рака, чуў звон грошай на блюдах. Але нават у бабінцы, калі ён спусціўся туды, яго не чакаў спакой. У бабінцы кіпела дзікая бойка. Ён спыніўся ўражаны. Ля муроў стаялі скрыні з грашыма. Па вузкіх жолабах плылі струменчыкі золата, срэбра, мужыцкай медзі, падалі ў місы і карцы, відаць, грошы ссыпаліся з блюдаў там за мурам, проста як хлеб у засекі. Ніхто зараз не зважаў на тыя грошы. Між скрынямі, топчучы манеты, звіваліся захеканыя людзі ў белых францысканскіх, бурых дамініканскіх і іншых расах. Гваздзілі адзін аднаго вяроўкамі, што звычайна паясвалі чрэслы, білі ў сківіцы па галаве, пад дых. Мы гадзіну толькі стаялі. Дамініканца места саступай, бабздыр ты! Дысідэнт, свалата! На табе, на! Кагосьці выкінулі ў акно, нехта літаральна ўзляцеў над натоўпам і 2 разы перакруціўшыся ў паветры, вылецеў праз парэнчык кудысьці в сутарэнне. Ніколі яшчэ не даводзілася Юрасю бачыць такой бойкі. Пахла зверам. Шкаляр паківаў галавою. І стварыў пан Бог чалавека па вобразу свайму, па вобразу Божаму, сказаў ён. І ўбачыў Бог, што гэта добра. Ён махнуў рукою і рушыў на гульбішча. Можа, хаця на вежы можна будзе схавацца ад усяго гэтага. Лотр выпадкова скочыў з каня побач з Анеяй і толькі тады заўважыў яе. Павільгатнелі вочы. Дзяўчына не заўважыла яго, ўсё яшчэ пільна глядзела на зубцы, каб хаця не прапусціць. Але пільны позірк чалавека яна ўрэшце адчула, павярнулася, і тут у вачах нібы плескануўся цень сполаху, змешанага з піетэтам. Я зноў не бачыў цябе ў дамініканаў на споведзі, дачка моя, сказаў ён. Я спавядаюся в сваёй слабадзе, ваша правялебнасць, апусціла яна вейкі. Вы занадта добры, калі заўважаеце такую нікчэмную істоту, як я. У Бога няма нікчэмных. І калі я нагадваю, вы вялікі чалавек. Калі я нагадваю, каб спавядалася там, у дзявочых вачах з'явілася раптам нешта цвёрдае. Варухнуліся вусны. Бог паўсюль. І ў схізмацкай малельні? Што ж, калі ён захоча, ён пойдзе і туды. Ён там, ён ужо выходзіў адзін раз. І вы самі сказалі, у Бога няма нікчэмных. Супраціўленне трохі ўзбуджвала і раздражняла. Ноздры Лотравы задрыжэлі. Глядзі, я нагадваю. Магдаліна загадала служку трымацца таго месца, дзе спешыўся кардынал. Лягчэй знойдзеш. Папраўдзе, ёй трэба было прыгледзецца да дзеўкі, з якой так доўга і так падазрона размаўляў патрон. Не сыходзячы з мула, яна глядзела, ацэньвала і адчувала, як варушыцца недзе пад душою раўнівае хваляванне. Пляваць ёй было на абдымкі гэтага чарговага, але з ім было спакойна. Яна, на жаль, вельмі хутка звыкала. Ёй, на жаль, кожны раз здавалася, што вось гэта не надоўга. Яна баялася слоў стала, заўсёды
і амаль вспамінала, што ёсць слова «давеку». Кожны, хто даваў ёй на пэўны час трываласць і ўсё, што звязана з гэтым, грошы былі дзесятай справай, хаця гэты і плаціў добра, выклікаў яе душы прыязь і нават нешта падобнае на жаданне быць з ім. І вось гэтае. А можа, яшчэ і нічога? Можа, абыдзецца? На сходах кардынал сутыкнуўся з Балвановічам. Чырвоны, хістаецца, чорт ведае што. І раптам, калі Лотар запыніў яго, з-пад п'яных броваў Рыгора Гародзінскага нечакана цвяроза бліснулі мядзведжыя вочкі. «Рык, чуеш?» – спытаў Лотар. «Адверз, пан Бог, вушы мае». «І што?» «Мяркую, сильненькі наш злодзей робіцца». Але ось табе і лялька. 2 гэткія цуды. Вось выйдзе зараз на муры, крыкні супраць яго. Што будзе? Гэта ты выйдзе. Ты што, апошні аплот усходняга праваслаўя ў гародні знішчыць хочаш? Гэта ты пачакай. Лотар махнуў рукою, пайшоў, і ўжо каля самага забрала ўбачыў, як сядзіць на выступе мура і думае пра нешта Басяцкі. Ну, шэрыя ўпрозелень, плоскія вочы праезуіта паказалі ў той бок, адкуль ляцеў шум чалавечай гурмы. Так, ён дзе? Варта даносіць, на забрале ходзіць, з другога боку вежы. Сіла? Ды, сіла. Это трохі больш, чым тое, на што спадзяваліся. І што? Лотар не жадаў пачынаць размовы першы. Ды што? Адно з двух. Або ён круцель, прагны на грошы і славу, а ўлады па дурасці, а можа, па ляноце? Не жадзён. У гэтым выпадку ён нам, як паветра, з ім нам і курыя глупства. А што? Гэта, па-мойму, не кепска. Лотар зрабіў нібы крок насустрач мніху каплану, каб верыў, каб выказваўся далей. Што ж ты сказаў, каб я папа, а ты шэры папа? Всё ў руцэ Божай. Ну, а яшчэ якое або? Або ён сумленны баязлівец дурань, і ні грошай, ні славы не хоча, і не будзе нам памагаць. А такі ён нам не патрэбен. І яшчэ ёсць адно або. З раптоўнай суровасцю сказаў нунцый. А што, калі ён і круцель, і срэбралюбец, ды яшчэ і аматар улады? І што, калі ён сілу сваю адчуе, ды зразумее, што ён сам усё можа? Мяркую, кепска будзе. Нашто мы? Нашто царква пры жывым Богу? Што ж тады? Прыбраць. Аднымі вуснамі сказаў мніх і дадаў толькі трохі галасней, але я думаю, што не з тых. Чалавек, былы раб, адкуль яму ведаць пра ўладу і жадаць яе? Ідзі, спытай яго. Всё ў руцэ Божай. То ж бо. У чыёй руцэ? Басяцкі усміхнуўся кардыналу ў спіну.
Бач, устрывожыўся, лупянуў. Як ты яго, скажы, за пяты хапаюць. Дарэмна бяжыш. Чалавек гэта або золата, або слава, а празе да ўлады гэтаму так званаму Хрысту яшчэ недзе было вучыцца. Лотар знайшоў Юрася там, дзе чакаў знайсці. Братчык хадзіў па забрале, моршчыўся ад крыкаў і мяў адну руку ў другой. І гэты звычайны вельмі чалавечы жэст супакоіў кардынала. Ну што? — спытаў ён. Тут лепей, чым на кабыле. А ну яго, — сказаў братчык. Нешта мне тут так, нібы гэта я камар у баршчы. Ва ўсіх на вачах усе глядяць, і думкі нейкія дурацкія. Учора голы жабрак, а сёння дзівы гэтыя. Горад сыты, горад крычыць, усе мяне хваляць. І думаеш, як гараджане ўсе, а можа і сапраўды тут без усялення духа і натхнення боскага не абышлося. Лотар засяроджана пакасіўся на яго. Пачынаецца, падумаў ён. Не паспеў чалавек з гаразі вылезці, а ўжо ў багі. Заўсёды, чорт яго пабірай, так. Твар Юрася казаў толькі, што яму няёмка і кепска. І Лотар зрабіў дыверсію, каб даведацца, як далёка Христос зайшоў думкаю. Ну, а скочыў бы адсюль, ці не? Дудкі. Святога, можа, і вынеслі панёлы, а я круцель, я шалбер. Звычайны наіўны твар. Аблічча прайдзісвета, які здабывае хлеб хітрунствам. Лотар прысунуўся да яго. Слухай, голас яго насекся. Слухай, Христос, і забудь, што ты махляр. Ты вялікі, ты мудры, ты Бог. Да таго часу, пакуль мы узносім цябе. Ты нам патрэбен такі, але і ты нас трымайся. Бачыш горад ля ног, вялікі, багаты, прыгожы, а за ім уся белая Русь, усё каралеўства, ўся зямля. Калі будзеш трымацца нас, калі скажаш, што без нас плача прастол святога Пятра, а залоцім усё дамо табе. Пакланенне, царствы, багацце. І асекся, убачыўшы б на гэтым дзіўным, беспардонным твары агіду. Я ж казаў, што не хачу быць святым. Я задаволены быў, што я валацуга. Я сёння бойку бачу. Лепей адпусціце вы мяне. Не хачу я ў Рым. І табе не раю. У Рым я пайшоў бы толькі, каб убачыць аднаго чалавека. Што за чалавек? Ён не мае ўлады. Але ён ведае больш за ўсіх на зямлі, хаця дае людзям толькі частку сваіх ведаў. Не разумеюць. Не зразумееш і ты. Ён рана прыйшоў. Ён цяпер, мабыць, стары. Я абавязкова хацеў бы убачыць яго, але ў Рым, у гэты горад нечасціўцаў, я пайшоў бы толькі звычайным валацугам-шкаляром. Калі тут такое, што ж тады ў Рыме? Хочаш, я даведаюся аб гэтым чалавеку? — сказаў Лотар. Што робіць гэты твой знаўца?
Ён зразумеў, што золатам з гэтым бадзягам не зробіш нічога, і трэба шукаць іншыя шляхі. Адкуль? Дзе? Іранічна спытаў Христос. Я не ведаю, але тут ёсць чалавек, які ведае ўсё. Што робіць гэты твой знаўца? Малюе, займаецца анатоміяй. Так я і ведаў, што нейкая брыда накшталт трыбушэння мёртвых. Ды гэтага не трэба. Досыць, што ведае больш за ўсіх. Вартавы! Гукнуў Лотр. Слухай, вартавы. Схадзі ў новы дом на старым рынку і спытай там аб чалавеку, які ведае больш за ўсіх і жыве ў Рыме. Хаця гэтае больш за ўсіх моцна аддае ерасю, таму што больш за ўсіх ведае, вядома, папа, а ён, колькі я магу меркаваць, мерцвякоў не рэжа і не здатны намаляваць нават дулі. Каго спытаць? Спытай Бекеша. Вартавы пайшоў. Сябры стаялі трохі нібы аглушаныя, у Крыштофіча лягла ад пераносся на лоб рэзкая зморшчына. Бекеш не верыў сваім вушам. Нашто гэтаму махляру спатрэбіўся вялікі майстра? Не ведаю, глыбокім голасам сказаў пожах, але нешта ў гэтым ёсць. Пасобнік гэтай навалачы, бадзяга, ведае пра чалавека, што ведае больш за ўсіх. Нешта ёсць, сказаў Клеонік, а можа, мы недарэмна адбівалі яго? Буду глядзець. Буду вельмі пільна прыглядацца да яго. Чаму? Спытаў Бекеш. Мне цікава. Гэта досыць, сказаў Бекеш, але ён ведаў, што гэты чалавек мог спускацца на дно, але не адкрыў гэтага людзям, бо яны ператварылі б гэта ў зло. Адкуль ён ведаў, што гэты чалавек завяшчаў людзям лётаць, а ў яго ўменні жывапісаць было нешта боскае? А можа, мы мелі рацыю, калі гаварылі пра край за морам, дзе людзі ўжо ўмеюць лётаць? Спытаў Крыштофіч. У гэты момант крык за вокнамі перарос у лямант і ў трубы архангельскія. Здавалася, вось-вось расколецца сама зямля. На гульбішчы з'явіўся чалавек у хітоне і стаў падымацца на вежу. Божа, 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 ратуй нас! Адпусці нам грахі нашы, ад кіпцяў д'яблавых, ад пекла ратуй ты! Божа, Божа! Чалавек стаяў на вежы, і сонца гарэла за ягонай спіной. Сляпіла вочы людзям, што цягнулі да яго рукі. На кашпаравых вуснах з'явілася саркастычная ўхмылка. Юнак паказаў падбароддзем на вежу. Гэты? Адтуль? Ну, ўжо не. Хутчэй я сам адтуль. А гэтае кажановае адроддзе, калі пытала пра майстра, то, напэўна, каб паспрабаваць. А можа, і ягоныя механізмы могуць памагчы яму ў круцельствах. Абакрасці, а тады, магчыма, і самога святой службе выдаць. Крыштофіч пахмурна буркнуў. Святая служба ўжо не страшная вялікаму майстру. Вялікі майстра памёр. Хрыста не трымалі ногі. Ён сеў на каменны прыступак проста перад Лотрам і вартавым. Памёр?
разгублена спытаў ён. І зусім нядаўна? Памёр, паўтарыў вартавы. Яны кажуць, вымушаны быў кінуць радзіму і памёр на зямлі найхрысціяннейшага, святому падобнага дбайніка аб веры, кроля Францішака французскага. Памёр, нібы сцвердзіў шкаляр. А як жа я? Што, як жа вы? Спытаў Лотар. Ну, вось, адзіны чалавек, дзеля которага мне трэ было ехаць у Рым, і як цяжка, пэўна, было яму паміраць. Адзін, такі высокі розум, што з усімі яму было сумна. Ён глядзеў нібы праз субяседнікаў, праз горад, праз увесь свет, і вочы ягоныя былі такія адсутныя, такія д'ябальскія, як падумаў Лотар, такія нечалавеча самотныя, што двум другім стала страшна. Куды ты глядзіш? Спытаў Лотар. Дзе ты? Што бачыш? Той маўчаў. Толькі праз некалькі хвілін прытомленасць нібы стала вяртацца ў гэтыя вочы разам з ледзяным холадам і ледзяною самотай. Нікуды, адказаў ён. Нідзе, нічога. На твар ягоны зноў нібы лягла круцельская злая маска. А нічога. Заставацца. Хіба я не такі, як усе, каб чакаць яшчэ і лепшага, каб спадзявацца? Такі. І нічога не патрэбна было. І куды я цягнуся, шукаючы ісціну? І чаму патрэбная яна была? Ён беснаваты, шапянуў вартавы. Маеш рацыю, сказаў Лотар. Шкаляр пачуў. Не, я не беснаваты, я такі, як усе. І так буду жыць, патроху цягнуць час, і памру, як ён, не дачакаўшыся. З цяжарам непатрэбных ведаў, па неабходнасці навучаны хлусні, інтрыгам, воўк сярод ваўкоў. Пане Божа, схіліўся Лотар, плюньце вы на гэтыя думкі. Народ ужо летне цэлую варту гарлае і кліча. Пакажыцеся яму. Ён прагне вас бачыць. Шкалярова аблічча раптам стала адчайна злым і нібы нават вясёлым. А чаго? Хадземце, ваша правялебнасць. Будзем ламаць кумедь. Што вы? Якую кумедь? Ну, звычайную, зямную. Чаму не ламаць? Вартавы адышоў, і тады братчык зашаптаў з вясёлай злосцю. Чаму не махлярыць? Чаму не закахацца? Чаму не пусціцца ў распусту, махлярствы? Чаму не скінуць рымскага папу? Усе папы на сваім месцы, а лепшых не відаць. Лотар усміхнуўся. Вы паразумнелі. Я даўно разумны. Я сын бацькоў са знішчанага пачынка. Я шкаляр, бадзяга, камедыянт, правадыр Хеўры. Іншага імя у мяне няма. Еретык у катоўні, Христос, бліскучае ўзыходжанне. Лепей, чым агароднік. Ва ўсякім разе, варта паспрабаваць. Я ж магу ўсё, нават злачынствы рабіць.
Кардынал з павагаю схіліўся перад ім. Ідзіце пакуль адны, пане наш. Я хутка таксама падымуся. Братчык рушыў на вежу. Кардынал праводзіў яго вачыма і пайшоў шукаць Басяцкага. Ён стаяў на вежы даволі доўгі ўжо час. І ўвесь гэты час народ крычаў і цягнуў рукі. Божа! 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 Што Божа? Ну, добра, я ўсё мог бы зрабіць з вамі. Я самазванец і махляр, бадзяга і злодзей. А на што я мог бы паклікаць цябе? Рэзаць іншаверных або іншамысных? Нічога не скажаш. Годная роля. Самазванцу пашанцавала. Нікому яшчэ не шанцавала так. Прынамсі, вельмі цікава. І каб задаволіць тую цікавасць, трэба цягнуць да канца. Што яшчэ застаецца? І, вядома, чыніць зло. Жывы бог злой грамады не можа не рабіць зла. Ён працягнуў народу рукі. Проста каб паглядзець, а што будзе. Якраз у гэты момант над пляцоўкамі з'явілася лотрава галава, а потым і ўвесь ён. Малайчына, падумаў кардынал, хутка звыкае. І стаў на верхнюю прыступку забрала побач з Хрыстом. Народ, убачыўшы рукі працягнутыя да яго, узвыў. Крык стаў трапёны. У ім нельга было нават разабраць асобных выгукаў. Улешчаны выбухам энтузіязму, Лотар, хаця і пагарджаў гэтым быдлам, стаў з мілай усмешкай бласлаўляць натоўп. Вось, шапянуў Юрась, нібы яго маглі пачуць, чаму ж не выбраць там любую жанчыну і не прымусіць узняцца сюды? Плакалі пад захапленне. Чаму б не прымусіць іх скакаць у роў? Тон ягоны, прызнацца, быў даволі брыдкі, але Лотара задавольваў. І раптам кардынал са здзіўленнем убачыў, як змяніўся твар Хрыста, як здрыгануліся бровы. Той заўважыў кагосьці ў натоўпе. У натоўпе выдзялялася постаць жанчыны на муля. Шкаляр міжвольна кінуў позірк туды і раптам убачыў амаль ля самай галавы мула блакітны са срэбрам караблік, на дзявочай галаве касу, чорныя сінявою вочы, якія глядзелі на яго, братчыка, з непрытоеным, амаль малітоўным захапленнем, чаканнем, радасцю і надзеяй. Божа мой, якая святасць, падумаў Юрась. А я... Ты што? Спытаў Лотар. Сапраўды хочаш прымусіць кагосьці ўзняцца сюды? То пакліч пальцам, і ўсё, змоўч, праз зубы сказаў шкаляр. Хто гэта там? Унь там. Позірк Лотара упаў на Магдаліну верхом на муле, і кардынал узрадаваўся не таму, што жанчына паспела абрыднуць яму, зусім не, а таму, што ён намацаў урэшце ў гэтага чалавека слабае месца. Ніць, за якую можна весці куды хочаш. Што ж, давядзецца аддаць, думаў ён. Шкада, давядзецца, дзеля такога чалавека, дзеля галоўнага козыра ў вялікай гульні. За меншыя козыры ў куды меншых справах аддавалі не толькі жанчына і сяброў, а тут і сам Бог дазваляе.
Глядзі, любенькі, глядзі, лопай, лопай, раўняй рыла з мяккім месцам. У голас ён сказаў назнарок абыякавым голасам: «Тая, ды што, Магдаліна, лілея далін, не працуе і не прадзе, а і Саламон ва ўсёй славе сваёй не апранаўся, як яна. Хочаш, возьмі яе». І трохі спалохаўся, убачыўшы выскал Христовых зубоў. «Эх, кардынал, не брашы, по цэламу сабаку ў цябе з рота скача. На гэткую чысціню брэшаш». Народ, убачыўшы, што Бог нешта гаворыць, закрычаў утрапёна. «Чуеш?» — сказаў Лотар, паказваючы на яго. «Вось трыумф царквы. Жыццё мы табе далі. Жанчыну тую дамо. Служы». Крык пачаў сціхаць. Людзі хацелі паслухаць, пра што гэта гавораць на вежы, а раптам да іх. І раптам у гэтай адноснай цішыні загрымелі выгукі, якіх раней нельга было пачуць. «Эй, Лотр, ты што гэта побач з Христом стаў, хамула? Месца ведай, чакуша! Опусціся прыступак на 5, мышэй успомні, хлеб! А то мы цябе подвесім, кот шкадлівы! Няу, вау, вау!» Пачынаўся кашачы канцэрт, дзікі, шматгалосы, прарэзлівы. Лотар збялеў і спусціўся ніжэй. Зусім трохі. «Гожая», — сказаў Юрась. Ён так упарта глядзеў на праяву, якая цягнула да яго рукі, што не заўважыў, як балюча ударыў па лотравым гонары народ. Прыніжаны, крыху напалоханы, адразу ацверазелы, Лотар зразумеў. Всё было памылкаю. Гэты чалавек адчуў сілу. Ён згоден зараз нават на паганыя ўчынкі, бо нешта зламалася ў ягонай душы. І ён, калі нават і будзе працаваць, то для ўласнага поспеху, а не для іхняга. Зразумеўшы, якую пачвару ён нарадзіў і выпусціў на святло, Лотар схаладнеў. І тут яго чакаў яшчэ адзін удар. Машынальна ён зірнуў у той бок, куды глядзеў Христос, і ўбачыў, што пад гульбішчам стаіць адна Анея. Магдаліны і служкі з канём не было. І тады, разумеючы, што куды ўжо яму строіць высокія планы, што ўсё сарвалася, што цяпер, абы зберагчы тое месца, якое ў яго ёсць, застацца на ім і яшчэ перашкодзіць гэтаму шалберу заняць месца ў сэрцы дзяўчыны, якую ён, Лотар, за апошнія дні так шалёна і ўсё мацней жадаў, Лотар пачаў утрапёна думаць. Ён, Лотар, хацеў гэтую дзеўку. Ён сам да гэтай хвіліны не думаў, што так яе хоча. І, значыцца, яна павінна належаць яму. Яму і нікому іншаму, пакуль ён гэтага хоча. Заўтра ж ён паспрабуе дабіцца гэтага. Заўтра ж ён абкружыць гэтага махляра сотняй вачэй. Заўтра ж ён абгаворыць усё з дамініканцам, паспрабуе выдаліць гэтага чалавека з горада. Хай ходзіць, хай махлюе, як і раней, каб у горадзе быў спакой, каб гэты шкаляр быў далей ад мечнікавай дачкі, упартасць якой
так распальвае яго, каб па-ранейшаму ён, кардынал Лотр, стаяў на кафізме вышэй за ўсіх. У патаемным сваім гневе ён вытрымаў, сказаў з пазяхотай: «Час табе, Божа, узносіцца. Грошай дамо, дзеўку гожую дамо, тую, лілею». І асекся, так раптам гыркнуў на яго: «Христос, сам возьму». Бач, ашчаслівілі. Сам знайду сваю Деву Марыю. Ідзі ты са сваім узнясеннем. Бекеш зачыніў акно у пакоі. Шум нібы адрэзала. Махляры, сыны Сіманіі, адроддзе пекла. Глядзеў і ўспаміналася: бачыш гэтыя вялікія будынкі? Всё гэта будзе разбурана, так што не застанецца тут каменя на камені. Гандляры праўдай, толькі б хутчэй разнеслі тут усё ўшчэнт. Гандляры богам, сука, вялікая блудніца. І ён сціснуў кулакі. Раздзел 14. Філосаф Велій, кнігалюб. Хрысціяніну, каб не папсавацца ў розуме, Біблію чэсці самому не належыць, а толькі слухаць з вуснаў пастыра. Парада сынам духоўным: глядзіць у кнігу, а бачыць хвігу. Прыказка. І ў тую ноч сеў ён вывучаць святыя кнігі. Святліца ягоная была ў верхнім жытле гасцёўні на старым рынку, невялікая, з белымі голымі сценамі, з ложкам, з кілімам на падлозе, з нізенькай падстаўкай для кніг. І слабы свяцільнік асвятляў яе, і ён радаваўся, што ў ягоны пакой асобны ўваход па вонкавых сходах. Са смяценнем у душы прыступіў ён да справы. Ён, можа, і ўцёк бы, але апосталы чыстую разбасячыліся. Нават Фаму толькі што мучыў гонар, а так ён быў задаволены. Нават Равуні, які ўсё жыццё надрываў жывот, радаваўся спакою і сытасці. А кінуць іх ён не мог, бо звёў іх і звабіў, а цяпер адчуваў адказнасць. І не было яснасці ў душы ягонай. І таму ён, шукаючы яе, узяў пудовы, пераплецены ў скуру том, паклаў яго на пахілае вечка падстаўкі і, скінуўшы хітон, сеў перад кнігай па-турэцку. Всё адно цяпер яму трэба было ведаць гэта. Ён быў Христос, і адсюль ён павінен быў чэрпаць нормы сваіх паводзін. І тут ён павінен быў знайсці ісціну, бо нязведанасць мучыла яго. Ісціну, агульную для ўсіх людзей і народаў гэтай цвердзі. Ён прыблізна ведаў асноўнае, галоўны запавет, які даў ім. Так яны верылі. Бог. Яго цікавіла, што самі яны дадалі за вякі да гэтага запавету, што цяпер павінна ведаць ён, адзін з іх, былы мірскі шкаляр і шалбер. Ён вырашыў не ўставаць, пакуль не зведае гэтага. Ён чытаў ужо некалькі гадзін. Месячнае святло падала ў акенца, набліжалася поўнач, даўно ўжо варта загадала гасіць агні, а ён быў не бліжэй да ісціны, чым тады, калі сеў.
Ён прачытаў быціе і абурыўся Богам і злосцю, і крыважэрствам, і не зразумеў нічога. Ён прачытаў выйсце і абурыўся яшчэ і людзьмі, таму што да характарыстыкі Бога не было чаго дадаць. Абурыўся як фараонам, так і Маісеем, і людзьмі іхнімі таксама, і блуканнямі ў пустыні, але галоўнае тым, што з гэтых трызненняў зрабілі вечны нязменны закон. І прачытаў ён кнігу Лявіт, і ўвогуле не зразумеў, нашто гэта, і якая каму б то не было справа да таго, куды кідаць валляк ахвярнага голуба. І чым далей ён чытаў, тым менш разумеў, аж пакуль не ўпаў у адчай. А зразумеў ён толькі адно, што кніга прапаведвае любоў да бліжняга, калі ён, вядома, не еретык, не іншаверац і не інаплямянны. Ён ведаў, што ўсе людзі зразумелі з кнігі таксама адно толькі гэта. Тады ён падумаў, што з ягонага боку гэта самаўпэўненасць, так адразу знайсці верную дарогу. І ён падумаў, што, можа, Бог або лёс пакажуць яму яе, калі ён аддасца на іхнюю волю і пачне разгортваць кнігу наўздагад. Ну, вядома ж, пакажуць. Яны любяць, калі нехта спадзяецца на іх. Ён разгарнуў кнігу заплюшчанымі вачыма і торкнуў в адну старонку пальцам. І прыступіў я да прарочыцы, і зачала, і нарадзіла яна сына. Не тое гэта было. Добра, вядома, але чаму трэба было выбіраць менавіта прарочыцу? І якія гэта мела адносіны да яго? І ці была ў гэтым праўда, патрэбная не дзеля яго, злодзея, а дзеля ўсіх? І ён яшчэ раз гартануў том. Вось я дазваляю табе замест чалавечага кала каровін памёт, і на ім гатуй хлеб свой. І тут у яго ўвогуле палезлі на лоб вочы. Але ён не схільны быў занадта верыць сабе і сумняваўся. Лухта, здаецца, сказаў ён сам сабе і паглядзеў, чыё гэта. Ды не можа быць лухтою, бо Іоанн Багаслоў. Подзівамі апентаны? Ды быць не можа. А ну яшчэ, дай мне кніжку. Ён сказаў мне, возьмі і з'еш яе. Яна будзе горкая ў чэраве тваім, але ў вуснах тваіх будзе салодкая, як мёд. Ён сам адчуваў, што ад непасільных разумовых намаганняў у яго дыбарам устаюць валасы. І яшчэ ён зразумеў, што калі ён не кіне гэтай справы, ён сапраўды і давеку папсуецца ў розуме або неадкладна зап'е. Таму ён непрытворна ўзрадаваўся, калі ў пакой ягоны раптам прыйшлі высокія госці. Басяцкі і Балвановіч з сувоямі. Узрадаваўся, бо не ведаў яшчэ, якое новае выпрабаванне зазнае сёння яго разумовая нармальнасць. «Чытаеш?» – спытаў Балвановіч. «Чытаю. Занадта гэта ўсё на маю галаву разумна. Мудрасць дужа вялікая. А ты думаў. То што ў вас, святыя айцы?» Абодва выпрасталіся і адкашляліся. «Пасланне табе ад намесніка прастола святога Пётра ў Рыме.
і ад патрыярха маскоўскага табе пасланне Божа. Ну, чытайце, сказаў узрадаваны братчык, чытай ты першы, каплан. Балванович пакрыўдзіўся, але месца саступіў. Мніх шолахам разгарнуў сувой. Була да глыбіні ад намесніка святога Петра, папы Льва X. Ну, давай, якая там глыбіня? Да глыбіні ўсхваляваныя мы другім прышэсцем тваім, Месія. Будем трымаць у імя тваё прастол святого Петра, молім цябе прыбыць у вечны горад, але, думаецца, лепей зрабіць гэта як мага пазней, калі навядзеш ты парадак на любімай мною зямлі беларускай, вышпурнуўшы адтуль схізматаў праваслаўных, што гавораць ад святога імя твайго. Лабызаю ступакі твае, твой папа Леў X. І праўда, да глыбіні. Ну, а што патрыярх? Балванович замасліўся, пачаў чытаць. Царю и великому князю неба и земли, от царя и великого князя всея великие и малые и белые Руси самодержца, а також от великого патриарха Московского послание. Волнуется чрево церкви воинствующей от второго пришествия Твоего, Божия. Ждем не дождемся с великим князенькой пришествия Твоего. Токмо попозже бы прибыл ты, дабы до того времени поспел выкинуть с любимой мною земли белорусской попежников и поганцев разных, ибо выкинь ты их. Они табачище курят, а табак, сам ведаешь, откуда вырос. Из причинного места похороненной блудницы богомерзкой. Вот грех божиться, а все же ей-бо вера твердая только у нас. 2 Рима пали, а Москва 3 Рим, а 4 не быть. Выкинь ты их, Боженька, припадаем до ног твоих и целуем во сахарные уста, а Жигимонту, этому паскудному, так и скажи: говно твое дело, Жигимонт царевич, садись-ка ты на серого волка и поезжай-ка ты из Белоруссии к ядреной свет матери. Еще раз целую во сахарные уста, твой патріарх. І тут перад вачыма Юрасёвымі поплылі, пачалі дваіцца, траіцца і чацвярыцца сцены, пудовыя дурныя кнігі, мніхі, капланы, мітрапаліты, сувоі, папы, рымскія патрыярхі і цары. Разумеючы, што яму канец, калі ён застанецца тут, братчык скрыгануў зубамі, бацькі царквы адхіснуліся ад яго, схапіўся за галаву і, як ашалелы, кінуўся прэч.